Максім Знак. Зэкамерон. Вершы. Гутаркі. Чытаюць Валянціна Гарцуева, Уладзімір Пугач, Сяргей Чуб і Олег Гарбус. Музыка Уладзіміра Пугача. Мы шчыра ўдзячныя краундфандынгавай платформе «Гронка», якая дапамагла нам знайсціся з тымі, хто падтрымаў збор на стварэнне аўдыяверсіі гэтай кнігі. Маем гонар назваць частку імёнаў і хочам сказаць дзякуй Мікітка, Надзея, Аляксандр, Яўгенія С., Вадзім К., Дар'я з Познані, Раман Ракатаковіч з Пінска, Кацярына з Вёскі, Аляксандра Марозава, Марына Гарбус, Іван Бахцін, Вольга Пёрка, Кацярына Максіменка, Воля Ермалаева-Франко, Уладзімір Вячорка, Зміцер Галасюк, Сяргей Зікрацкі, Антон Барысенка, Крысціна Кавалеўская, Рыгор Астапеня, Інга Ліндквіст, Кацярына Машоха, Георгій Смірноў, Аксана з Вільні, беларусы Сіэтла і ўсе тыя, каго мы не можам назваць. Усё гэта мы слухаем цяпер, дзякуючы вам. Гэтая кніга — голас Максіма Знака, беларускага праўніка і літаратара, палітычнага зняволенага, які з 9 лютага 2023 года застаецца без права ліставання і спатканняў са сваякамі і абаронцамі. На пачатак траўня 2024 ні сям'я, ні адвакат не маюць ніякай інфармацыі пра Максіма ўжо больш за 450 дзён. У міжнародным праве такое ўтрыманне кваліфікуецца як катаванне і называецца тэрмінам інкамунікада. У практыцы міжнародных праваабарончых механізмаў яно стаіць у адным шэрагу з гвалтоўнымі знікненнямі, адным з самых цяжкіх парушэнняў правоў чалавека. Тэксты гэтага зборніка ствараліся ў першы год утрымання ў СІЗА, калі творчая дзейнасць за кратамі і перадача рукапісаў яшчэ былі магчымыя. Частка твораў публікуецца ўпершыню. Насуперак абставінам, у цеснай камеры і цяжкіх умовах Максім захаваў сілу духу і творчую свабоду, якія дазвалялі яму дасягнуць цераз краты шырокага прастору, спалучаючы іранічнае і сур'ёзнае, лёгкае і глыбокае, лірычнае і штодзённае. І, насуперак абставінам, чытач гэтай кнігі можа стаць часткай гутарак з Максімам, наведаць яго ў камеры, дзе пад кубачак гарбаты пажартаваць пра сумнае ці паспрачацца пра высокае. Або проста прачытаць тэксты і праспяваць песні на словы Максіма, даючы ім голас, якога яны на сёння пазбаўленыя. Пра аўтара. Максім Знак, адвакат, літаратар, бард. Нарадзіўся 4 верасня 1981 года ў Мінску. Скончыў юрыдычны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта з адзнакай у 2004 годзе. Абараніў навуковую дысертацыю на тэму «Дыспазітыўнасць дагаворнай адказнасці ў грамадзянскім праве», атрымаўшы ступень кандыдата юрыдычных навук. Мае ступень магістра бізнес-адміністравання Executive MBA, атрыманую ва ўніверсітэце Казьмінскага, Варшава, Польшча.
Працаваў дацэнтам юрыдычнага факультэта БДУ, дзе вёў курс «Гаспадарчае права». Аўтар і вядоўца семінараў і бізнес-трэнінгаў у розных прававых тэмах, аўтар мноства публікацый юрыдычнай тэматыкі. Выступаў як эксперт у даследаванні World Bank's Doing Business. Адзначаны ў міжнародных рэйтынгах Who is Who Legal, Chamber Europe, IFLA 1000. Атрымаў прэмію за ўнёсак у абарону правоў чалавека ад Міжнароднай асацыяцыі юрыстаў 2021. Палітычны пераслед. У 2006 годзе, пасля пратэстаў па выніках выбараў прэзідэнта Беларусі, Максім Знак адбыў пакаранне 14 сутак у турме ў Жодзіне. У 2020 годзе Максім Знак, адвакат Святланы Ціханоўскай, Віктара Бабарыкі, Марыі Калеснікавай, сябра Каардынацыйнай рады па ўрэгуляванні палітычнага крызісу. 9 верасня 2020 года быў затрыманы. У той жа дзень следчы камітэт афіцыйна паведаміў, што галоўным следчым упраўленнем СК працягваецца расследаванне крымінальнай справы, заведзенай Генеральнай пракуратурай Рэспублікі Беларусь на падставе часткі 3 артыкула 361 Крымінальнага кодекса. Заклікі да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь. У дачыненні да падазраваных Марыі Калеснікавай і Максіма Знака з санкцыі пракурора была абраная мера стрымання ў выглядзе узяцця пад варту. 10 верасня 2020 года прызнаны палітвязнем. 4 жніўня 2021 года ў Мінскім абласным судзе пачаўся закрыты судовы працэс над Марыяй Калеснікавай і Максімам Знакам. 6 верасня 2021 года суддзя Мінскага абласнога суда Сяргей Епіхаў прызнаў Максіма Знака вінаватым паводле 3 артыкулаў Крымінальнага кодекса. Часткі 3 артыкула 361 заклікі да дзеянняў супраць нацыянальнай бяспекі, часткі 1 артыкула 357 змова з мэтай захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам, часткі 1 артыкула 361.1 стварэнне экстрэмісцкага фармавання і кіраванне ім, і асудзіў на 10 гадоў пазбаўлення волі. Максіму Знаку прызначылі ўзмоцнены рэжым калоніі. 23 сакавіка 2022 года палітвязня дадалі ў пералік асобаў, датычных да экстрэмісцкай дзейнасці. 24 траўня 2022 года КДБ ўнёс Максіма ў спіс асобаў, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. У 2022 годзе працоўная група ААН па адвольных затрыманнях прыйшла да высновы, што зняволенне Максіма Знака было парушэннем артыкулаў 7, 9, 10, 11, 19, 20 і 21 Усеагульнай дэкларацыі правоў чалавека і артыкулаў 9, 14, 19, 22, 25 і 26 Міжнароднага пакта аб грамадзянскіх і палітычных правах. З 9 лютага 2023 года Максім Знак цалкам пазбаўлены сувязі з вонкавым светам, статус інкамунікада. Улады не дапускаюць да яго адвакатаў, пазбавілі яго тэлефонных званкоў, спатканняў і ліставання нават з сямейнікамі. Усе аргументы пра неабходнасць забяспечваць правы Максіма Знака уладамі праігнараваныя, а скаргі адхіленыя.
Усе адвакаты, якія баранілі Максіма, былі пазбаўленыя права на адвакацкую практыку. Творчая дзейнасць. Песні і вершы Максім пісаў яшчэ з юнацтва. Тады ж захапіўся ігрою на гітары. За гады творчасці назбіраліся сотні цудоўных песень, з якіх пасля 2017 года ён запісаў 4 альбомы: «Казкі», «Гарады», «Ветразь», «Мора». У 2010 годзе на фестывалі бардаўскай песні «Купалаўскія вакацыі» Максім Знак перамог у намінацыі «Найлепшае спалучэнне тэксту і музыкі». У 2018 годзе лаўрэат фестывалю «Бардаўская восень», які адбываецца на Беластотчыне. Летам 2020 года Максім Знак напісаў песню «Годнасць ды воля» і ўпершыню публічна выканаў яе на вялікім мітынгу ў Мінску 30 ліпеня. Песню шмат разоў пераспявалі розныя выканаўцы. У зняволенні Максім Знак напісаў і перадаў на волю песню «Бульба». Яны думалі, нас пахавалі, а мы – бульба. Як нас пахаваць? Мы зялёным зямлю прабівалі, спрабавалі да неба дастаць. Песню выканаў адвакацкі гурт «Прававы дэфолт». Верш быў перакладзены на нямецкую мову Аксанаю Куст. У 2020 годзе Лявон Вольскі выканаў песню на словы Максіма Знака «Лятучы галандзец». У 2023 годзе верш, дасланы з турмы Максімам, быў пакладзены на мелодыю Ганны Шаркуновай. Так нарадзілася песня «Знакі». У зняволенні Максім напісаў кнігу «Закамерон», якая выдадзеная на беларускай, рускай, англійскай, нямецкай, шведскай мовах. Англійскі пераклад «Закамерона», зроблены Элай і Джимам Дынглі, атрымаў прэмію англійскага пэна 2023 і ўвайшоў у кароткі спіс прэміі «Рэспубліка свядомасці» 2024. Тэксты Максіма Знака былі ўганараваныя прэміяй беларускага пэна імя Алеся Адамовіча, а таксама прэміяй імя Францішка Аляхновіча за творы, напісаныя ў зняволенні. Закамерон. Ад самага сэрца з падзякай. Маёй маме і маме маёй мамы, якія нагэтулькі верылі ў мяне, што ў мяне раптам выйшла зрабіцца сабою. Майму дзядулю, які навучыў, што калі рабіць, то па-вялікаму. І дзядулю, які вярнуўся, зрабіўся татам таты і навучыў мяне гуляць у шахматы. Майму тату, які змушаны няньчыцца са мной паўторна. Маёй сястры, якая зрабілася маім голасам, больш яскравым, таленавітым і шчырым, чым мой уласны. Майму сыну Алесю, які змушаны падмяніць мяне ў працэсе свайго выхавання. І, вядома, маёй жонцы Надзеі, маёй абаронцы, якая калісьці не адмовіла ў ЗАГСе, якой я надта мала дапамагаў і якая ў судзе змагалася за мяне так, што я ўпершыню ад шчасця расплакаўся. Гэтыя пацеркі эмоцый, імгненні сэнсу ў суцэльнай безнадзейнай шэрасці, гэтае водгулле, няхай сумных, але ўсмешак, вядома, для вас.
запрасіў бы цябе ў сваю хату. Тут заўсёды частуюць гарбатай, і ніколі не згасне святло. Толькі ты не прыходзь. Тут нядрэнна, але тыдні знікаюць дарэмна. Быццам іх наагул не было. Суд. Ён прыйшоў з этапу і сышоў у этап. Так усе прыходзяць і сыходзяць. У яго ў мінулым было 19 вёснаў, а наперадзе магло чакаць 8 зім. Нямала, але так было шмат у каго. А яшчэ ён трапіў сюды незаслужана, як усе, як заўсёды. Ён яшчэ не стаміўся расказваць пра тое, які несправядлівы свет, пра тое, што ўсё гэта адна сістэма, пра тое, як марна спадзявацца на апраўданне. І, што дзіўна, знайшліся слухачы, якія спачувальна ківалі, а часам устаўлялі свае прыклады з такіх жа 1000 разоў расказаных гісторый. Напэўна, гэта супакойвала. На судзе на што разлічваць? Колькі запатрабуе, столькі і дадуць. Хто будзе разбірацца? Ды не, амаль заўсёды зніжаюць, не гані. Можа, і зніжаюць, але не моцна. Галоўнае, не апраўдаюць, нават слухаць не будуць. Слухаць не будуць, але не будуць і чуць, і не апраўдаюць, вядома. І тут ён сказаў нешта незвычайнае. Але нічога, я буду ў міжнародны суд падаваць. У які? У мяне запісана. Дык скажы, у які? Я проста праўнік, мне здавалася, мы нічога не ратыфікавалі. Я так не памятаю. Мне страгач, вязень калоніі строгага рэжыму, на этапе запісваў, у які суд пісаць. Сказаў, там вырашаюць, спрабавалі, працуе. Можа, Гаага? Але мы не падпісалі. Або Страсбург. Хоць там таксама не. Не гэтыя. Там іншае было. Ну, зірні. Можа, і я напішу развярняк. Ён палез корпацца ў кэшары, перакладваючы ўсё, пакуль не знайшоў дзесьці ў нетрах абрывак паперы. Паміж радкамі абвінавачвання размашыста і карава былі напісаныя 2 словы. Суд, куды яму параілі звярнуцца. Суд? Лінча! Стаматолог. Ён прыйшоў з допыту з такім тварам, нібы 3/4 да смерткі. Што, яшчэ эпізодаў падкінулі? Або сківіцу перабілі? Ды не, зуб баліць. Разбалеўся і баліць. Гэта сапраўды было сур'ёзна. Тут можна да зубнога запісацца. Яно ясна можна, але ты падумай добра, можа лепш так? А што такое? Сам не быў, але расказвалі, што ім забаронена лекаваць, толькі рвуць. Ды лухта гэта! Уступіў яшчэ адзін. Лекуюць, хоць рвуць часцей. Праўда, калі лекуюць, не абязбольваюць. А нельга за грошы замарозку ўзяць. Пытанне было сур'ёзнае, але ўсе пасмяяліся. Невядома. Паспрабуй лепш сам палячыць. Сала ёсць, часнык таксама. Анальгін, дарэчы, там у бары ёсць. Анальгін пустое, не лекуе, а проста здымае боль. Вазьмі лепш сала, пакладзі на гэты зуб і патрымай. Каму вэнджанае дапамагае, каму такое. Сала глупства. Лепш часнык. Бярэш зубчык, чысціш і кладзеш. Калі злева баліць, то на правае запясце, а калі справа зуб, то на левае. Толькі надта доўга не трымай, спаліш вену. А мы часныку ножку палілі і дыхалі для зуба. Скарыначку хлеба можа. Не, хлеб ад прастуды, для зуба ножка часныку. Я на ЛПП калі быў, цукрам лячылі. На лыжку некалькі кавалачкаў цукру, яна гарыць, ты дыхаеш. І што, сунімаецца боль? Проста крышыцца хворы зуб і ўсе іншыя, калі хворыя ёсць. Толькі карані застаюцца. Дарацца шырока усміхнуўся, паказаўшы абодва зубы. Усіх выслухаўшы, ён пачаў лекаваць свой зуб салёным салам. Але потым выпіў апошнюю таблетку анальгіну. Часова гэта павінна было дапамагчы. Чалавечак.
Выдавала на тое, што ён быў па камерцыі, ці нават, можа, які праўнік. Пасля знаёмства ў хаце і раскладвання сваіх рэчаў ён прыліп да развешаных на сцяне паперак. Там былі выпіскі з закона, з правілаў распарадку і нават адно фота — узор запраўкі ложкаў. Усе даўно ўжо ўспрымаюць гэтыя паперкі як элемент дэкору хаты. Нешта накшталт плямы на адсутных шпалерах. Але ён стаяў доўга, вывучаў і часам нават ківаў у такт сваім думкам. Пасля вывучэння правіл ён з ганарлівым выглядам улёгся на нару з кніжкай. Яго папярэдзілі, што так рабіць нельга, што тут так не прынята. А дзе гэта забаронена? Ну, прадольнае заўважыць, рапарт будзе. За што? За тое, што ляжыш. Але ж гэта як бы не забаронена. Як бы, але як бы забаронена. А ён так і не злез. І неўзабаве адкрылася кармушка, і па жалезе пастукалі ключамі. Падыходзь, маўляў. Так, ты, справа, зверху. Чаго ляжым? Чытаем кнігу? Ляжаць нельга. Прабачце, але я уважліва вывучыў усе забароны і абавязкі і наогул усю вывешаную для вывучэння інфармацыю. Нідзе няма забароны ляжаць. А калі знайду? Дакладна, я некалькі разоў праверыў. То паглядзі яшчэ раз на ўзор запраўкі ложкаў. Я строга па ўзоры запраўляў. А ты на ўзоры чалавечка бачыш? Якога? Чалавечка на матрацы зверху няма? Не. Рапарт. Пытанні ёсць? Пытанняў не было. А ён у гэты дзень вывучыў яшчэ адно новае слова. Паруха. Парушэнне. Тупат прусакоў. Ён расплюшчыў вочы і ўбачыў проста над сабой на столі прусака, які спяшаўся па сваіх прусачыных справах. Прусак быў белы. Казалі, што белыя ваююць з рудымі і перамагае адзін від. Але казалі ў іншых месцах, тут жа лічы прусакоў не было, гэты не лічыцца. Праблема бо была не ў прусаку, а ў тым, што ён прачнуўся немаведама ад чаго пасярод ночы. Можа, прусак гучна тупаў? Ты якая розніца? Справа была швах. Была ноч, гарэла крыху менш яркае асвятленне, на прадоле было ціха. Дзесьці паміж поўначчу і 5 раніцы. Дакладней вызначыць не было як, хіба што абудзіць нейкага шчаслівага ўладальніка гадзінніка і спытаць, якая гадзіна. Пару дзён таму адзін дадумаўся так зрабіць, а потым апраўдваўся, што яму здалося, быццам гаспадар гадзінніка варочаецца, а таму не спіць. Аказалася, была без чвэрці 4. Прачнуліся ўсе. Але цяпер усе спалі, і гэта было самае жудаснае. Для таго, каб зразумець, што такое храп, замкніце разам ад 5 да 20 дарослых мужчын. Храпуны абавязкова будуць. Паступова яны могуць навучыць свайму чорнаму рамяству і астатніх. Храпуны здаюцца прыязнымі, дазваляюць сябе штурхаць або варочаць, вось толькі не дапамагае. Храпун, вядома, перастае храпці на нейкі час, але засынае ён усё адно хутчэй. А калі ў хаце іх некалькі, а іх заўсёды некалькі, то сэнсу варочаць няма ніякага. Тады проста дамаўляюцца, што храпуны даюць усім гадзіну форы перад тым, як заснуць. Не паспеў заснуць ці прачнуўся ўначы, прабач і прымі спачуванні. Цяпер быў менавіта такі выпадак. Храплі 3, атачыўшы яго ў 3 вымярэннях, шанцаў не было, хоць ён, вядома, паспрабаваў, стукаў па нары. Без толку. Не паспяваў заснуць. І гэта дзіка злавала.
Яму не давалі спаць тым, што спалі, крыўдна ўдвая. Калі ўжо гадзіна 4, то можна было б уставаць, але хто ведае, якая цяпер. Так ён круціўся, варочаўся, злаваўся, стукаў, напаў голасу, лаяўся, а потым неяк стаміўся зусім. Узяў і нарэшце заснуў. Паўтара карабля. Раніцай да яго мусіла прыплысці паўтара карабля. Яны прыплывалі да ўсіх штораніцы. Цікава, як будзе тут. Караблямі тут вымяралі і накладвалі сыпкае, цукар, гарбату, каву, прыправу, калі пашанцуе. Ды і паесці было можна на скрайні выпадак. Бывае, захочацца хатняга пюрэ, а есці няма чым. Ратуе карабель і кругаль. Тут, у карцары, з асабістай маёмасці ў яго былі кругаль, шчотка, паста і мыла. І ўсё. Ах, так, яшчэ майткі, шкарпэткі і тапкі. Але цукарніцы не было. І нічога з асабістай маёмасці на ролю цукарніцы не пасавала. Хіба шкарпэтка. Але шкарпэтка патрэбная ў іншым месцы. І куды падзець паўтара карабля цукру? Задачка. На прадоле ўжо пляскалі кармушкі. Быццам на старадаўнім галеоне. Ляск гарматнага порта, кармушка адкрытая і рэзкі грукат стрэлу. Кармушка атрымала сваё, і яе кінулі назад, каб замок зашчоўкнуўся. Вось грукнула апошняя, і амаль адразу адкрылася ягоная. Ён схапіў маленькі мяшочак са шчыльнай тканіны. На мяшочку было напісана пад трафарэт К2. Вось гэта цукарніца. Амаль як з венецыянскага сервіза. У мяшочку матляўся пясок. Ён верыў, што цукру не менш, чым паўтара карабля. Перамяраць не было чым. Караблі ў карцар праносіць было нельга. Але хоць цукарніца была. Кармушка зноў адкрылася, у ёй была талерка з кашай. Сёння на сняданак быў мацёры авёс. Гарбату будзеце? І пакет для цукру аддавайце. Думкі замітусіліся. Цукарніца сплывала. Што рабіць з караблямі? Не аддаваць жа назад. Зараз азарэнне прыйшло раптам. Ён вывернуў большую частку мяшочка ў міску з аўсом, астатняе у пусты кругаль. І горда працягнуў мяшочак і конаўку. Гарбаты, калі ласка. Пляменнічак. Грамадзянін, начальнік, дазвольце, калі ласка, фільм даглядзець. Не выключайце, калі ласка, нам разетку. Не, дядька, не магу, прабач. Выключальнік пстрыкнуў. Дядька глядзеў у чорны экран патухлага тэлевізара, а ў прадольнага з'явілася новая мянушка — пляменнічак. «Твой пляменнік сёння дзяжурыць», — казалі дядьку. Можа, разетку пазней выключыць? Дядька падтрымліваў гульню. Ой, ды не хлямяжы ён у мяне, не будзе з яго толку. І яшчэ ў яго вялікая праблема з ключамі. У пляменнічка сапраўды была праблема з ключамі. Нейкае нетрыманне. То ён іх губляў, то ён іх перабіраў, то ён іх церабіў. Затое мы чулі яго здалёк. Дасведчаныя казалі, што
праблема з ключамі — гэта проста нам паблажка, каб мы былі гатовыя да адкрыцця вока і не рабілі нічога заганнага. Маўляў, сапраўдныя праблемы з ключамі былі ў прадольных на Барысаўскім тракце. Ім было сумна ўначы, і яны запускалі звязак ключоў па доўгім калідоры, давалі адзін аднаму пас. А ўсе арыштанты слухалі гэты кёрлінг і таксама не сумавалі. Але пляменнічак ноччу ключамі не кідаўся і нават бразгатаў імі цішэй. Калі яму рабілася сумна, ён адкрываў вока і доўга-доўга сачыў за чалавекападобнымі рыбкамі ў розных акварыумах на прадоле. Чамусьці ён адкрываў вока і доўга глядзеў на нас нават уначы, калі ўсе рыбкі даўно спалі. Мы вырашылі, што ён глядзіць, як спіць ягоны дзядзька. Згушчонка. У новай хаце грэўся толькі ён. Яго новыя суседзі не атрымлівалі перадач і ўжо тым больш не мелі грошай на асабістым рахунку. Ён падазраваў, што сагрэтых нейкім хітрым чынам дзялілі паміж камерамі, каб забяспечыць дадатковы паёк і вітаміны кожнаму, хто гэтага заслугоўвае сваімі чалавечымі якасцямі. Хай так. Падыходзіў час атаваркі. Яе не было ўжо больш за 2 тыдні, а значыць, зусім хутка можна будзе купіць усё, што трэба і для хаты, анучу, і для душы, хоць бы пару пачкаў цыгарэт для тых, хто паліць. Калі прынеслі спіс атаваркі, ён яго зноў уважліва вывучыў, як рабіў кожны раз. Нічога, вядома, не змянялася, але побач з некаторымі пазіцыямі стаялі прочыркі. Як звычайна, не было маянезу, але з'явіўся і новы дэфіцыт — навагоднія паштоўкі. Свята набліжалася і, нягледзячы на ліміт, падзвеў рукі. Паштоўкі адразу скончыліся. Нічога, намалюем самі. Гэтым разам яму невыносна захацелася. Мужики, давайте згушчонкі возьмем. Каву будем, як арыстакраты, піць. Мужыкі замыкалі ухвальна, хоць пара пачкаў астры была б ім мілейшай. Толькі так. Я возьму 2 пачкі, адну для сябе, адну для ўсіх, акей? Вядома, ніхто не пярэчыў, стала спакайней. 2 дні, пакуль не прынеслі атаварку, ён уяўляў, як есць згушчонку. Зручна, што яна ў пакетах, і ў яе адкручваецца вечка. Можна хоць пад коўдрай прысмактацца. Не тое, каб ён цароміўся, але неяк няёмка было піць згушчонку пры ўсіх. Калі згушчонка прыйшла, ён адразу ўхапіў свой пакет і схаваў у кэшар. Адкрываць не стаў, каб адцягнуць задавальненне. Гэта будзе самы смачны пачак згушчонкі ў ягоным жыцці. Мужыкі радаваліся цыгарэтам і дзялілі іх на порцыі, каб хапіла надаўжэй. А вось са згушчонкай вопыту не было, і маладыя арыстакраты змаглі выпіць кавы з малаком толькі 1 раз. Пасля гэтага ён пратрымаўся яшчэ 2 дні. Опа! Жэстам фокусніка ён выцягнуў з кэшара пакунак. Ну што, мужики, мы зноў арыстакраты. Мужыкі загулі з ухвалай, хоць астра, вядома, была б мілейшай. А ён еў самую смачную згушчонку ў сваім жыцці. Сямейная вячэра. Ён зайшоў, і адразу стала зразумела. Першаход. Нервовы, трохі пабіты, ды яшчэ нейкі абшчыпаны. У даўно нямытай вопратцы. Яго прынялі,
даведаліся, хто і за што, далі гарбаты. Ён працягваў трывожна глядзець па баках, але трохі супакоіўся. Калі на калідоры загрукала, раздавалі лыжкі, нехта спытаў у яго: «Ты як, есці сам будзеш ці з усімі?» Ён, вядома, не зразумеў, але яму патлумачылі, што хата абшчаковая. Калі што заходзіць з волі, усе дзеляцца, кожны можа браць з абшчака. А калі не хочацца, можаш сваё хаваць у кэшар. А яшчэ часам аб'ядноўваюцца ў сем'і, маленькія грамады з агульным. Ён, падобна, усё роўна нічога не зразумеў, але заківаў: «Я як усе». Калі ўбачыў цыбулю, каўбасу і сала, зразумеў нарэшце і назваў макарону, якая яшчэ памятала курыцу, выдатнай сямейнай вячэрай. Мабыць, вялікая сям'я прыйшлася да душы. Дні ляцелі і ляцелі перадачы. Макарона змянялася бульбай, а бульба — макаронай. Ён прыжыўся і ўжо сам расказваў пачаткоўцам, што ды як. Не на правах старэйшага, вядома, а проста па дробязі, калі да слова прыходзілася. Перадач да яго не заходзіла, хоць лісты ён камусьці пісаў, выпрасіўшы канверты. Так бывае. Шмат у каго так было. Калі разносчык перадач выгукнуў ягонае прозвішча, ён спачатку разгубіўся, а потым рынуўся да кармушкі, на хаду выкрыкваючы імя па бацьку і год нараджэння. Кабан зайшоў багаты, пад 30 кіляў і ў прыгожым кэшары. Калі ўвечары яго паклікалі да стала, ён проста сказаў: «Дзякуй, мужыкі, цяпер я сам». Дыктоўка. Тармазы здаваліся масіўнымі. Нават кармушка блішчала жалезнымі пласцінамі. Але ўсё, што рабілася на прадоле, было добра чуваць. А на прадоле выхавальніца апрацоўвала стос учарашніх рапартаў, выклікала па адным парушальнікаў і адбірала ў іх тлумачэнні. Адбірала — самае тое слова. Яго выклікалі трэцім. Ён нават паспеў хутка пагаліцца, бо першых дваіх спыталі: «А чаго гэта ты такі няголены?» Стандартны зачын. З ім адразу перайшлі да справы. «На вас складзены рапарт пра тое, што вы учора ў 14:45 спалі. Было?» Не, я і супрацоўніку тлумачыў. У мяне моцна балела галава, быў высокі ціск. Я нават лекара прасіў. Вось я і прылёг. Але я не спаў. Я не мог бы заснуць. Ну, добра, напішыце. Умееце правільна пісаць тлумачальныя? Я не ведаю, наколькі правільна, але... Добра, я прадыктую. Вось бланк. Дзякуй. Пішыце. Вось тут імя па бацьку, прозвішча, так. А тут тое, што вы мне тлумачылі. У такі дзень, у такі і такі час у мяне балела галава. Паспелі? Так, напісаў. Пра ціск пісаць? Можаце, але не абавязкова. Такім чынам балела галава, і я лёг на нару і заплюшчыў вочы. Але ж я не спаў. Дык вы ж і не пішаце, што спалі. Дапішыце і заплюшчыў вочы, вось так усё. Гэтага дастаткова? Вядома. Клічце наступнага. Ва ўсіх мы адбяром тлумачэнні, што вы ляжалі з заплюшчанымі вачыма. Праз гадзіну праца была завершаная, тлумачэнні ўзятыя. Можна было накладаць спагнанні. Зёлка. Размова пра глох, баярышнік, узнікала і неаднаразова спынялася. Гэта была адна з вечных тэм, як размова пра сэнс жыцця або пра тое, які тэрмін што могуць даць. Асабліва цікава было слухаць экспертаў. Адзін да аднаго.
Чаго мудраваць? Ды гэта поўная бздура. Там раней было 78%, а цяпер 68 толькі. Цяпер трэба па-разумнаму рабіць. Гэта як, па-твойму, разумна? З кніжкай? Значыць так. Купляць трэба адразу 20 бутляў. Прашу прабачэння, улез разумнік з тых, хто глогу ні разу не піў нават. На яго паглядзелі з жалем яшчэ да таго, як ён працягнуў. Там накшталт па адной у рукі прадаюць. Проста кажаш, што доктар дзеду выпісаў, а ты едзеш да яго ў вёску на месяц і шакаладку даеш. Можна і без. Карацей, 20 бутляў. Потым мяшаеш на шклянку 3 бутлі баяры і 1 бутлю вады. Самае тое. І ў пацвярджэнне ён падняў вялікі палец. 3 да 1? Значыць, больш за 40% атрымаецца, зноў улез разумнік. А можна падабраць прапорцыю, каб роўна 40. Хочаш, лічы. А я 3 бутлі ў шклянку і 1 вады зверху. Мне доктар прапісаў для нерваў, не хлушу. Толькі ён сказаў, 1 бутля на 3 дні. А як 50 грам на 3 падзяліць? Вось я і памнажаю. І 1 вады зверху. Але мне 2 шклянкі трэба. Для чаго? Для заспакаення нерваў. Вып'ю 3 гадзіны сон. 2 бутлі таксама добра для сну. Можна і не разводзіць. У гутарку уступіў новы адэпт. А горла не паліць? Зноў разумнік. І зноў на яго паглядзелі здзіўлена. І не такое пілі. Зрэшты, дыскусія пра тое, што можна піць, а чаго дакладна не варта, гэта іншая, вечная, а часам ужо трагічная гісторыя. Не паліць, але адрыжка потым непрыемная. Прысутныя спачувальна заківалі. Усё роўна гэта пустое. Лепш гарэліцы жахнуць. Лепш яно лепш, але разумней глогу. Па чым гарэлка? 6,28, сказалі трое ва ўнісон. Ну вось, а баяра 84 копейкі. 16 рублёў за літр. Яшчэ 1 і маеш 7 шклянак. 3 паўлітры. Крыць было няма чым. Метад профа быў аптымальны, мацней і танней за гарэлку, ды яшчэ і гаюча, нервы на 3 гадзіны супакойвае. Задуменную цішыню парушыў голас. А ў нас ля школы глог рос. Мы яго збіралі, а яшчэ вакол па плоце хадзілі. Так не елі, шпурляліся. Там нясмачны быў. Але гэтую размову ніхто не падтрымаў. Нецікава. Адчуванне. Пра суд зноў паведамілі пасля адбою. З прадола крыкнулі ягонае прозвішча і Суд заўтра! спаць адразу расхацелася. Заснулася позна, а прачнулася рана. З паловы на 5 ён ужо блукаў па хаце, у паўцемры мыўся, галіўся. А раптам забяруць да сняданку. Кажуць, часам так бывае. Сабраў усе рэчы, скруціў вату. З рэчамі кожны раз выходзіш быццам назаўсёды. Забралі яго пасля сняданку, калі ён ужо 100-ы раз расказаў усім падрабязнасці сваёй няхітрай справы. Далей яго чакала падарожжа. Адстойнікі, стаканы, аўтазак, трохі суда, шмат чакання, вельмі мала курыва і вельмі шмат шмонаў. Рэчы ён здаў на склад яшчэ да аўтазака. У СІЗА трэба было вярнуцца нават у малаверагодным выпадку вызвалення. Не было яго 12 гадзін. З іх суд заняў
Паўгадзіны. Колькі? Хорам спыталі мы пры сустрэчы. Ды адклалі на тыдзень. Ён махнуў рукой. А колькі пракуроры запатрабавалі? Ды там усе новыя, акрамя мяне. І суддзя, і пракурор. Пасядзелі, пачыталі, што было амаль год таму, задалі 2 пытанні і разышліся. Цярпіла не прыйшоў. І ён ёмка выказаўся, што думае пра гэтага цярпілу ў цэлым і пра яго паводзіны ў прыватнасці. Дык ты, выходзіць, дарма з'ездзіў? Выходзіць дарма. А казаў, што ты стары, што абвастрэнне, што хварэеш і цяжка ў СІЗА, каб пасудзілі. Ну, казаў, але ім што? І што, суддзя не захацела? Навошта цярпіла? Адпусціла б. Ты ўжо ўсё сваё адседзеў. Ну я казаў, а яна нешта маўчала. Усе заняліся сваімі справамі. Усё было ясна. Але ведаеце што? Ён парушыў цішыню праз хвіліну. У мяне па пытаннях суддзі ёсць дакладнае адчуванне, што суддзя за мяне. Калі б не цярпіла. Праз некаторы час ён паўтарыў упэўнена. Так, добра хоць суддзя на маім баку. Гэта мы. Па распарадку дня ў хаце належала прыбірацца раніцай і ўвечары, але ўсюды, апроч карцара, хапала аднаго разу. Кэшэры на нары! І наперад да праверкі. Шчоткай і шуфлікам, губкай і анучай. Цягні жылы. Але навошта прыбірацца кожны дзень у прасторы, дзе вольны толькі невялікі кавалачак падлогі і дзе кожны вельмі уважліва сочыць за тым, каб не пакідаць сваё асабістае смецце. Нават адзін валасок можа стаць падставай для буйной сваркі, таму ў прыстойных хатах няўхлюд няма. А прыборкі па-сапраўднаму кожны дзень ёсць. Рухі шчоткі з венікам не ўсім шанцуе, рэдкасць, кароткія і артыстычныя. Шчотка пастуквае па падлозе пры кожным удары, каб пыл стрэсваўся. Крыху падобна да чачоткі. Анучу даводзіцца мыць некалькі разоў, да часу, пакуль яна не перастане пэцкаць ваду. Сёння было ягонае дзяжурства, і з гэтай нагоды ён прэзентаваў набытыя на апошняй атаварцы інструменты. Савок, так і напісана па-руску. Ануча для падлогі. Сродак для сантэхнікі, пральны парашок, дадаць шчопаць, мыючы падлогу для свежасці, і губкі. Усё гэта багацце тут удалося купіць. Рэдкая ўдача. Праз 10 хвілін пасля пачатку ўборкі ён са здзіўленнем глядзеў на маленькую чорную граду смецця. Новы шуфлік давялося напаўняць двойчы, а учора была дакладна такая ж куча. Страціўшы надзею зразумець, хто цягае смецце ў камеру, ён вырашыў спытаць: Прыбіралі ж. Адкуль гэта ўсё? Ды ты паглядзі, пыл з коўдраў, з ваты, дробныя кавалкі тынкоўкі з муроў, пабелка зверху. Гэта мы. Гэта мы пакрысе руйнуем турму. Сезам, адкрыйся. Неяк нечакана адбылося. Адзін жарт, грубаваты, але памяркоўны, а прадольныя ўзбеляніліся, пачалі гарлапаніць, маўляў, прозвішча. Але і ён, можа, крыху раскавата,
Ну і яны: давай выходзь, пайшлі. І вось ён ужо пераапрануты, без рэчаў і ў карцары. Цікава пачынаюцца выходныя. Зрэшты, дрэнна яны яго ведаюць, калі думаюць, што гэты карцар яго пакарае. Зара ён сам іх пакарае. Далі 5 сутак, пашкадуюць. У яго быў нядрэнны голас і вялікі аб'ём лёгкіх. Калі б у карцары было акно са шклом, можа, і вылецела б. Але ў карцары была сцяна, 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 і сцяна, у якой, як байніца, была прабітая вонкі вентыляцыя. Гэта з якой сілай ён крычаў песню пра каня, што «Сяду я верхом на коня», якое прарвалася праз гэтую байніцу, чулі суседнія карпусы. Так, да яго прыходзілі і загадалі трымацца цішыні. А то што? На кічу пасадзіце, дык ужо. Супакоіўся сам. Пасля 3-го пра каня, калі выдалі вату і адкрылі ўмураваную ў сцяну адкінутую шконку. Наступны дзень быў самым доўгім у ягоным жыцці. Размаўляць ён мог толькі шэптам. Забаўляцца ходзячы. З мэблі быў абломак крэселка, але яму здавалася, што месца хапае на чвэрць адной ягадзіцы. Ён блукаў па сваіх валадарствах, 3 кароткія крокі, разварот, у шырыню 1 крок. Не паходзіш, і разглядаў трэшчынкі на тынкоўцы. З трэшчынак складваліся заснежаныя лясы і лёдзістыя шапкі гор, зімовыя рэкі ў гурбах і яшчэ шмат чаго. Тынкоўку раскладваў мастак-імпрэсіяніст ці проста кідалі кельняй без сістэмы. Калі яму прапанавалі вядро і швабру, ён з радасцю ўзяўся прыбірацца ў сваім замку, але і гэта хутка скончылася. У 21:30 ён ужо сядзеў, глядзеў на ўмураваную нару, чакаў адбою і ў думках паўтараў: «Сезам, адкрыйся». Да Вінчы. Ён падышоў пасля вячэры і прыцягнуў з сабой тэчку з паперай і пачак каляровых алоўкаў. Ты умееш маляваць? Не тое, каб вельмі. Ну, маляваў калісьці? У 3 класе хадзіў у студыю. Клас! Намалюй што-небудзь для маёй малой. Добра. Я ўмею толькі слана ва ўдаве і баранчыка. Маленькі прынц ляжаў на паліцы. Хтосьці пакінуў у прыватнай бібліятэцы хаты. О, давай баранчыка. Відаць, жарт не прайшоў. Наўрад ці яго задаволіць скрынка, у якой можа быць што заўгодна. Я пажартаваў. Гэта з кнігі вон той. Зразумела. Ён адышоў са сваімі алоўкамі ў далёкую частку стала. Выглядала, усе астатнія ўжо прызналіся ў сваім няўменні маляваць. Пакуль гулялі ў нарды, праліся, палілі, глядзелі тэлевізар, і ўсё адначасова ён чараваў са сваёй скрынкай і нешта выяўляў на аркушы. На аркушы з'явілася гаечка. Тая самая выдатная дама з мульціка «Чып і Дейл». У сваім элегантным камбезе, які выгадна падкрэсліваў усе асаблівасці гаечкінай фігуры. Гайка была рознакаляровая, як трэба. Ого, заліковая! А казаў, што не ўмееш. Чаго тады пытаўся? А, ды гэта так, перавёў. Ён паказаў маленькую налепку натуршчыцу, сабраў свае малявальныя прычындалы і сышоў на пальму. Я толькі цяпер заўважыў, што на ягонай майцы ўвесь час быў маленькі прынт. Да Вінчы. Пытанне. Гэта быў залёт.
Увогуле, ён учора ўжо рызыкаваў і сёння не збіраўся зусім, але адбылося прыкрае, непапраўнае непаразуменне. У дрэнных раёнах калісьці праблемы пачыналіся з пытання Закурыць не знойдзецца? тут праблемным пытаннем было іншае, напоўненае здзеклівым здзіўленнем. А ты шо такі няголены? У правілах распарадку запісаны абавязак кожнага своечасова галіць твар. Што такое своечасова і дзе заканчваецца твар, ніхто толкам не ведаў, але калі ўзнікалі праблемы з расліннасцю на твары і на шыі, дарэчы, то афіцыйнае тлумачэнне было такое. Галіцца перад кожнай праверкай, раніцай і ўвечары. Гэта было вядома занадта. У яго нават ад штодзённага галення ўзнікала раздражненне, а барада баранілася і расла ўдвая хутчэй. Таму ён хітраваў, галіўся праз дзень або перад дрэннай праверкай. І ў няголеныя дні хаваўся за паголенымі суседзямі. Учора ён ужо быў недазваляльна няголены, а сёння і пагатоў. Увогуле ўсё было пралічана. Да праверкі заставалася 10 хвілін, і ён акурат збіраўся па-хуткаму пагаліцца, але тут раптам пачалі размарожваць тармазы, на прадоле пачалі расчыняцца дзверы, праверка вырашыла прыйсці крыху раней. Прыйшлося ўстаць у шыхт, ды яшчэ першым, дзяжурны. Так што, маральна, ён рыхтаваўся да непазбежнага пытання: «А шо ты такі няголены?» З улікам 5 непагашаных парушэнняў пасля гэтага пытання належаў карцар. Там, дарэчы, твар можна было не галіць, таму што не было чым. Тармазы расчыніліся, ён пачаў бубнець даклад, грамадзянін начальнік і далей. Карпусны, падобна, асалапеў ад яго выгляду. Падышоў, агледзеў паблізу, паварочваючы галаву, ледзь не абнюхаў. А потым задаў пытанне: «А станок ёсць?» Па-добраму задаў. Дзядуля Мароз. Як праходзіць Новы год у СІЗА, ім толькі належыць высветліць. З локшыны, што вешаюць на вушы бывалыя, вынікалі ўсялякія цуды. Ці то дазволяць спаць не класціся і разеткі не выключаць, ці то пад'ём перанясуць з 6 на 9, ці то і наогул на вячэрнюю праверку будуць прыходзіць Дзед Мароз са Снягуркай. Зрэшты, у апошняе дакладна ніхто не верыў. Нічога, хутка самі ўсё спазнаюць. У хвілі зацішша па абедзе ён сядзеў за абшчаком і нешта захоплена пісаў, ківаючы і зрэдку пасмейваючыся. І дачакаўся нарэшце пытання: Чаго пішаш? Заяву. Каму? Начальніку эльфійскага аддзела. Якога аддзела? Эльфійскага аддзела падрыхтоўкі падарункаў грамадзяніну начальніку дзядулю Марозу. Зацікавіліся, падцягнуліся да абшчака абмеркаваць. Шапка заявы была гатовая. Патрэбная была апісальная і прасільная часткі. Мужыкі падказалі: «Мы, хлопчыкі, з камеры такой і такой паводзіліся добра, прынамсі з моманту ўзяцця пад варту». Не паспрачаешся. Засталося пытанне, што прасіць у падарунак. Свабоды, вядома. Но мы ж не рэальнаму Дзеду Марозу, а адміністрацыі СІЗА, прычым тут свабода. Тады выпіць чаго-небудзь. Давайте рэальнае нешта папросім, а раптам? Каб на шпацыр з дзяўчатамі вывелі. Хутчэй табе гарэлкі дадуць. Можа, каб памыцца на Новы год адвялі. Вось гэта можа пракаціць. Яшчэ давайце. Ідэі змянялі адна адну, у выніку у Дзеда Мароза папрасілі: венік і ёршык для ўнітаза. Драбкі. Узброіўшыся вядром ды анучай, ён праводзіў археалагічныя раскопкі. Рэч у тым, што яму выдалі вельмі
вельмі брудны карцар. Далі анучу і сказалі, каб да праверкі прыбраў. Ён адчуваў сябе археолагам, прасоўваючыся нескладаным маршрутам ад дзвярэй да прыступкі. Добрыя навіны. Гэта быў карцар шырынёй крыху большы за метр і даўжынёй 10 метры 3. Дрэнная навіна палягала ў тым, што мылі тут падобна ўпершыню. На подыуме з 2 прыступак знаходзілася тое, да чаго вяла гэтая вузкая брудна-бетонная дарожка. Дзірка і кранік зверху. Здаецца, правільна называецца ванна імя кагосьці. А абывацель скажа, што гэта грамадская прыбіральня без унітаза. Але ў грамадскай прыбіральні над адтулінай няма краніка. А тут быў. І пад ім можна было мыць рукі, чысціць зубы, прымаць душ, уявіць, што ў цябе джакузі і бідэ. Ці вось як ён, бясконца напаўняць вёдры. З падлогі збіраўся бруд, вада рабілася непрагляднай, налівалася новая і ўсё паўтаралася. Калі вада перастала быць чорнай, а стала далікатна карычневай, ён спыніўся і адкінуўся на маленькай зэдлікападобнай прыступцы, што праклюнулася са сцяны. Чыста. Прыборка ўдалася. Ён паглядзеў на гадзіннік і яшчэ раз абвёў поглядам свае невялікія ўгоддзі. Проста па цэнтры падлогі ляжаў вялікі драбок хлеба. І гэта было абсалютна немагчыма. Ён заплюшчыў вочы, каб супакоіцца, адчуў, што стаміўся. Калі адкрыў іх, пабачыў, што драбок ёсць, але крыху не там. Вецер? Драбок не рухаўся. Уставаць было лянота, вырашыў, што прыбярэ потым. Калі надышло потым, драбок знік. І ён усю праверку гадаў, як і куды. Потым разабраўся, вядома. Гэта быў маленькі смоўжык. Ён мірна поўзаў сям і там. Хатнія жывёліны былі забароненыя, таму ён вырашыў, што ў яго з'явіўся сябар-смоўжык на імя Кропачка. Людажэр. У іх было не настолькі шмат забаў, каб не жартаваць з новенькіх, асабліва з першаходаў. Чаго вартыя сцэны знаёмства? Хто, што, як. Спачатку ён пра сябе, потым пры жаданні яны яму. За кубачкам напою, які ўжо дакладна не чай, але звычайна яшчэ і не чыф. Пра свае артыкулы расказалі ўсе, акрамя аднаго дзецюка. Ён толькі панура зірнуў, сказаў, як завуць, і перадаў кругаль далей. Хоцькі-няхоцькі задумаешся, што ж ён такога ўчыніў. Зрэшты, пытацца было бестактоўна. Ну, ігар і ігар. Да вечара яму яшчэ расказалі, як тут і што, а напрыканцы дзяцюк, які ўсё тлумачыў, зладзеявата азірнуўся і сказаў ціха: І ты глядзі, з іграм асцярожней, не спрачайся, не лезь. Лепш не глядзі. А што такое? Стала няўтульна. Ну, дакладна мы не ведаем. Але ў яго артыкул вельмі цяжкі. Адзін нічога, забойства. А вось другі быццам людажэрства. Людажэр ён. Урачыстая панурасць, з якой гэта было сказана, не заахвочвала да новых пытанняў. Ён паспрабаваў сябе супакоіць. Вунь, людзей поўная хата, сядзяць усе і нічога. Ды і наогул, гэта недакладна. Яму выпала нара на другім узроўні. Праз праход ад ігара. Ён адвярнуўся да сцяны і спрабаваў заснуць. Мозг віраваў ад новых уражанняў. Людзі пачалі храпці сабе. І тут ён пачуў нягучнае цоканне, як паганяюць каня.
павярнуўся і ўбачыў, што Ігар глядзіць на яго ноччу, не адрываючыся, і цокае нягучна. «Заўтра ж перавядуся», — думаў ён, нервова адвярнуўшыся. Спаць абсалютна не хацелася. Назаўтра Ігар расказаў яму, што тут увогуле за крадзеж, але асадачак заставаўся доўга. Ды і гісторыя згадвалася, дарэчы і недарэчы, як, скажам, у момант, калі ў Ігара спыталі, у якой прапорцыі ён змешвае рошчын для паласкання горла, а той, не задумваючыся, адказаў: Ды я проста яго на вока сыплю. Стоік. Выглядаў ён не вельмі, ды пачуваўся падобна так, як выглядаў. Зайшоў, уладкаваўся і амаль адразу лёг, злёгку стогнучы. Атрымаў заўвагу, сеў і стаў сядзець, разгойдваючыся. Можа, табе лекара, дзед? — спыталі яго. «Да я пацярплю», — стаічна адказваў ён. Так і павялося. Кожны дзень ускрываліся новыя болькі і новыя беды. Зрушэнне пазванкоў, язва, лютыя галаўныя болі, хворы зуб, апошні з наяўных. І гэта толькі асноўныя праблемы. Пра драбязу накшталт прастуды, дрыстачкі і болю ў баку і казаць не варта. Ён стаічна пераносіў усе нягоды і ніколі не клікаў лекара. Але добрыя людзі з камеры рабілі ўсё за яго. І паклічуць, і раскажуць. Яго двойчы выводзілі на рэнтген, разок на УГД і шмат разоў на уколы. За яго жыццё змагаліся. Вяртаючыся з працэдур, ён адказваў на пытанні: Ну як? Ну што сказалі? «Ды каму я патрэбны? Я ім да аднаго месца». Рэнтген у яго пацвердзіў і зрушэнне пазванкоў, і гаймарыт. Яго псарыяз быў бясконцы, як пангея, да гістарычныя гадзіны мацярык. Ён увесь час скардзіўся, што яго не лекуюць, што не даюць мазяў, не даюць таблетак, не водзяць у душ. Калі яго пыталіся, чаму пра гэта ўсё не піша заяву, абураўся: «Ды я ж не бачу нічога». А калі заяву пісалі за яго, ён сустракаў лекараў мыканнем і мямліў нешта зусім не так маляўніча, як сукамернікам. Лекар сыходзіў, і скаргі зноў гучалі ярчэй. У яго пыталіся, чаму так, а ён заўсёды казаў: «Ды каму я патрэбны? Я ім да аднаго месца. Яны не будуць лекаваць, так і сказалі. Я буду трываць». Ён трымаўся, як старажытны стоік. Здаваліся і клікалі лекара толькі тыя, што побач. А калі яго вывелі на этап, пад нарай выявілі невялікі склад медыкаментаў. Стоіку не патрэбныя былі гэтыя падачкі. Перакананні даражэйшыя. Кармушка. Гэтая штука ў дзвярах была круцейшай за міфічнае акно ў Еўропу. Гэта было акно і ў Еўропу, і ў Амерыку, і ў Азію, і ў Афрыку. Акно ва ўвесь свет за межамі хаты. І называлі гэта акно ласкава кармушка. Праз кармушку давалі пайку і забіралі талерку. Надзявалі кайданкі і здымалі іх. Перадавалі атаварку, перадачы, падпісвалі паперы, атрымлівалі і аддавалі лісты, і, вядома, размаўлялі і глядзелі. Чулае вуха лёгка магло вызначыць, калі пачыналі адкрываць тармазы,
калі вока, а калі кармушку. Як толькі кармушка адкрывалася, хтосьці ўжо мусіў быць побач для ўзаемадзеяння, прымаць, паказваць, гаварыць. Зносіны праз кармушку спачатку маглі здавацца трохі нязвыклымі. Трэба было сесці на кукішкі ці яшчэ якім-небудзь чынам апусціць твар ніжэй за пояс, каб ён глядзеў у кармушку. Затым можна было гаварыць, знізу ўверх. Хоць у рэдкіх выпадках грамадзянін-начальнік усё ж нахіляўся. Ён быў у хаце ўжо амаль 2 тыдні, а да кармушкі, акрамя дзяжурства, не хадзіў. Ні перадач, ні атаваркі, ні адваката, ні следчых дзеянняў. Затое ён быў вельмі кампанейскі і ведаў плойму турэмных гісторый, у тым ліку і пра кармушку, і пра тое, чаму кантралёры трымаюцца ад яе далей. «О, кармушка адкрываецца!» — казаў ён, ледзь пачуўшы шолах. «Цікава, для каго?» Але вядомая мудрасць абвяшчае: не пытай, па кім адкрываецца кармушка. Яна адкрываецца па табе. Аднойчы з кармушкі яго проста паклікалі з рэчамі, а яны так і гадалі, навошта гэтыя дні былі з ім разам. Ленін. Рытуал адыходу да сну ў карцары быў асаблівы. Спачатку трэба было дачакацца вечаровай праверкі, гэтага чакалі ад 6:00 і да 20:00 з перапынкам на ранішнюю праверку а 8:00. Затым 2 гадзіны, дакладней, 1,5 гадзіны, можна было чакаць часу вячэрняга туалета. У 21:30 можна было зрабіць свае вечарова-туалетныя справы і самазабыўна вычысціць усе зубы, якія былі ў наяўнасці. Зрэшты, з туалетнымі справамі ўзнікала адна далікатная праблема. Амаль усю верхнюю частку займала архшкло, празрыстае, вялікае, для добрага прагляду. І роўна насупраць гэтага шкла, паднятае на 2 прыступкі, узвышалася тое, што носіць вельмі шмат імёнаў у турме і з чым хочацца мець спраў як мага менш і, пажадана, у поўнай адзіноце. Канструкцыя карцара на адчуванне поўнай адзіноты не настройвала. Хутчэй можна было пачувацца выступоўцам на сцэне. А ўлічваючы, што корпус быў жаночым і прадольныя ўсе дзяўчаты, можна было спадзявацца на ўдзячных глядачак. Праўда, скромнікі магчымасцямі рэкламы не карысталіся і рабілі ўсё так, быццам здавалі нарматыў. Управіўшыся з вячэрнім туалетам, можна было чакаць, калі адчыняцца дзверы і скажуць «Хадзем». Пачуўшы запаветнае «Хадзем», ён бадзёра пайшоў за кут па калідоры забіраць сваю вату. Заставалася зусім крыху. Калі яго ўвялі назад у карцар, нара ўжо была размураваная. Далей проста. Адной рукой трымаеш вату, а іншай падымаеш нару, кідаеш зверху вату, утрымліваеш рукой, што вызвалілася, і, не адпускаючы, лезеш пад нару, каб выцягнуць са сцяны жалезны трыкутнік і даць нары апоры. З нязвычкі здавалася складаным, але на 3-й дзень робіш бадзёра. Далей легчы. О, легчы. Ён залез пад коўдру. Пра дурныя рытуалы накшталт распранання нават не думаў. У першую ноч ледзь не скалеў. Проста легчы. Проста выцягнуцца, заплюшчыць вочы, не варушыцца. За шклом, у выцягнутай труне карцара пад лямпай, што не гасне, ён ляжаў, склаўшы рукі на грудях, так цяплей, і быў падобны да Леніна. «Я Ленін», — падумаў
засынаючы. Лязг дзвярэй уварваўся ў сон амаль адразу. Нейкую новую дзяўчыну заводзілі ў камеру насупраць. Не адкрываючы вачэй, ён зразумеў, што яна ўтаропілася на яго праз шкло і пачуў. Вой, а тут у вас малады чалавек. Не сюды? Канвойны сказаў, што малады чалавек не адмовіцца. А ён нічога не сказаў. Ён быў Ленін. Кулінарны сноб. Кажуць, што ў экзатычных краінах і ў любых месцах, дзе водзіцца ўсякая жыўнасць, памерці з голаду могуць толькі неапраўдана грэблівыя людзі. Вось ён бы, напэўна, змог, бо ён быў кулінарны сноб і хутка навёў у харчаванні калектыву свае снобскія парадкі. Да яго яны ўсе вялі бязладнае гастранамічнае жыццё. Страшна падумаць, елі ўсё, што было, і ў розных камбінацыях, без разбору. Вядома, так было нельга. У яго была кулінарная адукацыя, і ён знаўся на ежы. Калі ён гатаваў салаты, хацелася глядзець на чужую працу. А яшчэ, вядома, хацелася ўносіць прапановы. Можа, дадамо сала? Сур'ёзна? Сала? У салату? Ты дзесьці такое бачыў? Ну, адзін раз мы тут так елі. Нікому ніколі не кажы. Так нельга. Пытанне з салам для салаты было замятае. Прыкладна так успрымаліся і іншыя рацыянальныя прапановы. Дадаць кетчуп у суп, нашмараваць маянэзам хлеб, бабахнуць у торт усё салодкае, што было ў хаце. Не дапамагла нават гісторыя пра ірландскае рагу, якое елі трое ў чоўне. Елі ж? Аднойчы дзень быў сапсаваны дыскусіяй пра кісла-салодкі соус. Ці можа ён існаваць наогул, ці ж ёсць абсалютным злом? А дыспут пра хачапуры? Спрачацца з ім на кулінарныя тэмы было бессэнсоўна і вельмі нудна. А вынік быў прадказальны з прычыны бясспрэчнага гастранамічнага аўтарытэту. Дададзены ў кашу грэцкі арэх выклікаў рэзкае асуджэнне, ён жа перабіваў увесь смак. Калі хтосьці еў нешта не элегантнымі лустачкамі, а кавалкамі, гэта абражала. І патроху ўсіх заразіў. Цэлая хата снобаў. Усе навучыліся. Толькі адзін раз яго навучылі. Ён не ведаў, што сыр з кісялём смачнейшы ў прыкуску, а не на батоне. Але выключэнне пацвярджае правіла. Сарваліся, калі яго павезлі на суд. Аддаліся гастранамічнай распусце. Думалі, што яго вернуць да вячэры, а суд адмяніўся, і ён прыйшоў да абеду. І ўбачыў супы з усімі прысмакамі. З маянэзам, салам, кетчупам разам. Стаяў і глядзеў на гэта. Але нічога не сказаў. Проста сеў есці. Без толку. ПП. Кругаль – абавязковы элемент асабістага рыштунку арыштанта. Кругаль ёсць ва ўсіх, таму яго трэба любіць, берагчы і мыць содай. 1001 спосаб выкарыстоўвання кругаля вядомы кожнаму дзесьці на падсвядомым узроўні. Калі ўзнікае неабходнасць, нешта вылазіць з падсвядомасці і падказвае, што рабіць. Напрыклад, з дапамогай 2 кругалёў можна расплавіць шакалад для навагодняга торта. Але і аднаго кругаля хапае, каб уваліць таму, аб каго рукі пэцкаць нельга. Універсальная рэч кругаль. Раней кругалі
былі ва ўсіх розныя. Яны здабываліся па блаце і перадаваліся ў спадчыну. А нядаўна прайшла кругальная рэформа, і ўсе кругалі сталі аднолькава безаблічнымі. Новыя кругалі не мелі вушка і былі падобныя да вялікіх напарсткаў з алюмінію. Калі хтосьці ведае асноўныя фізічныя ўласцівасці гэтага металу, у прыватнасці цеплаправоднасць, ён зразумее, колькі радасці напоўненыя кіпнем кругалі прыносіць сваім уладальнікам і чаму іх ласкава назвалі гестапаўкамі. Пілі з кругалёў па-рознаму. Хтосьці рабіў для іх адзежу з рукавоў швэдраў, хтосьці абвязваў шкарпэткай, хтосьці шыў сукенку ў гарошак, а хтосьці проста эвалюцыянаваў, развіваў цеплаўстойлівасць скуры рук, прычым даволі ўдала. Але аднойчы ўсіх уразіў новенькі. Гледзячы на тое, як кругалі пяшчотна абдымаюць рушнікамі і абхопамі з папяровых сурвэтак, ён спытаў: «А навошта так складана? Я вось п'ю з дапамогай ПП». Падобна на тое, ніхто не ведаў, што такое ПП, таму ўсе паглядзелі зацікаўлена. Ён падышоў да свайго кэшара, нешта ўзяў і схапіў рукой кругаль са свежым кіпнем. Вось! Левая рука ў яго была сіняй і ваўнянай. ПП або пітная пальчатка, паблажліва патлумачыў ён усім зацікаўленым асобам. На валаску. Зноў. Так, хлопцы, трэба сур'ёзна пагаварыць. Зноў тое ж самае. Хто пакінуў у ракавіне свае валасы? Хата загула. Хлопцы моршчыліся. Усе былі незадаволеныя. Хто пакінуў волас, хай устае і прыбярэ за сабой. Ніхто не адгукнуўся. Хто хадзіў мыцца? Хадзілі ўсе? Хто быў апошнім? Напэўна, я. Таго, хто сказаў гэта, было складана западозрыць у валасяной дыверсіі. Яго чэрап блішчэў. Ён быў не самотны. Прычоска была ў модзе. Ды ў хаце ўсяго 3 чалавекі з больш-менш доўгімі валасамі, абурыўся яшчэ адзін ультракаротка стрыжаны. Зара! Дзяжурны схаваўся за фіранкай у санвузле. Маўчанне стала адчувальным, а ён усё нешта там вывучаў. Праз паўхвіліны пачуўся гук уключанай вады. Дзяжурны зрабіў сваю справу. І вярнуўся. Раз ніхто за сабой не прыбірае, я прыбраў. Мне не складана, але брыдка. Што за гадства не прыбіраць за сабой? А волас там невялікі, сантыметры 2. Так што любы мог. Трэба разабрацца. Трэба! Волас мог хто заўгодна пакінуць, але калі не прызнаўся і не прыбраў за сабой, гад, гэта ўжо не выпадкова. А можа, выпадкова? Можа, ён і сам не ведаў? Нервова сказаў нехта з валасатых. А то ў нас тут рымскія, лазні. Можна проста не заўважыць. Столькі ўсяго, аж цэлая ракавіна ёсць. Сарказм быў зразумелы нават тым, хто не ведаў значэння гэтага слова. Але ўсё роўна ніхто не прызнаўся. Значыць так, яшчэ адзін раз зловім, будзе бяда ў таго, хто за сабой не сочыць і ўсім жыць перашкаджае. Я папярэдзіў, будзе бяда. Тэма воласа. Быццам бы русага, але гэта недакладна, ніхто ж не прыглядаўся. Падымалася яшчэ пару разоў з тым жа вынікам. Потым ЧП забылася. Але кожны пасля паходу ў санвузел вельмі уважліва, па сантыметры, аглядаў за сабой ракавіну. Напэўна. Гуманітарка.
У талковых хатах абавязкова быў запас усяго, чаго заўгодна для тых, у каго нічога няма. Часцей за ўсё такімі прыходзілі дробныя 205-е, тыя, хто скраў нейкую лухту, незразумела навошта. У такіх за дзень не было толькі тое, што на іх, а з рэчаў, у найлепшым выпадку пачак цыгарэт, які даў нехта спагадлівы па дарозе. А іх жа таксама трэба было мыць, галіць і апранаць па сезоне. Для гэтага рэчы з рэзерву і выдаваліся. Проста так. Старыя чаравікі з дубовай скуры, парваныя штаны, швэдры без рукавоў, якія пайшлі на патрэбныя справы. Усё клапатліва збіралася і захоўвалася. Дзяцюк, якога завялі ў хату, відавочна, не прэтэндаваў ні на што з наяўных абноскаў. Адразу было відаць, што тут ён нядаўна. Гэта чыталася ў мітуслівых вачах. Але пры гэтым ён цягнуў з сабой 2 новенькія кэшары. Яўна грэецца і ў шмотках недахопу не адчувае, як і ў харчах. І ўсё ж гэта быў новы чалавек, а ў хаце былі традыцыі, таму яму сказалі: Аркуш з засадкай ёсць? Сядай, пішы заяву, каб далі гуманітарку. Пішы давай. Ды мне нічога не трэба. Пра людзей падумай. Трэба, хай даюць. Ды можа, калі што трэба, папрашу, каб перадалі. Сядай, пішы. У сувязі з бракам сродкаў. Вось узор, спісвай. Заява на гуманітарку была напісаная і ўвечары, а для цела ў кармушку. Пацягнулася чаканне. А калі прынясуць? Заўтра? Усе толькі пасмяяліся. З 6 раніцы да 10 вечара праляталі і цягнуліся дні. Людзі ўваходзілі і выходзілі, а ён паабвыкся і знасіўся. Але ўсё чакаў гуманітарку. Справа прынцыпу. Дзесьці памяталася, яму павінны, але пакуль не далі. І вось аднойчы праз кармушку пачалі выдаваць па 5 брытваў, паўкавалка мыла і адкручаны міні-рулон туалеткі. Прыйшла! Ён распісаўся ў ведамасці за сябе і за тых 3 хлопцаў, якія не дачакаліся, з'ехалі на лагер. Пацікавіўся ў супрацоўніка, наколькі часу гэтыя станкі і ўсё астатняе. І пачуў. Да канца тэрміну. Важная М. Ён увесь час выглядаў нейкім ускудлачаным, мітуслівым, улазіў у размовы і ўстаўляў няпрошаныя каментары. Такія персанажы надаюць жвавасці папулярным камедыям, але ў жыцці спраў мець з імі не хочацца. А ён расказваў пра тое, што ўжо шмат чаго бачыў і шмат каго ведае, і калі трэба чо павырашаць, то ён павырашае, вядома. Соваў сваю маленькую галаву ў кармушку і размаўляў з прадольным, то нешта прасіў, то на нешта скардзіўся. Потым яго проста папрасілі да кармушкі не падыходзіць. Сур'ёзна так папрасілі. Гэтак, што ўраз расхацелася. Калі прыносілі лісты, ён першым кідаўся да абшчака, перабіраў іх паспешліва, потым павольней, і ўсё прыгаворваў, што яму ж куча людзей павінна пісаць. Чаму ж лістоў няма? Меркаваў, што, мабыць, цэнзар у сябе трымае, або і зусім не прапусціў. Сам ён лістоў не пісаў. Сказаў, што не можа без дазволу свяціць адрасы сур'ёзных людзей, пакуль яны самі яму не напішуць. Паступова яго перасталі ўспрымаць сур'ёзна. І тады ён сказаў, што напіша маляву важным людзям, якія дзесьці тут,
і яны ўсе напішуць у адказ, хто ён, што ён, і ці можна з ім мець справы. Аднойчы ўвечары доўга нешта пісаў, згортваў, засоўваў у поліэтылен і нават сам прымацаваў маляву да каня, папрасіўшы тэрмінова адправіць позна ўвечары перад расходам. Адправілі, вядома. Увесь наступны дзень, з пачатку працы дарогі, ён не хадзіў, а танчыў, казаў, што яму павінна прыйсці важная малява. І эмка прыйшла важная, залітаваная. Ён яе схапіў і пабег на сваю нару. Што дзіўна, нікому нічога не казаў. Увечары зноў паслаў залітаваную, а на наступны дзень зноў атрымаў адказ. І быў шчаслівы, аж пакуль суседзі не выклікалі пагучнай і не сказалі: Мальцы, на гэтае прозвішча нам больш не адпраўляйце. Няма такога. Другі раз эмку вяртаем. Грамадства. Першы раз яго білі за знаёмства. Ну, не так, каб моцна білі, адштурхнулі проста. Ён даўно ўжо тут катаўся. І валадарка, і жодзіна, і навінкі. Таму да моманту паўторнага заезду сюды яго сутнасць была вядомая. І ясна напісалі і папярэдзілі: з гэтым спраў не мець. І не мелі. Ад уваходу ён сунуўся да абшчака, палез са сваёй гарбатай у брудным пакуначку. Яго адсунулі і сказалі, што калі будзе сам па сабе жыць ціха, то ўсё будзе добра. А ён дарма ці што з навінак прыехаў. Не тое прыкінуўся, не тое рэальна не разумеў, што яму тут не радыя. Усё пёрся са сваёй гарбатай і казаў: я з грамадствам, я з грамадствам. Ну, ці нешта на гэтую тэму дакладна не перадаць, бо ён быў зусім не тутэйшы. Ды і зубоў не хапала. Здавалася, што і мазгоў таксама. Ён не хацеў рабіць агульную справу, прыбіраць, напрыклад, затое хацеў ствараць праблемы. Адмаўляўся выходзіць з хаты, стукаў у тармазы, чапляўся да прадольных з дурнымі патрабаваннямі, не пускаў праверку, атрымлівала за ўсё вядома хата. Стала нязручна жыць. «Што вы, супакоіць яго не можаце?» — сказалі ім прамым тэкстам. Тады яму дасталося ўжо мацней. Спрабавалі супакоіць як маглі, у тым ліку і нагамі. Не супакойваўся, ды яшчэ і шумеў непрыгожа, так што забягаў рэзерв, і нават медыкі прыходзілі. Зноў упаў, здараецца. Але ў медчастку яго не забралі, хоць прасілі. Гэта быў крыж хаты, педагагічная задачка з зорачкай для самастойнага рашэння. Лепш не рабілася. Ён краў ежу і цягнуў яе да стала. «Я дзеля грамадства». Упарта рабіў выгляд, што нічога не зразумеў, хоць зразумеў, вядома, даўно. А потым у задачку дадалі дадатковую ўмову. Прыйшло абвінавачанне, яго адабралі і ўбачылі, што ён пакалечыў цяжарную жонку і калоў яе наркатой. І вось тады ён пачаў ламацца ў тармазы заўсур'ёз. Але з таго боку ведалі, што самае бяспечнае месца для яго было тут. Грыбы. Гэтая штука кідалася ў вочы кожнаму, хто ўваходзіў у камеру. Неабсяжна чорная, вільготная,
Пакрытая белымі плямамі, яна, здавалася, варушылася ў далёкім верхнім левым куце. Не варушылася, вядома, проста паветра было вільготнае, як у субтропіках. Хоць веяла холадам, і на сценах асядалі кроплі. Можа быць, таму і мроілася ўсякая лухта. А на самай справе гэта быў звычайны грыбок. Проста вельмі чорны і вельмі вялікі. Ён тут, напэўна, быў заўсёды і пераходзіў у спадчыну, калі ў камеры змянялі адзін аднаго розныя склады падследных. Стывен Кінг, напэўна, напісаў бы пра гэты грыбок цэлую жудасную кнігу. У сэнсе кнігу жахаў. А кожны арыштант проста ўяўляў, што можа здарыцца, калі ў замкнёнай прасторы без асаблівай вентыляцыі дзень за днём дыхаць парамі грыбка. Нічога добрага. Калі іх не паспявалі памяняць з дастатковай хуткасцю, яны пачыналі змагацца з грыбком. Але ён заўсёды выходзіў пераможцам. Яны пісалі на яго скаргі і заявы, а грыб з пагардай да іх высілкаў разрастаўся ўсё мацней. Аднойчы яго нават чымсьці папырскалі, але гэта выратавала хіба ад белых плям. І тое толькі на час. Яны жартавалі, што пырскалі угнаеннямі. Адзін з жыхароў грыбной камеры пабываў на кічы, у карцары, які быў у сумежным корпусе, проста за сцяной. Ён і адкрыў таямніцу дзіўнай жывучасці грыба. Аказваецца, з таго боку ад грыба праз сцяну праходзіў у вечным цурчанні стаяк усяго корпуса. І ў гэтым стаяку нешта не толькі цурчала, але і булькала, прычым відавочна па-за трубамі. Даведаліся прычыну, лягчэй не стала. Часам яны забываліся і казалі пра грыб падчас праверак, адказваючы на рытарычнае пытанне «Пытанні ёсць?». Іх не павінна было быць, але яны казалі «У нас тут грыбок» і атрымлівалі «Грыбок у вас? Вам што, кошык выдаць, каб сабралі? Не дурыце галаву». Асвяжальнік паветра. Апынуўшыся на незаселенай выспе, Рабінзон Круза здабыў або вырабіў мноства карысных рэчаў, а каланісты таямнічай выспы і яшчэ больш. Гэта таму, што іх не шманалі і не адбіралі забаронак. Тут жа многія рэчы дастаць было значна прасцей, чым на незаселенай выспе, ды і кармілі рэгулярна, 3 разы на дзень. Але сяго-таго дастаць было нельга, і гэтага не хапала. Вось, напрыклад, дэзадарант для цела перадаваць было нельга, затое можна было купіць у атаварцы. А дэзадарант, які асвяжальнік паветра, нельга было дастаць зусім. А шкада. Для таго, каб зразумець сутнасць якой-небудзь з'явы, трэба звяртаць увагу на дробязі. З іх складаецца поўная карціна. Уявіце, што вы зачыненыя з дзясяткам незнаёмцаў, і кожны са сваімі звычкамі. Гучыць не вельмі страшна, але гэта 24/7. І звычкі запаўняюць усе даступныя квадратныя метры, напрыклад, 18 на 9, з якіх траціна метраў прыпадае на тэхнічныя памяшканні, а астатняе занятае абшчаком і нарамі. Таму ў камеры ўсё агульнае, і гукі, і пахі. Таму асвяжальнік паветра прыйшоўся б вельмі дарэчы, але чаго няма, таго няма. Дакладней, не было, пакуль не з'явіўся новы чалавек і не раскрыў ім вочы. Аказваецца, у іх увесь гэты час былі сотні метраў дэзадаранту. Ды што там? Калі ведаеш сакрэт, то нават у гуманітарку ўваходзіць дэзадарант. А сакрэт быў просты. Адкруціць пару локцяў туалетнай паперы і згарнуць шчыльным жгутом.
яшчэ шчыльней, так, каб згортваўся ў коску. Пасля гэтага можна выкарыстоўваць. У пачатку сеансу барацьбы з непрыемнымі пахамі трэба падпаліць жгут, у канцы затушыць. Агонь прыглушыць да тлення. Калі пальцаў шкада, намачыць іх. А ў галаве можна прайграваць «Smoke on the water». Няма ручак. Неяк усё склалася адно да аднаго. Недарэчны збег абставінаў, з якіх звычайна і выходзяць самыя неверагодныя гісторыі. Часам выдатныя, а часам так. Іх павялі на шпацыр, яго на рэнтген. І вярнулі іх пазней, а яго раней. І кабан зайшоў раней, чым іх вярнулі, пакуль ён быў адзін у хаце. А пакета з цукеркамі не аказалася, хоць запісаны ў спісе быў. Усё чарада недарэчных выпадковасцяў. І, вядома, разабраліся б ва ўсім спакойна, бо пачалі ўжо, і ён нават сказаў: «Хочаце, кэшар мой праверце». Але тут раптам апошняя выпадковасць. Яго забралі, мабыць, на этап. Вось так, прыйшлі і забралі, а рэчы ў яго ўжо аказаліся сабранымі. Чарада выпадковасцяў скончылася, а пытанні засталіся. Можа, і не было цукерак. Забыліся пакласці. Можа, і не было, можа, і забыліся. Кармушка адкрылася, і адтуль сказалі шукаць лепш. Патэлефанавалі сваякам, і тыя пацвердзілі, што цукеркі былі, і нават апісалі іх. Баландзёры дакладна не бралі. Кармушка спытала, ці засталіся пытанні або скаргі. Вядома, не. Што за пытанне? Значыць, усё-ткі гэты узяў. А навошта тады кэшар прапаноўваў глядзець? Таму і прапаноўваў. У куртку, нябось, запхнуў. Ці жэр. Калі зжэр адразу 400 грам цукерак, яму гэта бокам вылезе. Яму і так гэтыя цукеркі вельмі дорага абыдуцца. Вельмі дорага. На ўвесь тэрмін запомніць. А што будзе? Ды рознае. Напрыклад, будуць усім выдаваць лыжкі, а ў яго лыжкі не будзе. У сэнсе не будзе лыжкі. Дык ён жа пацук. Навошта яму лыжка? У пацука няма ручак, ён не можа трымаць лыжку. Нічога. Будзе заўсёды есці лапкамі. Дурань. Яго доўга вадзілі нейкімі калідорамі, а потым завялі і пасадзілі ў кабінет. Ён чакаў. Хацелася жэрці. Ён хмурна падумаў, што галадае ўсяго 3 гадзіны, а ўжо галодна. Першыя некалькі гадзін галадоўкі прайшлі выдатна, а потым есці ўсё ж захацелася. Перабраў у галаве яшчэ раз усе варыянты, іншых варыянтаў у яго сапраўды не было. Да яго зайшлі недзе праз паўгадзіны, калі скончыўся мінімальны тэрмін марынавання. «Заяву на галадоўку пісаў?» — спытаў той, хто ўвайшоў з зоркамі на пагонах. Пісаў. «Навошта?» Там усё пазначана. «Ты ж разумееш, што гэтыя патрабаванні не да адміністрацыі СІЗА». Разумею. «Дык чаго пішаш заяву?» Я апавясціў пра пачатак галадоўкі. «Сам жа разумееш, што ніхто не выканае твае патрабаванні». Ён з цяжкасцю ўтрымаўся, каб не сказаць «разумею». «І навошта тады?» Нарэшце перарваў маўчанне той, што з зоркамі. Само слова сказана не было, але ў паветры адчувалася сапраўднае пытанне. «І навошта тады ты такі дурань?» Зноў павісла маўчанне. Дыялог непрыкметна ператварыўся ў маналог,
І раптам усё стала афіцыйна. Я павінен папярэдзіць вас аб тым, што мы будзем кантраляваць стан вашага здароўя. Пры найменшай пагрозе арганізму, на наш погляд, мы вымушаныя будзем пачаць працэдуру прымусовага кармлення. Вы разумееце, што гэта значыць? Так, вядома. Не разумееце. Кармленне будзе ажыццяўляцца праз прамую кішку. Толькі так. І пра факт гэтай працэдуры стане вядома ўсім. Усім. Памерці вам не дамо. А як ты будзеш жыць тут і потым на зоне пасля працэдуры, я не ведаю. Але не раю. Ішла 4-я гадзіна галадоўкі. Вельмі хацелася жэрці. Эгоіст. Тармазы зачыніліся. Ён стаяў крыху хістаючыся. Есці не хацелася ўжо даўно, дзесьці з 3-го дня. Але калі даўно не ясі, сіл больш не становіцца, а галава пачынае круціцца. Яго асабліва нават не распытвалі, але прыглядаліся. Адразу выпілі псеўдачыфу. Проста моцнага чаю быццам чакалі. А пасля чаю яму прапанавалі расказаць, як тут усё уладкавана. Ад такіх прапаноў, вядома, не адмаўляюцца. І ён пайшоў з 2 старажыламі, сеў у куток, каб ніхто не перашкаджаў. І пачалося. Не адразу, але пасля банальных агульных пытанняў пайшлі асабліва індывідуальныя. Слухай, а чаго ты ад цукеркі адмовіўся, калі чыф пілі? На дыеце, ці што? Абвясціў галадоўку. 8-е суткі. І што, зусім нічога не ясі? А сваё? Зусім нічога. Ну, мы можам прыкрыць. Паясі, можа. Пюрэ. Не, усё добра. Не, я не буду. Размова клубілася, як цыгарэтны дым. Ішла па спіралі ад спагадлівага клопату да рэальнай трывогі. Не за яго, вядома, а за ўсіх. Слухай, ну ты верыш, што цябе выпусцяць? Адказаць так, прызнацца ў разумовай непаўнавартаснасці, адказаць не, тым больш. Не, наўрад, але я не магу па-іншаму. А ты ведаеш, якая праз гэта можа здарыцца бяда? Ты наогул ведаеш, як тут усё уладкавана? Ці ты толькі пра сябе думаеш? Гутарка клубілася, цягнулася пакутлівыя 5 гадзін. Яго муціла, галава не хацела цяміць, мозг ужо не кармілі 8 сутак, а яму даводзілася паўтараць «не» і спрабаваць растлумачыць, што ён не эгоіст і якраз не для сябе, а яму спрабавалі растлумачыць, што свету, у якім ён раней жыў, больш няма, што ёсць іншы свет, у якім адзін за ўсіх, а інакш усе на аднаго. І што тут нельга быць эгоістам, і што праз аднаго пакутуюць усе, і патлумачылі як. І зноў, і зноў. На наступны вечар ён пачаў выхад з галадоўкі. Там дождж. Што адкажа вязень, якому прапануюць пакінуць абрыдлыя сцены камеры? У дрэннае надвор'е часцей за ўсё адказвалі Гулялі! Гэта традыцыя. Быццам шпацыр — гэта абавязак адных, а вадзіць на шпацыр — абавязак іншых. Ды яшчэ і па 2 гадзіны ў дзень. Таму фармальна нельга пытаць, маўляў, ці не хочаце прагуляцца, і нельга адказваць «не». Але калі накліч шпацыр чуваць водгук «гулялі»,
Ніхто не задае дурных пытанняў, як гэта маглі гуляць. Проста гэтая хата гуляць не ідзе. Вырашаючы пытанне гуляць ці не, хата падобная да сойму рэчы паспалітай. Прычым можа быць выкарыстанае права ліберум вета. Бо гуляюць усе ці ніхто. Даводзіцца ісці на кампрамісы. А прычын застацца дома можа быць шмат. Хвароба, хоць даведкі ад лекара няма, адсутнасць адзення, абутку. Або ідзе цікавы фільм, або адвакат можа прыйсці. Зрэшты, часцей за ўсё проста не хочацца мяняць шыла на мыла. Замест маленькай камеры апынуцца ў яшчэ меншым дворыку з закратаваным небам. Але гэтай раніцай перамог варыянт гуляць. Хоць і была нядзеля, дзень, у які гуляць па шчырасці не прынята. Пасля адказу «так» кармушка адкрылася, і адтуль раздражнёна пацікавіліся. «Вы надвор'е бачылі?» Хацелася падказаць і падрабязна расказаць пра тое, як можна ўбачыць надвор'е са склепа, калі адзінае акно пад столлю, але пад зямлёй, а ў дадатак закрытае суцэльнымі сталёвымі вейкамі. Але адказалі проста. Не, «Там ідзе дождж. Пойдзеце гуляць». пойдзем! Ад сваіх слоў вырашылі не адмаўляцца. Пагатоў, гэтае пытанне абмяркоўвалася хвілін 40. Што значыць дождж у параўнанні з магчымым дыпламатычным крызісам? Кармушка закрылася. Яны пачалі апранацца і рассаджвацца вакол ужо ў чаравіках, шапках і куртках. Пасля адкрыцця дзвярэй марудзіць не дазвалялася. Кармушка зноў адкрылася, і голас выразна вымавіў. «Там усю ноч ішоў дождж, а цяпер лівень». Магчыма, яны былі тугадумы, але з другога разу зразумелі. І хоць за вейкамі шуму дажджу чуваць не было, адзін гучна сказаў: Дзякую, начальнік. Мы гулялі. і камера, уздыхаючы і мацюкаючыся, пачала распранацца. Бегануты. Размовамі пра бег ён дапёк усіх за першыя пару дзён, а сядзець разам трэба было, магчыма, яшчэ некалькі месяцаў. Зрэшты, у турме ніколі не ведаеш, дзе і з кім ты апынешся нават гэтым вечарам. Ён казаў пра свае марафоны, былыя і будучыя, расказваў пра трэніроўкі і шукаў месца для подзвігу. На пятаку ён станавіўся ў планку, блакуючы вечны рух. На трамвайку ён залазіў па чарзе правай і левай нагой, распростваючыся на носок, і казаў, што так пампуе сцёгны і лыткі. Пра абшчак яму патлумачылі, перастаў. Затое паспрабаваў зрабіць берпі, ды так гучна, што нават у вока зазірнулі і зноў патлумачылі. У выніку ён перанёс свае заняткі бегам да сябе на нару. У сваёй асабістай прасторы ён спрабаваў шмат пацешных практыкаванняў, але падобна, што ні адно па-сапраўднаму не ішло. Хата хварэла і на двор не хадзіла, а ён усё чакаў, хоць ведаў, што дворыкі невялікія. Калі нарэшце пайшлі, быў натхнёны, аж пакуль не дайшлі да дворыка. Там засумаваў. Месца не хапала нават, каб хадзіць. Праз пару тыдняў дастаўся большы дворык. Было такое ўражанне, што выйграў галоўны прыз у латарэю. Спачатку хадзіў хуткімі крокамі, лічачы метры, амаль 4/7 атрымалася. Потым вельмі папрасіў стаць у цэнтры. Яму паспрыялі, сталі, закурылі. А ён скінуў куртку і пабег па коле. Аджартавалі ўсе жарты, адсмяяліся, палілі 3 разы ўжо, а ён усё бегаў,
толькі часам мяняў кірунак, аказалася раз на паўгадзіны. Стала чуваць, што ўжо выводзяць, толькі тады перастаў і сказаў: «1,5 гадзіны ад усіх бягу, мужыкі. Так і не адарваўся». А вывелі праз паўгадзіны, і па дарозе ён усё чапляўся да канвою. А можна мы заўсёды будзем у вялікі двор? Згодна з графікам. А можна для зборнай СІЗА па марафоне без графіка? Што за зборная? Падрыхтоўка да ўцёкаў? Ён намёк зразумеў і змоўк. Ім, дарэчы, пашанцавала. У вялікі двор трапілі менш, чым праз тыдзень. Але не ён. Ён яшчэ з мінулага разу ляжаў з тэмпературай пасля сваёй самай удалай прабежкі. Заяўка ў магаз. Як выпускнікі часам згадваюць школьныя гады, так і яны часам згадвалі, як самі калісьці толькі з'явіліся ў гэтым свеце, як гэты свет іх сустрэў і навучаў. І расказвалі адзін аднаму: «Мы ў Жодзіна на рынак адпраўлялі». Не на рынак, а ў Еўраопт. Казалі, каб пісаў заяўку, калі трэба што, а грошы, маўляў, потым спішуць. І што? Пісалі? Ну, як хто. Калі добра разагнаць, то пісалі. А далей? Тут гледзячы, якая змена. Некаторыя проста рагаталі, а адзін карпусны сказаў апрануцца і вывеў. Павёў на рынак? Рэальна? Вярнулі праз 40 хвілін, мокрага наскрозь. Ён увайшоў, дзверы трымаў адкрытымі, пакуль гучна не сказаў: «Там дождж на дварэ, а гэтыя рагочуць на прадоле». Нам потым расказаў, што ў душ вадзілі. Прыкол. А ў нас заяву на кота для мышэй пісалі. Як мышы з'яўляліся, пыталіся, у каго дома кот, і тлумачылі, што сабак нельга, а вось кота можна, калі ёсць мышы. Ну, па заяве, вядома. А мы хлебушак у пакеце збіралі. А пачаткоўцам казалі, што на прагулцы можна каня пакарміць. І адзін з іх ішоў з пакетам. Адзін раз двое нават у шашкі змагаліся за права пакарміць каня на прагулцы. А далей што з пакетам было? Ды нічога, на прадоле забралі. А мы потым казалі, што гэта праз недарэкаў, якія хлеб не могуць схаваць, конь галодны. А самага багатага ў Еўраопт адпраўлялі? Адпраўлялі. Пыталіся, у каго грошай на рахунку больш за ўсіх. А потым увесь вечар думалі над агульным спісам і прымушалі на памяць вывучыць, таму што могуць абшманаць. Лічылі грошы, спрачаліся пра цэны. А на ранішняй праверцы трэба было на пытанні адказаць: «Дазвольце, я сёння ў краму па пакупкі ад нашай камеры». І як? Таксама ў душ пад дождж пацягнулі? Не, у гэтых жарты былі стандартныя. Усім выйсці, шмон у хаце. Але яно таго каштавала. Кніжка. Раніца была імглістай. Зрэшты, як заўсёды. З 12 чалавек у хаце 11 палілі і прыступалі да гэтага адразу пасля пад'ёму, парамі. Да таго часу, як заканчвала 6-я пара, першая ўжо зноў была гатовая пускаць дым. І дым клубіўся, завісаючы пад столлю, чакаў, пакуль пабудуюць вентыляцыю. Палілі і вечарамі. Але вечарамі не сурова і моўчкі, а слухаючы і расказваючы гісторыі пра тое, як трапілі і за што, як раней сядзелі і з кім, і ўсё такое. 12 звычайна маўчаў, але аднойчы сказаў: «А ведаеце, ёсць такі пісьменнік Рэй Брэдберы. Ён яшчэ напісаў кніжку 451 па Фарэнгейце». Хтосьці замыкаў: «Ведаем!» Ці нават чыталі. Дык вось,
Там палілі кніжкі, усё палілі. А каб кніжкі захаваліся, людзі вучылі іх на памяць і расказвалі адно аднаму. Давайте і мы так. Ты ведаеш якую-нибудь кніжку на памяць? Не зусім, але я раней у іншай хаце быў, а там адзін кніжку замовіў, і я таксама, а потым усе перасталі паліць. Аленкар. Лёгкі спосаб кінуць паліць? Ды не, быццам нейкае іншае. Я дакладна не памятаю вокладку, я кніжку чытаў, ну і хлопцы кожны дзень расказвалі. Хочаце, я вам раскажу. Ну давай, траві. Улічваючы, што хтосьці чытаў Кара, яму давялося на хаду напісаць новую кнігу, яшчэ лепшую, трохі адаптаваўшы старую. У адрозненне ад Кара, ён мог не саромецца ў выразах і не баяцца расказваць пра прыдуманыя смелыя навуковыя даследаванні і пра лёсы выдуманых людзей. Ён запатрабаваў, каб ніхто не кідаў паліць, пакуль ён не скончыць аповеду, а потым раздзіраў іх і раздзіраў многія дні і гадзіны адной думкай. Курэнне — няшкодная звычка, а наркатычная залежнасць, якая не прыносіць абсалютна ніякіх выгод. Адна думка была ў 1000 абліччаў. Калі хтосьці спрачаўся, ён бязлітасна тлумачыў яшчэ 100 разоў. Калі ён нарэшце абвясціў, што заўтра скончыць аповед і можна кідаць, Усе былі шчаслівыя. Расклад. У раскладзе, што вісеў на сцяне, было шмат усяго цікавага напісана, але на справе выконваліся дакладна толькі 2 пазіцыі. Адбой у 22:00, пад'ём у 6:00. Вось з гэтым было строга нават у Новы год, а з астатнім з раскладу як атрымаецца. Напрыклад, у раскладзе значылася інфармаванне па радыёвузле, а радыёвузла не было. Або вось было уручэнне лістоў, а лістоў не прыходзіла. Тут ужо нічога не папішаш. Па яго асабістым раскладзе кожны раз пасля абеду наступаў такі момант, калі скура на жываце напіналася, сцягваючы ўніз абцяжараныя павекі, і вельмі моцна трэба было адпачыць. У яго ўжо быў пэўны вопыт, таму ён ведаў, што спаць адкрыта — гэта як бы непавага да тых людзей, якія ў гэты час выконваюць сваю працу і перыядычна зазіраюць у вока. Таму ён сядзеў за бранёй на верхняй нары, з вока бачныя былі толькі ногі ў тапках. Хіба мог ён выказаць здагадку, што нават не пачуе, як размарозяцца тармазы, і ў камеру зойдзе дзяжурны, і ніхто не ўстане, не скажа належнага, ніхто. Калі яго выклікалі для дачы тлумачэнняў па складзеным рапарце пра сон, ён напісаў: Парушэнне дысцыпліны не прызнаю, паколькі правіламі распарадку забарона на сон не ўстаноўленая. І стаяў на сваім. Выхавацель глядзеў на яго уважліва, з цікавасцю. А калі знайду? Падвёў да раскладу, сказаў: чытайце. 6:00, 6:30. Пад'ём, запраўка ложкаў, ранішні туалет. Вы бачыце, каб у раскладзе недзе было напісана пра сон, акрамя слова «адбой» у 22:00. Не бачу. Значыць, парушэнне. Прызнаяце цяпер віну. Але прабачце, тут, даруйце, не напісана, калі час сядзення на ўнітазе. Таксама рапарт, калі што. Не лезь у бутэлечку, а то словы «ранішні туалет» да 6:30 і вечаровы туалет з 20:30 будзем разумець літаральна. Ты гэтага дакладна не хочаш, праўда? Ён не хацеў. Гаспадар,
Жыўнасці рознай, вядома, хапала. І абыходзіліся з ёй па-рознаму. Рэдкіх прусакоў бязлітасна душылі, са слімаком сябравалі, на мышэй і на пацукоў пачыналі паляваць толькі тады, калі іх нахабства пераходзіла ўсе магчымыя межы. А гаспадара стараліся не крыўдзіць, калі, вядома, мазгоў хапала. Адзін раз знялі павуцінне, быццам бы старое і недагледжанае, неабслугоўванае, і на табе адразу ж пераехалі ў іншую хату. Хтосьці скажа выпадковасць, але да гэтага павуціна вісела некранутай мінімум 10 тыдняў. А калі бачылі павука, у той жа дзень прыбывала папаўненне. А! Я толькі што бачыў вялікага, чорнага! Пытанне, навошта глядзеў? Чаму нельга было адвярнуцца? Наогул, лепш у некаторыя месцы не глядзець, або прамаўчаць пра ўбачанае. А калі агучаны факт, усё. Так і здаралася, вечарам заводзілі. Здавалася б, куды, калі і так адзін у аднаго на галовах сядзяць. Але афіцыйна месцы былі, і калі паказваўся гаспадар, то прыязджала і папаўненне. Двойчы бачылі, як гаспадар сыходзіў. Адзін раз у кармушку, адзін пад дзверы. З наступных судоў двое дадому пайшлі. Містыка. Вось і не вер пасля гэтага ў прыкметы. Пачаткоўцам тлумачылі экалагічную палітыку. Вы зразумееце, мы тут госці. Мы тут часова, а яны тут жывуць. Гасцям гаспадароў крыўдзіць нельга, і ежай трэба дзяліцца, мышкам пакінуць. А павука трэба берагчы. Ён усякую гадасць павуціннем ловіць. Павуцінні збівалі толькі ў карцары. Збівалі велізарнай трохметровай швабрай, таму што нічым іншым да лямпаў на столі было не дабрацца. І тое збівалі толькі таму, што хацелася адтуль з'ехаць хутчэй. А яшчэ таму, што нязнятая павуціна лёгка ператваралася ў новыя і новыя 10 сутак знаходжання ў гасцях у гаспадара. Прыкол. Новенькіх даўно не было, а прыкалоцца хацелася. Не так ужо шмат тут забаў. Праўда, трэба было асцярожна падводзіць да прыкола. Часта зрывалася, таму што народзец быў падазроны і ні ў што не верыў. Але вось, нарэшце, ўсё сышлося. Ён быў тут параўнальна нядаўна і працягваў убіраць веды, сакрэты і звычаі, якімі з ім шчодра дзяліліся сукамернікі. Бо вельмі шмат дробных працэдур, пра якія і не ведаеш, як гэта працуе, а потым здзіўляешся. Для любой дробязі ёсць свая служба, свая заява і свой парадак, які трэба ведаць. Мужыкі, а ў мяне заўтра дзень нараджэння. Нічога сабе! Няўжо праўда? І колькі? 40. Ды яшчэ і юбілей. А чаго ты маўчаў? А што? І тут кавалачак мазаікі склаўся, і стала зразумела — спрыяльны момант для прыкола. Толькі б не спудзіць. Мужык быў не дурны, дарма што першаход. Што значыць, што? А торт ты будзеш прастаўляць? Пра затаварку? Гэтае слова ён ужо вывучыў. Не, пра затаварку гэта каржы, а на днюху можна па спецзамове крэмавы. Грошы ёсць? Грошы ў яго былі, і крэмавага торта захацелася вельмі. Яго навучылі, як пісаць заяву, як прыкласці да яе квітанцыю, як аддаць карпусному асабіста падчас праверкі. Яго пераканалі, што словы «пераканаўча прашу прадставіць» у кантэксце заўтрашняга дня нараджэння — гэта правільная форма, як мае быць. У тэксце заявы наогул было шмат знаходак. Калі ён усё сказаў і падаў заяву на праверцы, карпусны і вусам не павёў. І толькі калі тармазы зачыніліся, самыя чулыя вушы маглі пачуць аддаленыя грымоты рогату з капцёркі. Але ён не чуў. Ён чакаў торт.
а хата чакала асіметрычнага адказу. Кажуць, на аналагічную заяву адзін раз прыцягнулі талерку рыбы магілы замест піцы. Адзін раз апранулі ў куртку і павялі ў душ, але часцей за ўсё проста шманалі хату. Кармушка адкрылася, двайны стук, назвалі ягонае прозвішча. У турэмным місцы ляжаў кавалак крэмавага торта. Усе ачмурэлі, але больш за ўсё здзівіўся ён і спытаў разгублена: А хлопцам? Нажніцы. Ён ужо ўсіх дастаў з гэтымі нажніцамі. Проста рапунцэль нейкі, у якога замест валасоў раслі і загіналіся кіпцюры. Кожны тыдзень прасіў. А ў апошні раз зладзіў скандал, што раней нажніцы былі вострыя і злёгку манікюрныя, а цяпер вялікія канцылярскія, ды і тупыя ў дадатак. Яму сказалі браць тое, што ёсць, а ён горда адмовіўся і працягнуў пісаць заявы. Праз тыдзень зразумеў, што затупіў, пачаў зноў прасіць у прадольнага, але яму адказвалі: «Чакайце, у пятніцу і на выходных не прадастаўляем». А потым пачыналася з самага пачатку. Ён бы мог падгаварыць кагосьці, каб папрасілі для сябе, а потым далі яму. Але яму гэта здавалася неспартовым, і ён працягнуў назаляць прадольным са сваімі нажніцамі. Але ў тых, падобна, таксама быў нейкі прынцып. Нічога колюча-рэжучага ў хаце мець было нельга. Нават параўнальна бяскрыўдныя рэчы выкідвалі падчас шмону. Па правілах у адміністрацыі можна было браць іголку, часта са зламаным вушкам і заўсёды з абламаным кончыкам. Ніткі часта не было, таму што маталі ад душы на каня. Нож ніколі ніхто не прасіў, спраўляліся. Але гэта давалі без праблем пры наяўнасці заявы. Нажніцы бяры, тупыя дык тупыя, канцылярскія. Скажы дзякуй, што не садовыя. А не бярэш, значыць, тупы ты, а не нажніцы. У гэты дзень ён спытаў пра нажніцы, калі давалі сняданак. Чакайце дзённую змену. Падчас праверкі раніцай. Спытайце праз гадзіну ў кантралёра. Праз гадзіну. Чакайце. Калі выводзілі на шпацыр. Я ж сказаў, чакайце. На вечаровай праверцы з гэтым пытаннем да дзённай змены. Кола замкнулася, але надзея не згасла. І калі на прадоле пачалі адкрывацца вонкавыя дзверы, а потым кармушка, ён зразумеў, нарэшце яму нясуць ягоныя нажніцы. Але гэта быў пазачарговы шмон. Ён застаўся, астатніх вывелі. Ён яшчэ і дзяжурным быў у той дзень. «Забаронкі ёсць?» — запытаўся дзяжурны пасізаў дзяжурнага па хаце. Ён выкінуў мыйку, прычал і каня на прадолу ахвяру. «Яшчэ!» Дзяжурны па хаце неяк сутаргава кіўнуў і адчайным жэстам выцягнуў наперад рукі, паказваючы кіпцюры. Маша. Яе клікалі Маша. У яе была шырокая радасная усмешка і велізарнае чырвонае сэрца ва ўсё тулава. А выйшла гэта так. Іх вялі па падвалах у дворыкі, звыкла ляскаючы дзвярыма. Яны і так ведалі, што сёння на дварэ снег або дождж, а на дварэ аказалася казка. За ноч вялікі дворык, што ім дастаўся, пакрыўся снегам. З левага боку ляжалі маленькія гурбачкі, правы жмурыўся яркай аблупленай цэглай. У дворыку не было ветру, стаяў маленькі плюс. І з такімі развешанымі на сцэне стрэльбамі стрэлу было не пазбегнуць. Амаль не змаўляючыся, яны беражліва, каб не таптаць яшчэ не скручаны ў шары снег,
каталі галаву, тулава і ногі, а затым горда ўзнялі на лаўку ў цэнтры. Але гэта быў толькі пачатак. Пад снегам хаваліся аскепкі чырвонай цэглы і цэменту, а ў сценах можна было знайсці гарэлыя запалкі, і яны працавалі, не пакладаючы рук, спрачаліся наконт неадназначных мастацкіх рашэнняў. Пігмаліён. Яе клікалі Маша. У яе былі вочкі і носік, і нават акуратныя круглыя цэментавыя вушы. Яшчэ ў яе былі ручкі і невялікія рожкі, таксама вельмі акуратныя, а яшчэ ў яе чамусьці быў цмачыны касцяны грэбень ад пераносся да хваста. Але галоўнае, што ў яе была радасная пунсовая усмешка цаглянай мазаікай. І такое ж толькі велізарнае і выпуклае сэрца ва ўсё тулава. «Снегавіка, разбурыце перад выхадам!» сказаў той, хто глядзіць зверху. Яны кіўнулі, а потым абнялі Машу, і Маша схавалася ў куце за дзвярыма. Ім яшчэ сказалі сцерці снежныя надпісы на сценах, а іх можна было толькі заляпіць. Зверху сачылі за тым, як яны гэта робяць, а Маша таемна стаяла за дзвярыма і маўчала. І калі іх павялі назад, яны ішлі радасна і горда, таму што там, за дзвярыма ў кутку, стаяла вельмі прыгожая Маша з велізарным пунсовым сэрцам мазаікай. Яна павінна была сустракаць усмешкай тых, хто наступны прыйдзе ў дворык. Той, які ішоў апошнім, ніколі не сказаў ім, што канвойны заходзіў у дворык. І быў чутны гук, як ад удару нагой у жывот. У мяккі снежны жывот, прыкрыты вялікім пунсовым сэрцам. Ён вырашыў думаць, што яму проста здалося. Лазня. З тых часоў, як людзі выйшлі з мора, нам невыносна хочацца вярнуцца. А ім асабліва хацелася ў ваду ў нядзелю, таму што ў лазню іх вадзілі ў панядзелкі, і да выхадных яны былі максімальна нямытымі. У камеры толькі і размоў было, што пра лазню. Лазня! Лазня! Новенькі, які толькі паступіў, яшчэ нават не стрыжаны, усё спрабаваў уявіць, якая ж тут лазня. Напэўна, як грамадская. Лазні ён любіў і там. Тут тым больш. А венікі дадуць? Пытаўся ён. Якое дадуць? Гэта турма, абсякалі яго. Тут усё самому здабываць трэба. Ты не дома. І, вядома, яго навучылі. Яны патлумачылі, што венікі як бы нельга, але можна самому сплесці цэлафанавы. Для гэтага патрэбныя былі пакеты з-пад хлеба і шмат часу. Сплаўленыя ніткі пакетаў трэба было пераплесці ў коску, атрымліваўся конь, затым сабраць паміж сабой, завязаўшы некалькі вузельчыкаў на кожным. Старажылы казалі, што атрымліваецца не зусім як дубовы венік, але лепш, чым нічога. Свае б паказалі, але яны ў лазні захоўваліся, на жаль, у шафе разам з іх шайкамі. А яму паказалі на тазік у санвузле. Гэта быў яго, і трэба было тазік вымыць з содай і ўзяць з сабой. А венік схаваць глыбей у пакет са зменным. За 3 дні ён сплёў венік. Раніцай панядзелка аддраіў тазік, у якім пралі. Ён быў гатовы. У дзверы пагрукалі двойчы. «У лазню ідём?» Ідём! Ідём! Хорам закрычала хата. «Вады гарачай няма. Ідём?» Так. Ціха мацюкаючыся адказалі. Ён яшчэ падумаў. Ну і што няма гарачай вады? Пасля парыльні ў халодную нават лепш.
Але яго сукамернікаў як падмянілі, хадзілі пахмурныя. Ён прыстаў да аднаго. Спытаў, што ён так з нагоды вады знерваваўся. Той адмахнуўся і сказаў, што хацеў папраць. Дзівак. Ён выбег з камеры апошнім, ледзь не забыў тазік. Гэта што такое? Пакінуць, Мне папраць. сказаў ён, як вучылі. Пакінуць, я сказаў. І ён пакінуў тазік. А што было рабіць? Добра, хоць цэлафанавы венік быў надзейна схаваны. Іх правялі па калідорах, запіхнулі ў кафляную душавую. Там былі гаплікі для адзення, і ўсё, ні шаф, ні тазікаў, ні парыльні. Мужыкі, а дзе парыльня? Разгублена спытаў ён, ужо пачынаючы разумець, што яго развялі. Няма? Парыльні захацеў. Ты яшчэ гарачай вады папрасі. Лазня ў гэты дзень была такая ж, як заўсёды, толькі халодная. Уруру. Сінтэзаваны робаголас часам гучаў у яго ў галаве. Ён спачатку думаў, што мроіцца, потым думаў, што вар'яцее, а потым здагадаўся спытаць. А што гэта за гук? І яму адказалі проста. А гэта уруру. І патлумачылі, што гэта значыць. Аказваецца, пнеўмапошту, гэта калі па трубах ажыццяўляецца камунікацыя, прыдумалі непісьменнікі-фантасты. Яна заўсёды тут, аказваецца, была. І амаль гэтак жа, як па тэлефоне, можна было размаўляць праз каналізацыю, выклікаючы абанентаў у любой хаце з аднаго стаяка. Нават трубкі для размовы былі, праўда, не тэлефонныя, а гафраваныя. Голасам пагаварыць можна было і праз сценку, слухаць праз кругаля, і праз батарэю, зноў у кругаль гаварыць і слухаць, ці нават па гучнай, калі ўдавалася перакрычаць радыё. Але уруру, вядома, быў самым цікавым варыянтам. Уруру! Уруру! Гавары, гавары! Гавару, гавару! Ё курыць! Не куру! Пакуль двое кажуць пра сваё, пра важнае, па трубах разносіцца сінтэзаваны робаголас. Адзін са старажылаў, падобна у мінулым жыцці айцішнік, бадзёра расказваў, што уруру дазваляе праводзіць нават шматканальныя канферэнцыі. Вось толькі з шыфраваннем не вельмі. Гэта як? Навічок не ўехаў ці то чаму не вельмі, ці то ў слова шыфраванне. А во, глядзі. Лёгкім рухам рукі экс-айцішнік зняў з ракавіны сіфон і элегантна паднёс яго да вуха. Потым захінуў яго рукою і растлумачыў. Бачыш, я ўсё чую. Ніякай абароны. А яшчэ я таксама магу пагаварыць. Потым ён прыняў руку, трохі падумаў і закрычаў у сіфон, перабіваючы павольную гутарку. Гэй! Ты хто? Хто гавора? Як ты туды трапіў? Рапарт. Пра такіх кажуць, што ў адным месцы ў іх шыла. Гэта, вядома, няпраўда. Пры поўным шмоне на засяленні шыла абавязкова б выявілі і канфіскавалі. Але ён жыў, прыпяваючы, нават без шыла, і, падобна, быў несмяротны. Ён ляжаў на пярэдняй лініі, як на лініі фронту, проста насупраць вока, але гэта яго не бянтэжыла. Начамі ён чытаў кнігі, а днём спаў, а яны на яго глядзелі і клікалі да кармушкі. Вы! Так, вы! Узніміцеся! Чаму спіце? Прозвішча? Маё? Ён назваў і дадаў зацікаўлена. А ваша? Рапарт. Кармушка бразнула, закрываючыся, а ён вярнуўся і расказваў усім пра манікюр і прычоску дзяўчыны, якая дзяжурыць на прадоле.
На наступны дзень была дакладна такая ж гісторыя з новай прадольнай. У яго спыталі прозвішча. Ён спытаў у адказ і пачуў Рапорт. і не стрымаўся. А вы сёстры? Што? Сёстры Рапорт? А я учора з вашай сястрой пазнаёміўся і цяпер чую, што і ў вас такое ж прозвішча. Другога рапорта за гэта ён не атрымаў, але і імені не даведаўся. А трэці рапорт, прызавы, за які належала паездка ў карцар, ён выйграў зусім цудоўным чынам. І нібы не спаў, але ў дзверы пастукалі ключом па адкрытай кармушцы. Гэта значыла, што трэба падбегчы і спытаць, гледзячы знізу ўверх. Так, грамадзянін начальнік? А ў адказ на тук-тук ён вазьмі ды і крыкне на ўсю хату. Хто там? Потым усё ж давялося падысці. І не дзіўна, што пра сябе пачуў дакорлівае. Такі няголены. Ад'язджаў на кічу ён у дзень, калі на прадоле дзяжурыла адна з сясцёр Рапорт. І гучна расказвала гісторыю, Як у іншай турме адзін зэк выйшаў, закахаў у сябе прадольную, і тую з турмы звольнілі, і яны жылі потым разам доўга і шчасліва. Шматаблічны. Сіза. Гэта як галактыка са сваімі зорнымі сістэмамі карпусоў і іх адгалінаванняў. Кожная хата — планета, свой свет са сваёй біасферай, сваімі законамі, звычаямі і мемасікамі. І са сваімі імёнамі для тых, хто падарожнічае паміж сусветамі і прыходзіць іх правяраць. Дзесьці гэтага праверуна маглі б назваць адыёзная асоба, але тут за яго паставу і ўсякае дакалёбванне называлі па-рознаму ў розных хатах. Часам людзей з хаты перамешвалі, і яны абменьваліся мемасікамі і мянушкамі. Вось толькі тыя з імёнаў шматаблічнага, якія сабраліся за 2 месяцы ў адной невялікай хаце. Пухір, кабан, тоўсты, слонік, хамяк, морда. У вочы яго клікалі, вядома, па-іншаму — грамадзянін-начальнік. У адрозненне ад іншых грамадзянінаў-начальнікаў, ён быў асаблівы. Да яго дзяжурстваў падрыхтоўка была сур'ёзнейшай, чым генеральная ўборка на суботнік. У дадатак да звычайных рытуалаў — падмесці, памыць — да яго прыходу хавалі ўсё з пустых нараў, хоць бы на час праверкі піхалі куды зручна, рабілі прыгожа. Ля бара галілі твар бязлітасна, да глыбіні, і іншае, і іншае. Калі вайсковы статут пісалі крывёю, то правілы падрыхтоўкі да прыходу шматаблічнага былі пісаныя парухамі. Яму заўсёды было што сказаць, акрамя банальнага «А ты чаго такі няголены?». Пазамінулым разам адна падушка ляжала не з таго боку ложка, не па ўзоры. Мінулым разам у адным з кругалёў, якія сталі ў шэраг у чаканні праверкі, было 2 чаінкі. Што гэтым разам? Пасля дакладу погляд шматаблічнага слізгануў па падбародках. Ідэальна. Па шконках. Чыста, прасцін не відаць нідзе. Па бары. Стаяць акуратныя пакеты, арганайзеры. Па кафлі брані. Няма нічога зверху. Па кругалях. Стаяць у прыхватках ад кіпню. Вочы бліснулі. Эўрыка! Што значыць, я знайшоў! Апгрэйд кругалёў быў ліквідаваны. Вінаватыя знойдзеныя. Кругалі сказалі ставіць пад лінейку на стол. Але галоўнае — на ноч пераварочваць на сон. Інакш рапорт. Праверка прайшла недарма. З'явілася новае правіла.
Мутка гарбаты. Калі б легендарны багацей Крэс апынуўся ў сеза, але без сваякоў на волі, які толк быў бы ад незлічоных яго багаццяў? Сядзеў бы роўна і еў сечку раніцамі. І нават калі б Крэс быў чалавекам са складаным лёсам і без пэўнага месца жыхарства, у яго і за дзень упершыню не ўзнікла б праблем. Усё б знайшлося тут. Людзі, у якіх нічога не было, акрамя добрага настрою, называлі сябе босыя вясёлыя і ўступалі ў актыўную камунікацыю са светам. Выйшаў на ўкол і вярнуўся з настралянымі 8 цыгарэтамі, калі ласка. Дамовіцца пра двайныя або патройныя порцыі наогул без праблем. Але галоўнае, вядома, для асабістых патрэб цыгі, а для агульных патрэб чай. Праз батарэі, праз уруру, па сценах і па аголеных сплеценых з коні нервах турмы адбіваўся сос. Мужики, сядзім голыя, босыя вясёлыя. Дайце хоць мутку гарбаты. Звяртаючыся па гуманітарную дапамогу, не часцілі, апрацоўвалі хаты па адной. І мужики не падводзілі, збіралі з сабойку. Мутка гарбаты — гэта як люлька міру. 2 караблі чаю, залітаваныя ў цэлафан. Мутка павінна была прыйсці абавязкова па паветры або па мокрай. А з ёй у спайку маглі быць любыя іншыя дары. 3 цыгарэты, пара кавалачкаў сала ці каўбасы, або нават карабель кавы. Калі прыходзіла гуманітарная дапамога, племя садзілася піць чай. Мутка з усімі рытуаламі запарвалася ў кубку, а кругаль пускаўся па коле. А потым зноў адпраўлялася малява. Пачыналася паляванне на наступную мутку. Мужики сядзелі голыя, босыя, вясёлыя. Хаты перадавалі муткі, хоць і чартыхаліся. Ну што за галадранцы? Некаторыя на другі, трэці раз нават адмаўлялі. Маўляў, хопіць, колькі можна. І наўрад ці хто здагадваўся, што ў кэшерах у некаторых голых босых ляжалі упакоўкі валюты, падрыхтаванай на лагер. Блокі цыгарэт, чай, цукар — гэта быў НЗ, стратэгічны запас на будучыню. Мацаніце. Чалавецтва ўжо 2000 гадоў чакае другога прышэсця, а яны ў кожнае дзяжурства малога чакалі праверкі. Раніца добрай не бывала. А што добрага ў чосцы ў нядзелю, а 6 раніцы, калі спраў у цябе даўно ніякіх няма, але ўсё роўна хочацца, каб выходныя адрозніваліся ад будняў. Народ хмурна ўставаў, апранаўся, засцілаў ложак і распаўзаўся па нарах пачытаць яшчэ трошкі. І тут адкрывалася кармушка і раздавалася патрабавальнае тук-тук. Дзяжурны дзелавым тонам паведамляў: Так, мальцы, трэба 1,5 гадзіны памацаваць. Магчыма, прыйдзе праверка. Мацаніце, мальцы, крыху. Дзяжурны даносіў лагічную ў цэлым просьбу, а мальцы з уздыхам злазілі з пальмаў, садзіліся на трамвайку і мацавалі. Наогул, мацаваць — гэта калі ноччу не спіш, а мацуеш, таму што нар на ўсіх не хапае ў хаце. Але з лёгкай падачы малога прадольнага мацаваць трэба было ў ягонае дзяжурства, прычым днём, прычым усім. Адмацаваўшы абумоўленыя 1,5 гадзіны, мужыкі хмурна распаўзаліся па пальмах, але неўзабаве з кармушкі зноў даносілася назойлівае тук-тук. Мужыкі, такая сітуацыя. Праверка павінна вось-вось быць. Мацаваць яшчэ трошкі. Гадзіну-другую, не больш. Мужыкі бурчалі, але ў выніку згаджаліся яшчэ трошкі пасядзець у турме. Просьба нібыта была ветлівая,
Але ў выпадку невыканання пісаліся рапарты, папярэджвалі ж па-добраму, таму праверкі зноў чакалі да абумоўленага часу, але дарма. Час прыходзіў, а праверка не. Хлопцы, не прыйшлі пакуль, але мацаніце яшчэ трохі. Зразумейце, гэта ж не мой капрыз. Мы ж не хочам праблем ні для мяне, ні для вас. Для яго праблем хацелі ўжо ўсе, але для сябе не. І таму маўчалі, трохі сядзелі ў турме і чакалі, пакуль прыйдзе праверка. У яго змену праверка так ні разу і не прыходзіла. Затое прыходзіла іншая змена, у якой былі свае правілы. Каранавірус. Калі ёсць клаўстрафобы, то павінны быць і клаўстрафілы. Многія не хацелі гуляць ні ў якім разе. Прычыны называлі розныя. Няма адзення, гуляць толькі раздражняць уяўнай свабодай. Холадна, мокра, горача, сумна, перадача па тэліку, хвароба. Працавала толькі хвароба. І толькі пры наяўнасці медыцынскага вызвалення. Пры гэтым з хворымі хтосьці адзін заставаўся. Шклянку вады падаць або прасачыць, каб па кэшарах не лазіў. Самы перакананы дамасед у іх хаце прыляпляўся да хворых, як рыбка лоцман да акулы. Але вось прыйшла бяда, адкуль не чакалі. Усе паправіліся. Хворых з вызваленнямі ў хаце не засталося. Спачатку ён хацеў выйграць на рэферэндуме. Калі б большасць вырашыла не гуляць, то камера сядзела б дома. Але не пракаціла. Нягледзячы на яго маляўнічае апісанне небяспекі, што чакала на шпацыры, і хатніх ніштякоў, хата была гатовая рызыкнуць. Такім чынам, на наступны дзень, усведамляючы невыноснасць другога шпацыру, ён пайшоў ва-банк. Мужыкі, я страціў нюх. У мяне гэта каранавірус. Заяўка была сур'ёзная. Тэстаў бы ніхто не рабіў. Проста кінулі б хату на каранцін на 2 тыдні. І ніякіх шпацараў і адвакатаў. Трэба было нешта рабіць. А смакі адчуваеш? Спыталі ў яго. Ён глядзеў тэлек і, не задумаўшыся, хутка адказаў, што не. Нічога сабе, ласкава сказалі мужыкі. А вось, паспрабуй. Не адчуваеш? Яму далі цыбуліну. Нічога не адчуваю, Сказаў ён, угрызаючыся, а з вачэй ужо цяклі слёзы. Гульня спадабалася. Неадчувальны да смаку і паху хворы у эксперыментальных мэтах ужыў 2 цытрыны, часнок, заправу з вострым перцам, зноў цыбулю. Трымаўся малайцом. А на двор усё роўна пайшлі. Адзін з паважаных чальцоў калектыву ветліва папрасіў яго і настойліва яму параіў нічога не казаць лекару, калі форма лёгкая або калі ён валяе дурня. было крыўдна. Фантазія. З аповедаў пра мінулае можна было б сабраць прыгодніцкія раманы. З аповедаў пра будучыню фантастычныя аповесці. Але больш за ўсё ім падабалася разважаць пра тое, што магло б адбыцца тут і цяпер, калі б яны былі крыху больш удачлівыя. Разважалі, да прыкладу, а чаго варта карпусному замовіць для іх піцу. Потым перайшлі да больш рэальнага. Ды ладна піца. Хай бы часам па 2 разы на тыдзень у лазню вадзілі. Чаго каштуе? Вось наогул незразумела, як такія брудныя мы тут можам выпраўляцца. Зэк павінен пакутаваць. Мы пакуль не зэкі. Пагатоў. Вось бы на Новы год у лазню. Лішні разочак. Ды з дзяўчатамі, з жаночага корпуса. Ты гэтых дзяўчат бачыў? Бойся сваіх жаданняў. Будзеш з душа рвацца вонкі, не выпусцяць. Ды там і красуні ёсць. Ёсць. Усё роўна будзеш рвацца вонкі, павер ты мне. Ой, не хочаш ты трапіць з 10 дзеўкамі ў лазню. Ой, не хочаш. Ну тады
Маглі б дзяўчаты прадольныя паводзіць сябе больш па-чалавечы тады ці што? Гэта як? Ну вось раніцой. 6 раніцы, нядзеля. На прадоле прыгожая бландзінка. І што яна робіць, каб нас абудзіць? Бззз гэтай дурной сірэнай. Не каб сказаць: «Добрай раніцы, хлопчыкі, як спалася». Не, не так. Трэба было б ціхенька адкрыць тармазы, падысці і ласкава на вушка. Яго перапынілі. Чаму спіш пасля пад'ёму? Прозвішча як тваё? Да што вы ўсё псуяце? Дайце памарыць. Вось пайшла б, правяла далонькай па шчацэ, каб не абудзіць, і шапнула б. Перапынілі зноў. «А ты чаго такі няголены? Прозвішча як тваё?» Кніганошы. Мяняем кнігі, мяняем кнігі. Неслася з прадолаў. Гэта значыла, што прыйшлі кніганошы. Звычайна кнігі ўдзельнічалі ў броўнаўскім руху. Іх забіралі ў адной хаце і аддавалі ў наступнай без асаблівага разбору. Атрымліваўся гэткі буккросінг. Замоўленая кімсьці калісьці кніга магла доўга вандраваць па сеза проста таму, што стандартны запыт у бібліятэку гучаў так: А дайце якую-небудзь кнігу. але ў іх было ўсё па-іншаму. Ім прыносілі добрыя кнігі, якія яны сумленна выйгралі ў цікавай гульні. У інтэлектуальны марскі бой гулялі так. Па памяці запісвалі прозвішчы аўтараў і назвы кніг. Затым кніганошы іх правяралі ў бібліятэцы і, магчыма, назвы траплялі міма. Часам адгадвалі не зусім дакладна, і тады маглі прынесці іншую кнігу параненага аўтара. Сёння ім таксама мусілі прынесці добрыя кнігі, але якія, гэта павінна было стаць прыемным сюрпрызам. Здаём кнігі. Здалі. Так, гэта ёсць, гэта ёсць, гэта ёсць. А дзе паэзія 19 стагоддзя? А з'ехаў чалавек, які замаўляў. Кніга на камеры. Ды ён з ёй выходзіў? Дзе? У якой цяпер? Адкуль мы ведаем? Можа, на этапе. Мне без розніцы. Давайце кнігу. Ды ён на сябе, на сваё прозвішча замаўляў. Усе кнігі на камеры. У вас што, яе няма ці што? Ну не, А я прыносіў вам добрыя кнігі. мы не... А вы ўяўляеце, як цяжка, калі людзі паляць і рвуць, круцяць самакруткі, паўкнігі знікае. Так, але мы Я ад вас такога не чакаў. абяцаем гэтага не паўторыцца. Вядома, не паўторыцца. І на гэтай фразе кармушка зачынілася. А новыя кнігі? А што нам чытаць? Крыкнулі яны ўслед кніганошам, што аддаляліся. Чытайце тое, што ў вас ёсць. Паэзію 19 стагоддзя. Праз 20 дзён буду. Алфавіт. У яго заставалася апошняе жыццё. За 2 парушэнні ўжо былі папярэджанне і вымова. Наступнае парушэнне — гэта пуцёўка ў карцар. І вось учора ён аддзяжурыў, і нічога не здарылася. А значыць, хутчэй за ўсё, ён дацягне да канца гэтага тыдня, і тады будзе 40-дзённы юбілей з дня вымовы, і ўсе парушэнні згараць сінім полымем. Дзяжурства было небяспечным бізнесам. Прызначаны дзяжурны адграбаў за ўсіх, таму добра, што ўчора ўсё скончылася добра. Сёння з раніцы можна было расслабіцца. Звычайна дзяжурнага не абвяшчалі. Камера сама вяла падлік.
Правілы ў карпусных былі няхітрымі. Дзяжурылі па алфавіце, як ляжалі ў скрыні іх карткі. Але часам нешта адбывалася, і дзяжурнага аб'яўлялі ў кармушку. Вось і сёння чамусьці раптам абвясцілі прозвішча дзяжурнага. І што найгоршае, гэта зноў аказаўся ён. Ён ламануўся да кармушкі, заціснуў клапа і спытаў: Грамадзянін начальнік, гэта як? Я учора дзяжурыў, а сёння зноў? Гэта памылка. Вас учора аб'яўлялі? Не, але мы ж па алфавіце. Хто учора? Па алфавіце, як заўсёды. Дык што нам рабіць? Я учора дзяжурыў. Гэта вашы праблемы. У нас журнал. І Прадольны, зверыўшыся, назваў прозвішча учорашняга дзяжурнага. Гэта было прозвішча на наступную літару алфавіта. Прозвішча, якое па алфавіце ідзе за ягоным. Гэта быў сённяшні дзяжурны. Але што можна было абмяркоўваць з карпусным? Што ён не ведае алфавіта? Не вельмі разумная задума. Пагатоў у журнале ўжо запісана. Вядома, за яго аддзяжурылі, той, што учора не дзяжурыў. Але па законе подласці рапарт за павуцінку, што спакон веку вісела пад столлю, атрымаў як дзяжурны ён. Як усе разам не ўгаворвалі замяніць. Калі ў яго на наступны дзень бралі тлумачэнне, у капцёрцы ён звярнуў увагу, што на стале пад шклом ляжыць раздрукаваны алфавіт. Мяркуючы па ўсім, даўно. Паляванне. У Кегельбане яна, напэўна, выбівала страйкі, а на Прадоле яна пісала рапарты адразу на ўсю хату. Праз паўгадзіны пасля абеду яна нячутнай хадой падыходзіла да адной з іх, пяшчотна адкрывала вока, доўга глядзела, а затым адкрывала кармушку і цвёрда аб'яўляла ў яшчэ зусім заспаныя твары, якія толькі-толькі прачыналіся. Усім рапарт. Гэта было зручна. Не трэба было пытаць прозвішча, рапарты пісаліся па парадку на ўсе карткі. Але гэтым разам ёй давялося сказаць іншую фразу. Так, усім, хто спіць, рапарт. А той, які не спіць, так, вы за сталом. Як ваше прозвішча? Так яна даведалася яго прозвішча, а ён ператварыўся ў жаданы паляўнічы трафей. У гэтае дзяжурства вока адкрывалася рэгулярна, але нічога не адбывалася. Народ, які ўжо атрымаў рапарт, мог спаць ці нават паліць не там, дзе належыць. У іх быццам быў абярэг. А ён працягваў сядзець за сталом і жудасна дзейнічаць ёй на нервы. Да наступнага ейнага дзяжурства яму сказалі суседзі: Глядзі, яна на цябе будзе паляваць. Рыхтуйся. І ён рыхтаваўся. Пагатоў і ў яго дзяжурства. Уся змена прайшла як на іголках. Вока адкрывалася, кармушка ляпала, народ адкрыта весяліўся, рабіў усё, што заўгодна, паляванне ішло персанальна на яго. Але ўсё было ў парадку. Своечасова паголены твар, чыста сабраная хата, акуратна выкінутае смецце. Нават нечаканы тэхнічны агляд надзіва прайшоў без парух. Ён загадзя сам усё абшманаў і выкінуў забаронкі, пазбавіўшыся доказаў. Увечары цяжкага дня ён стаяў каля дзвярэй і горда азіраў справу рук сваіх. Усе спяць. І нічога. У хаце вымыта, забаронак няма. Ён без парухі. Выдатнае дзяжурства. Чарговы раз адкрылася ўжо амаль зусім не страшнае вока. Ён не спяшаўся паварочвацца. Так, а хто гэта спінай да вочка закрывае агляднасць? Рапарт. Прозвішча? Першай справай. Звычайна адсюль сыходзілі на этап, але ў рэдкіх выпадках сыходзілі на суд, каб не вярнуцца, ці нават на волю,
таму што тэрмін заканчваўся. Тыя, хто сыходзіў, збіралі кантакты і ціснулі рукі. І незалежна ад свайго артыкула, узросту, сямейнага статусу і іншых умоўнасцяў, нязменна казалі адно: Мужыкі, я, як вызвалюся, першай справай заганю вам вялікага кабана. ці выказваліся больш сціпла, Перш за ўсё пагрэю вас трохі. або проста, Перадам вам цыгарэты. ці хоць бы, Напішу. але абавязкова першай справай, вось проста адразу. Ён, вядома, таксама кляўся і бажыўся. Ну яшчэ б. У яго быў і ўвогуле асаблівы выпадак. Казаў, што ўзялі яго ў гаражы ў самай падранай рабочай шмотцы, не далі ўзяць рэчаў, не далі грошай узяць. І вось у зіму, у бруднай адзежцы беза нічога і беза нікога. Ён з апетытам расказваў сваю гісторыю, як ён, звычайны сірата, змог пабудаваць бізнес на перапродажы мукі. Як у яго асабняку ў гардэробнай вісіць 6 італьянскіх касцюмаў, а ён тут у нейкай робе. Як цяга да жанчын перашкодзіла яму ажаніцца, і ён жыў плейбоем, без клопатаў ды турбот, але цяпер без тых, хто змог бы дапамагчы ў турме грашыма або перадачай. Ён быў тут, як многія іншыя. Голы, босы, вясёлы. Толькі ў адрозненне ад іншых ён быў Гарун аль-Рашид, казачны прынц пад прыкрыццём. Таму, пакуль яго ўсёй хатай апраналі, нават куртку і чаравікі знайшлі, пакуль яго кармілі і частавалі цыгарэтамі, ён усміхаўся і прыгаворваў: Шчаслівы білецік вы выцягнулі, мальцы. Мне тут месяц застаўся, выйду і першай справай вазьму вас на поўнае харчаванне і забеспячэнне. Як сыр у масле будзеце качацца. Мальцы стрымана радаваліся, частавалі цыгарэтамі, казалі, што яны гэта не з карысці. У турме нічога не пазычаюць і не прадаюць з адтэрміноўкай, а проста дораць. І ўсё ж мальцы давалі прозвішчы і адрасы, каб лягчэй перадаваць перадачы і дапамагчы родным, калі што. Калі ён, адзеты хатай, выйшаў, спачатку адразу чакалі кабана, потым яшчэ месяц спадзяваліся. І ўжо сапраўды не чакалі тыя, хто яшчэ тут застаўся, што тармазы адкрыюцца і ўпусцяць знаёмыя, але ўжо стомленыя куртку і чаравікі. І ён, ужо не такі вясёлы, убачыўшы сукамернікаў, трохі збянтэжана скажа: Прабачце, мужыкі, гэта нейкая недарэчная выпадковасць, але я зноў. Тэатральны гурток. Звычайна акцёраў менш, чым гледачоў, але тут усё наадварот. Усе стараліся гуляць як мага ярчэй для аднаго гледача. Або для адной глядачкі, у залежнасці ад таго, хто дзяжурыў на прадоле. Што рабіць, калі заняцца няма чым? І так будзе яшчэ не адзін месяц, а ты з гэтым нічога зрабіць не можаш. Арганізм можа адаптавацца да любой жыццёвай сітуацыі. Таму самае рацыянальнае, што можна было рабіць — спаць. Пажадана, як ляніўцы, 17 гадзін у суткі. Тады тэрмін праляціць на адной назе. Але была і праблема — спаць як бы было нельга. Кожны заўважаны за гэтым нявінным у цэлым заняткам мог атрымаць пуцёўку ў карцар, а там бы спаць зусім не атрымалася, зусім па іншай прычыне. Таму спаць усё ж як бы было нельга. Затое можна было чытаць.
Адсюль вынікала простае заключэнне. Калі чалавек на прадоле будзе думаць, што ты чытаеш, то на самай справе ты можаш спаць, і ўсе будуць задаволеныя. Падчас сну маглі выдаць закрытыя вочы, храп і адсутнасць кніжкі. Таму патрабаваўся пэўны рэквізіт і дэкарацыі, а таксама ўменне граць сваю ролю нават у сне. Усе давалі рады па-рознаму. Прасцякі трымалі кнігу ў руках, абапёршы на жывот. Разумнейшыя падымалі калені і абапіралі на іх. Так было менш шанцаў, што ўпадзе. Хтосьці рабіў стос кніг і абапіраўся на адкрытую. Але на мяжы геніяльнасці выглядала рашэнне з падвешанай на верхняй нары газетай. Яе быццам трымалі нябачныя рукі нават тады, калі чалавек ляжаў на баку. Увогуле, у мясцовым тэатральным гуртку усе гралі амаль пераканаўча. Абудзіў іх ляск кармушкі і патрабавальнае Тук-тук. дзяжурны з прасонку падбег і на пытанне Чаго спім? ахрыплым голасам выдаў: Мы чытаем! Вы сумленне страцілі, а не чытаеце. 3 хвіліны на вас гляджу. Хоць бы хто зварухнуўся. Хоць бы хто перагарнуў старонку. Мы павольна толькі ўмеем. Затое чараўнікі. Дзяжурны павярнуўся і зразумеў, што пакінутая прыхапкам газета працягвала левітаваць над ягонай нарай. Брэд Піт. Мода там увесь час змянялася, але мода на прычоскі тут вось ужо які сезон заставалася нязменнай. Стрыжак можна было прыдумаць шмат, але для майстра былі даступныя толькі 2 прылады цырульніка — брытвенны станок і машынка, але машынка — гэта калі вельмі пашанцуе. Затое кожны мог паспрабаваць свае сілы на новай ніве. Звычайна атрымлівалася так сабе. Аказваецца, нават пагаліцца на лыса было не так проста. Па-першае, на гола або пад нульку мела столькі ж варыянтаў, колькі слоў для адцення ў снегу ў эскімосаў. Па-другое, і валасы, і чарапы адкрыта расчароўвалі. Ну і па-трэцяе, у працэсе стрыжкі магло стаць сумна, і канцэнтрацыя трохі гублялася. Каб моцна не сумаваць, перш чым згаліць рэшткі валасоў з неідэальнага чэрапа, цырульнікі-пачаткоўцы абавязкова выстрыгалі што-небудзь вельмі пацешнае ў залежнасці ад свайго таленту і фантазіі. Часам трапляліся кліенты, якія чамусьці чапляліся за рэшткі сваіх валасоў і ўспаміны пра іншае жыццё. Яны згаджаліся стрыгчыся толькі пасля цвёрдага абяцання майстра, што ўсё будзе добра і валасы застануцца, прычым не выспамі, а мацерыкамі. Адзін з валасацікаў доўга сам сябе стрыг пад гаршчок, а калі гэта стала вельмі ўжо дзіўна выглядаць, прыняў непазбежнасць і атрымаў ад родных ліст з малюнкамі, як стрыгчы правільна. Усе паглядзелі. Выглядала не вельмі складана. Знізу так, зверху гэтак, і ўсё гатова, усё прыгожа. Быў абраны найлепшы з даступных майстроў-цырульнікаў, і з яго ўзялі клятву: стрыгчы строга па інструкцыі. Не бойся, браценнік, пастрыгу цябе, як галівудскага акцёра. Круто! Зрабі, як у Брэда Піта. Базару нуль, Брэд будзе самы настаяшчы. Усе астатнія ўладкаваліся на нарах глядзець і каментаваць. Ён сеў на трамвайку і панеслася. Майстар-цырульнік чартыхаўся і скакаў вакол з машынкай. Народ каментаваў, не саромеючыся ў выразах, і выказваў розныя гіпотэзы наконт выніку.
Былы валасацік бляднеў, чырванеў, пацеў, а валасоў у яго заставалася ўсё менш. І вось апошні штрых майстра, і яго задаволенае, але злёгку вінаватае. Браценнік, пастрыг, як у Галівудзе. Прабач, Брэд Піт крыху не выйшаў. Нічога, будзеш, як Брус Уіліс. Чыфермайстар. Ад кожнага па здольнасцях, кожнаму па нары. У гэтай хаце у новенькіх даведваліся, у чым іх суперсіла, і давалі адказны ўчастак працы. Яго нават распытваць не давялося. За прывітальным чыфам ён сам пра сябе расказаў не толькі імя і артыкул, але чамусьці і тое, што ён чаязнаўца, то бок калекцыянуе і любіць гарбаты. О, будзеш чыферменам. Узрадаваліся яны. Базару няма, Усміхнуўся ён. зраблюся ў вас чыфермайстрам. Паблажліва так сказаў. Ён, падобна там, па-за мурамі, быў нейкім начальнікам. З прычыны сваёй новай пасады ўшчаў вялікую мітусню ўжо назаўтра. Спачатку агледзеў бар, дзе ляжаў абшчаковы чай, перабіраў, нюхаў, моршчыўся, а потым безапеляцыйна заявіў, што гэта не чай наогул. Зусім. Таму ён папрасіў усіх разабраць свае кэшары і даць яму ўсю гарбату, якую яны гатовыя ўнесці ў абшчак, каб пакаштаваць увечары боскі чыфір. Народ заварушыўся, і перад ім апынулася куча разнастайных пакуначкаў. Чай буйналісны і чайныя драбкі, з лупінкамі, з бергамотам, з васількамі, усе віды чайных вычварэнняў. Ён сказаў, што з гэтай сыравіны зробіць спецыяльную сумесь, маўляў, добрай гарбаты мала і давядзецца змешваць гарбату добрую і так сабе гарбату. Яму запярэчылі, што калі змяшаць кілаграм цукру і кілаграм гаўна, то атрымаецца 2 кілаграмы гаўна, а ён заявіў, што гэтыя жартаўнікі наогул у чаях-гарбатах не цямяць. Гэта іншае. Бывалыя са здзіўленнем назіралі, як дробны чыфірны чай, толькі такі начыф яны і пускалі, мяшаецца з усякай буйналіснай экзотыкай. У выніку ўся гарбата была ператвораная ў чароўную сумесь, і вось нарэшце вечарам надышоў святы момант запаркі і дэгустацыі. Народ каштаваў і перадаваў кругаль з боскай гарбатай па крузе. Моўчкі. І толькі апошні паглядзеў пранізліва і нарэшце сказаў: Ды ты не чыфермен, ты, бляха, чыфераст. Унутры. Дні ў зняволенні ляцяць хутка, але кожны паасобку можа цягнуцца вечнасць. Людзі набываюць каштоўны навык, робяцца забойцамі часу. Калі падысці правільна, можна ні разу за дзень не пакінуць сабе хвілінкі для цяжкіх думак. Ідэальна, вядома, спаць, тады тэрмін праходзіць на адной назе. Але калі спаць не даюць, падыдзе любы іншы занятак, пры якім мозг не заняты думкамі, што могуць прывесці да смутку. Замба-скрыня – геніяльнае вынаходніцтва чалавецтва, якое дазваляе адключыць мозг. Пры гэтым вытворцы тэлевізійнага кантэнту падобна разумеюць, што менавіта патрэбна людзям, і робяць увесь кантэнт не толькі мінімальна карысным, але і максімальна захапляльным і для зроку, і для слыху. Можна смяяцца і абурацца, здзіўляцца, але, як той казаў, мышы плакалі, калоліся, але працягвалі жэрці кактус. Прычым працягвалі ў кожнай камеры. Спрачаліся толькі пра густы.
Якія з бязглуздых ток-шоу, рэаліці-шоу сакрэтных матэрыялаў зусім нельга глядзець, а якія можна. І паколькі адказы адрозніваліся, глядзелі ўсё. Гэтак жа было і з серыяламі, якія размнажаліся хутчэй за прусакоў. Тут глядзець усё не атрымлівалася, і кожная хата мела свой набор. Але турэцкі серыял «Унутры» быў несумнеўным лідарам пракату. Калі пры паездцы ў суд на зборцы сустракаўся народ з розных хат, ім было што абмеркаваць з сучаснага мастацтва. Пранізлівая музыка скрыпічнага аркестра, доўгія планы нямых сцэн, непраходная і непраходзячая тупасць герояў і іх смешныя імёны. Для разумення маштабаў уцягнутасці трэба ўявіць карціну. Хата сабралася для прагляду серыяла. І раптам на першых кадрах застаўкі згасае святло. І дзясятак чалавек, гледзячы ў пусты экран у поўнай цемры, хорам скандуе як замову для выкліку дэманаў. Чыгатай чавусай, Алаз булух чымлі, Чыкінты кіндор, Мустафа угурлу, Міхал калдаш. У серыяле «Унутры». Дыялог. Сонечнае зацьменне — рэдкая і захапляльная прыродная з'ява, якая ў старажытнасці выклікала неабыякі пярэпалах у нашых продкаў. Канец святла ў Шанхаі паўпадвальным памяшканні СІЗА быў нечаканай прыгодай для ягоных насельнікаў. Лямпы гарэлі днём і ноччу, таму аднойчы, калі яны раптам патухлі, дзіўна было выявіць, што забранае сталёвымі вейкамі як бы акно, якое знаходзіцца зверху і нібы выскоквае ў бетонную кішэню, прыямак на вуліцы, нават у яркі сонечны дзень амаль не прапускае святла. Вочы прызвычаіліся і праступілі абрысы, але гэта толькі дадавала загадкавасці таму, што адбываецца. А на прадоле, дзе і зусім ніякіх вокнаў не было, мабыць, панавала поўная цемра. Прадольныя падбадзёрвалі сябе тым, што перамаўляліся па рацыі ці неяк перасоўваліся па калідоры, зазіраючы ў цёмныя вокі, якія вялі у хоць бы крыху асветленыя камеры. З прадола казалі не спаць, а з хат смяяліся, пачуўшы добры жарт. Зрэшты, добра смяецца той, хто смяецца апошнім. Неўзабаве надышоў час абеду, і пры святле ліхтарыкаў з прадола праз цёмныя кармушкі пачалі перадаваць талеркі з супам. Трапеза і пры святле ўяўляла няпросты квест, калі месцаў за сталом 3, а ў камеры 9. Калі ж святла не было, то квест набываў элементы драматычнага рэаліці-шоу. Тое, што ў найлепшых рэстарацыях Лондона і Парыжа для абвастрэння смакавых адчуванняў вышуканыя стравы падаюць у поўнай цемры, не суцяшала. Яны былі не ў найлепшай рэстарацыі, ды і стравы былі вышуканымі толькі ў тым сэнсе, што такія стравы яшчэ пашукаць трэба. Пасля абеду бавілі час гулькай у так-не і пытаннямі «што, дзе, калі». І, здаралася, ніяк не маглі адгадаць, а вядоўца ўсё спрашчаў і спрашчаў. І вось апошняя падказка. А яшчэ гэта не толькі назва экстравагантнага кактэйлю з колы і дарагога каньяку, але і назва рамана Дастаеўскага
на літару І. І камера хорам раве: «Ідыёт!» А на прадоле ў гэты час пілікая рацыя, і строгі голас ёй адказвае: «Слухаю!» Дзень сонца. Хадзіць або не хадзіць. Быць або не быць шпацыру. Гэтае пытанне абмяркоўвалася штодня. Былі партыі прыхільнікаў і таго, і іншага варыянту. Паміж імі вяліся дэбаты, высоўваліся пераканаўчыя і не вельмі аргументы, часцяком заснаваныя на іншых турэмных легендах, часам прыдуманых проста ў працэсе абмеркавання. Бывала, што склады партый мяняліся, гулякі рабіліся дамаседамі і наадварот, а потым зноў. Проста забаў тут было не так шмат, і навошта сабе адмаўляць у малым. А ён быў паслядоўны ў сваіх перакананнях. Ён гуляць не хадзіў любымі спосабамі, нават на мяжы кічы. Ён даставаў нейкія даведкі, перабіраючы розныя хваробы, сімптомы і спосабы дасягнення якіх перадаваліся з вуснаў у вусны. Ён заставаўся замест іншых хворых, калі іх было шмат, а калі быў адзін, заставаўся для нагляду згодна з заведзеным парадкам. Гэта гучыць вельмі міла, але прыглядаць за хворымі належала ў тым сэнсе, каб яны не самазабіліся ці не ўзялі чаго з чужых кэшараў. І, вядома, ён быў галоўным спікерам партыі дамаседаў і часам выйграваў галасаваннем права не гуляць без усялякіх іншых хітрыкаў. Уявіце агульнае здзіўленне, калі ён, выйграўшы чарговыя выбары, раптам урачыста заявіў: «А заўтра, мужыкі, дзень сонца!» І адразу патлумачыў, што самае дрэннае, што адбываецца ў сувязі са зняволеннем, гэта тое, што сонечныя прамяні да іх зусім не даходзяць, ад чаго скура ды і ўвесь арганізм пакутуе. Гэта мае наступствы. Так нельга. Партыя гуляк зачаравана ўслухоўвалася ў гэтыя адкрыцці. Яны трымалі кулачкі, баяліся спудзіць новапаказанага прыхільніка і чакалі заўтрашняга дня сонца. Назаўтра сапраўды было сонца. Нават праз сталь веек на псеўдаакне адгадваліся прамяні. Раніцой ён падышоў да абшчака, наліў у кругаль вады, урачыста сказаў: «Мужыкі, з днём сонца!» Затым адкрыў жоўты слоічак з надпісам «Д-40 000» і выпіў таблетку, якую трэба прымаць раз на месяц. А гуляць, вядома, не пайшоў. Ялінка. Пароўну. Цяпер, як ты скажаш, так і будзе. Ён раптам адчуў уласную значнасць. Галасы за і супраць шпацыру падзяліліся пароўну, і цяпер ён, апошні, хто не прагаласаваў, вырашаў, ідуць яны ці не. На шпацыр яму хацелася, але яшчэ больш хацелася паліць. «Ну што, давайце мне хто-небудзь пачуху, і я прагаласую». А ты нічога не пераблытаў? Мне проста пофіг. Магу гуляць, магу не. Зацікаўце мяне. І ледзь не завагаліся ж. Мог бы і аўкцыён пачацца. Але тут адзін мужык ляніва так патлумачыў яму дэмакратыю. Твой голас нічога не вырашае. Як гэта? Як я вырашу, так і будзе. Любы тут, калі памяняе рашэнне, то будзе так, як ён скажа. Не толькі ты, любы. Пакуль той, хто выставіў свой голас на продаж, абдумваў гэтую глыбокую думку, двое ўжо сцямілі і адразу сказалі, што ім для змены рашэння паўпачка хопіць. Ды ладно. Дабіў той, хто разбурыў верную схему. Я перадумаў і хачу гуляць. Няма пра што больш базарыць. І вось так яны пайшлі гуляць у мінус 15 градусаў паводле Цельсія. Дворык быў цесным, але ўсё роўна было холадна. Праз 5 хвілін усе зразумелі, што нагуляліся. Яшчэ праз 7 гуляць расхацелася зусім.
Але ніхто не блукаў над дворыкамі. Грамадзянін, начальнік або начальніца ці то ў іншых месцах наглядалі, ці то тупа грэліся. А гуляць па правілах належала 2 гадзіны, і пра мароз агаворак не рабілася. У выніку пачалі крычаць. На жаласнае Грамадзянін, начальнік. ніхто не паказаўся. Нясмелы крык бяссільна павіс у марозным паветры над іскрыстым снегам. Тут хтосьці ўспомніў чароўную формулу выкліку, якую ім калісьці падказалі. І вось бязладны і няпоўны хор пачаў скандаваць. Мы Хочам датэрмінова! завяршыць спацыр. Але выйшла без аганьку і без выніку. Праз паўгадзіны, адскакаўшы і правую, і левую нагу, яны згуртаваліся і спеліся. Над дворыкамі паляцелі 2 радкі ў супольным выкананні. Маленькой ёлцы холодно зимой, трэба з морозу нас вывести домой. Да гэтага гімна далучыліся і няўдачнікі з іншых дворыкаў. Водар. Людзей тут стараліся не нюхаць, няветліва, ды і сабе даражэй. Але часам не выходзіла, на жаль. Гэты ж выпадак быў выключэннем. Ён зайшоў, і разам з ім у хаце разліўся незвычайны водар. Ці то пах ігліцы, ці то цытрусу, пах хвояў на дзюнах Балтыкі, пах апельсінаў у гаях Валенсіі. Незразумела адным словам які, але класны. Гэта потым стала зразумела, што рэч была ў водары, а адразу няясна. Проста зайшоў чалавек, і ўсе зразумелі. Нешта не так. Некаторыя прынюхаліся несвядома, напоўнілі рэцэптары пахам цыгарэтнага дыму, паляжалых харчоў, даўно нямытых людзей і нават адвеку нямытых рэчаў. Апошняе, вядома, было выключэннем, але залішне духмяным, а дакладней смярдзючым. А яшчэ пахла паленай туалетнай паперай і трохі, з песні ж слова не выкінеш, прычынай таго, чаму яе штодня палілі. Але ў гэты букет пахаў ужо нябачна ўплёўся новы водар, які рабіўся ўсё мацнейшым і выразнейшым. Калі нарэшце самыя чулыя насы вызначылі крыніцу новага паху, у яго спыталіся наўпрост. Слухай, а што гэта ў цябе ў кэшэры пахне? Ён адказаў трохі спалохана. Ды каўбаса, напэўна. Я прапаноўваў у абшчак. Сказалі не. Ды не каўбаса. Незвычайна. Садавіной ці што? Садавіны таксама няма. Пачаў адказваць ён, а потым, падобна, зразумеў. А, гэта! А падабаецца? Аказалася, дзяўчына даслала яму ліст, багата запраўлены эфірным маслам невядомай пароды. Мужыкі сказалі, што падабаецца, і папрасілі дастаць. Ён паціснуў плячыма і палез у кэшар. Дастаў пакет, унутры пакет, а ў ім пакет і ў канцы ўсіх пакетаў ліст. Кашчэй свае яйка ды іголку хаваў менш старанна. Пакеты і канверт ускрылі. Алей расцёкся па літарах ліста, гадзіннікам далі. Усе нюхнулі, вочы трохі слязіліся. Ці то ад шчасця, ці то... Нарэшце першы з іх наважыўся. Так, круто пахне. Схавай, калі ласка, назад. Рэцэпт. Пра палажняковую ежу тут казалі як пра нябожчыкаў. Або добра, або нічога.
Але не выходзіла, вядома. Часам эмоцыі аказваліся мацнейшымі за розум, і ежу абмяркоўвалі бурна, нягледзячы на тое, што потым трэба было з гэтым неяк жыць. Ну што трэба было рабіць з аўсянкай, каб на выхадзе атрымаць вось гэта? Абураўся кухар якога-небудзь разраду, воляю лёсу вымушаны есці плён працы менш таленавітых калег. Пытанне заставалася без адказу. Рэцэптамі ніхто дзяліцца не збіраўся. У шматзоркавых мішленаўскіх рэстарацыях рэцэптамі таксама ніхто не дзяліўся, але тут быў зусім іншы выпадак. Па некаторых стравах іх цікавіў хоць бы склад зыходных прадуктаў, а не нюансы іх падрыхтоўкі. Напрыклад, часта вяліся спрэчкі, з чего же зробленыя рыбныя котлеты. Гэта значыць, назва котлет нібы меркавала адказ, але, па-першае, гэта было недакладна, а па-другое, рыба рыбе розніца. Камерныя даследчыкі вылучалі гіпотэзу пра кругаварот ежы ў прыродзе і пра безадкідную вытворчасць. Злыя языкі гурманаў сцвярджалі, што недаедзены бульбяны суп, вадкае пюрэ з перамёрзлай бульбы, ператвараецца ва ўсе супы, панцак у расольнік, а расольнік у шматкі агуркоў у вечаровым бульбяным супе. І ўжо сапраўды і безумоўна рыба-магіла на наступны дзень робіцца выдатнымі рыбнымі котлетамі. А вось скептыкі сумняваліся і прыводзілі контраргументы. Нібыта былі выпадкі, калі бульба з салёным агурком з'яўлялася без папярэдняга расольніка, а котлеты пасля рыбы смажанай, якую, вядома, з'ядалі да костачкі. Фігура мовы, не больш. Спрэчка была перапыненая новенькім. А я ведаю, з чаго котлеты. Сказаць? Дыла, гоніць! Разладжана зрэагавалі яны. Але ён усё роўна сказаў: Мне таксама заўсёды цікава было. І я вось вырашыў разламаць і разгледзець разлом. І я вось разламаў, а там на мяне з котлеты глядзіць вока. Рыбіна! Так што з рыбы стопудова! Інтрыга знікла. Ды і апетыт таксама. Добрая музыка. Дзесьці там, далёка, за гэтымі мурамі яны маглі слухаць Рамштайн і Мегадэт, але тут хутка вучыліся новаму. Нікога не здзіўляла адвольнае прытупванне на праглядзе кліпа, напяванне і паджужванне за прослухоўваннем «Ты пчела, я пчелавод, да мы любім мёд». І толькі гімн чамусьці пераключалі. Мабыць, у памяць пра тыя месцы, дзе гімн слухалі роўна а 6 раніцы і выключыць было нельга. Наўрад ці шчасце ад прослухоўвання музыкі ў меламана можа быць поўным, калі ён ніколі не пазбаўляўся магчымасці ўключыць тую музыку, якая падабаецца. Ды і проста магчымасці ўключыць музыку. Тут не існавала паняцця «дрэнная музыка». Калі музыка раптам траплялася на ТБ-канале сярод масы бязглузда крыклівых перадач, яе, вядома, адразу слухалі, а на тых, хто выпендрываўся, шыкалі і, вядома, потым доўга абмяркоўвалі пачутае. Спеши любить и не наглей? Так? Ці не рабей? Не, там ні губ, ні носа, ні бравей. Яны абмяркоўвалі хіт, які нядаўна з'явіўся ў іх эфіры, які на слых не ўспрымаўся, і гэта магло б доўжыцца бясконца, калі б дапытлівыя розумы не прачыталі подпіс у кліпе. «Спеши, люби, цени мгновение». Тыя, хто раней на памяць мог выдаць усе хіты бітлоў, праз пару месяцаў знаходжання тут маглі працытаваць даслоўна ўвесь хіт-парад рускага радыё. Ад «Девочка, танцуй» да «В комнате темно». Зрэшты, радыё шанавалі менш. Па радыё не паказвалі красунь з кліпаў, а гэта ж было галоўным складнікам добрай музыкі. Аднойчы найлепшая з добрай музыкі, самая недвухсэнсоўна раздзетая Вера Брэжнева,
была паспешліва выключаная з крыкам. Слухайте, слухайте! І перш чым хто-небудзь паспеў абурыцца што да такога блюзнерства, усе пачулі песню і замёрлі. З жаночага корпуса праз дзясяткі муроў неслася харавое і забіяцкае. Мама я влюблена в мудака. Расскажи мне, от чего мудака? Гэта была найжывейшая і найлепшая музыка. Патрэба. Вядома, спяшацца тут не было куды, і ўсё ж чэргі ўзнікалі. У вялікіх хатах многія стараліся прачнуцца крыху раней, каб крыху раней стаць у чаргу і крыху раней трапіць у стратэгічна важнае з раніцы месца — за браню. Санвузел працаваў на 2 стаўкі, не толькі па прамой спецыяльнасці, але і як месца для палення. А раніцой крытычна хочацца і таго, але ў парадку чаргі. А яшчэ за бранёй стаяў беласнежны уруру, які быў прадукцыяй не двайнога, а яшчэ больш разнастайнага прызначэння. Яшчэ быў маленькі філіял уруру, мыйніца, якую далбаном або далінай ніхто не называў, але якая таксама служыла сродкам сувязі. Учора па маленькім уруру увесь вечар ішла важная нарада па сувязі паміж сусветамі. Сёння аднаго з іх павінны былі павесці ў суд адразу пасля сняданку разам з падзельнікам з суседняга свету. Таму учора, пасля мазгавога штурму, ажыццяўлялася ўзгадненне пазіцый і размеркаванне роляў, а таксама агульная балбатня. Гэта, вядома ж, было строга забаронена, і ва ўсім СІЗА нават было некалькі камер, якія гэтую забарону выконвалі. Ці то ў іх зусім ніякіх магчымасцяў для сувязі не было, ці то проста былі бесталковыя зусім. Сёння той, хто ехаў у суд, прачнуўся пазней, чым планаваў. Ён усё спрабаваў успомніць свой сон, але нешта ніяк, памятаў толькі, што было штосьці важнае, а што — няясна. Пабурчаўшы, яго пусцілі па-за чаргой хутка пагаліцца, бо забраць маглі адразу, а лёгкую няголенасць, паводле падання, суд мог неўсвядомлена ацаніць у пару лішніх гадоў. Пагаліўся, нервова хадзіў па пары свабодных метраў, бударажачы чаргу, і раптам спыніўся, успомніў сон, кашмарны сон. Аказваецца, учора яны не ўсё абмеркавалі. Хутка пастукаў у сценку, за якой, напэўна, гэтак жа нервова хадзіў яго падзельнік, і рвануў праз чаргу да запаветных дзвярэй, молячы: «Мужики, допустите, мне ж толькі спытаць!» Кілер. Кілерам ён стаў ужо тут, а заехаў жа па зусім бяскрыўдным артыкуле. Але ў новых умовах і ў замкнёнай прасторы раскрыўся талент. Можа, калі б быў іншы склад сукамернікаў, усё выйшла б іначай. Але ён зразумеў — ніхто, акрамя яго. І зрабіўся кілерам. Ён сядзеў і сачыў, а як толькі заўважаў, казаў: «Ах, вось ты дзе, трапіўся». Або: «Ані сабе, вось гэта, хадзі сюды». Або: «Здароў, вось гэта паварот». Ці нават: «А вось табе, на, і яшчэ адзін». Калі б прусакі ды іншыя знішчаныя кузуркі маглі размаўляць, яны, напэўна, прыдумалі б яму якую-небудзь грозную мянушку, але яны не ўмелі. І таму проста паміралі пачкамі
а на змену ім прыходзілі новыя і новыя незлічоныя полчышчы. Вядома, усе астатнія таксама клапаціліся пра аднаўленне санітарнага балансу, але рабілі гэта неяк ляніва, без аганьку. Яны маглі неапраўдана доўга марудзіць, шукаць паперку або здымаць тапак, збірацца з духам, пакуль яны марудзілі прусакі, якія несумненна валодалі тэлепатычнымі здольнасцямі, тэлепартаваліся ў вобласць шчылін у абшчаку або за барам. Ён да 3 не лічыў. Мог нават ускочыць, пабегчы на іншы канец хаты і дастаць ледзь не ў скачку. Я! Калі б на тапку ён маляваў зоркі, адзначаючы свае перамогі, даўно б скончылася ўсё месца. Аднойчы ноччу яны прачнуліся ад грукату. Ён дзёў барам аб стенку, мабыць, у стане афекту. Тапак бяссільна падрыгваў у другой, апушчанай уніз руцэ. Плі! Расплюшчыў вочы, і ён плі паўзе. Ну, думаю, плі здароў, ад мяне не ўцячэш. І амаль жа зваліў жывёла, схаваўся, плін! Ён трэснуў яшчэ раз барам, але прусак так і не вываліўся з прытулку. Кілер сеў за стол, трохі супакоіўся, надзеў тапак і сказаў фразу, якая пасярод ночы прагучала важка і злавесна. Сустрэнеце прусака з адарваным вусам. Не чапайце яго. Ён мой. Кашчэй. Усе людзі смяротныя. Але з кашчавай старой з касой, каб адтэрмінаваць сустрэчу, змагаецца і чалавецтва ў цэлым, і асобны чалавек у прыватнасці. Ён быў вельмі заклапочаны вось гэтым усім. Хто пра спорт любіць размаўляць, хто пра баб, а гэты пра здароўе. На кожнага новенькага нападаў, пакуль не выпытваў поўны анамнез, а потым нешта пісаў у сваім дзённіку. Аднойчы трапіўся лекар, напэўна, ужо можна сказаць, былы. Дык яго катаваў штодня, пакуль таго на ягонае шчасце хутка кудысьці не перакінулі. А паколькі больш ніхто з суседзяў падтрымаць размову пра яго хваробы не мог, даводзілася разлічваць толькі на суразмоўцаў з медычнай службы, якія рэгулярна наведваліся. Не тое, каб ім таксама карцела пагутарыць. Проста ён кожны дзень пісаў у медчастку заяву, у якой паведамляў пра свае новыя сімптомы, а яны, на жаль, выяўляліся амаль штодня або нагадваў пра абяцанкі-цацанкі медыкаў. А калі ўжо зробяць рэнтген? А раптам пнеўманія? А што там з УГД? У мяне ж пацямненне ў брушыне. Што з нагоды кетанова і вугалю актываванага? Зноў з'елі злыя зэкі? Заўсёды было пра што пісаць і пра што пагаварыць. А ён жа не сімуляваў, проста уважліва ставіўся да свайго здароўя, бо хваробу лепш папярэдзіць, чым лекаваць. А тут даведаўся, што лепш адзін раз напісаць, чым 100 разоў сказаць, а яшчэ лепш напісаць 100 разоў. Вось і ўступіў у шырокае аднабаковае ліставанне з медчасткай. Аднойчы да яго не хадзілі тыдзень. Фельчары баяліся апісаных ім сімптомаў, ды і маглі толькі таблетку даць, што яго не задавальняла, а тэрапеўтка была ў адпачынку. Але вось тэрапеўтка вярнулася, прыйшла і адразу пачула яго пытанне мальбу: «Доктар, я буду жыць». Усё яшчэ знаходзячыся душой у Егіпце, ці дзе яна там была,
Лекарка сказала гучна і шчыра. Вы памраце? Ды вы ж не уміручы. Ды мы вас так ужо вылікавалі, што вы будзеце жыць вечна. Белыя ніткі. Тут усё шылі белымі ніткамі. І гэта быў не капрыз ці мода. Проста іншых нітак не давалі, а адзенне рвалася ўсё адно. Рытуал выкліку іголкі і нітак быў вядомы. У бязмесячную ноч, у чацвер пасля дажджу, або ў любы іншы час трэба напісаць заяву, а ў будні дзень і калі настрой добры, атрымаць. Рытуал ён ведаў, але белых нітак прасіць не хацеў. Яго любімыя і адзіныя штаны нядаўна набылі дадатковую вентыляцыйную адтуліну, нямоцна прыкметную сярод чорных зморшчын, але зацыраваць было варта. Вось толькі з белымі ніткамі гэтае месца стала прыцягваць увагу, а прыцягваць да яго ўвагу дакладна не хацелася. Выпрабаваўшы лёгкі шлях, папрасіць у карпуснога, напісаўшы заяву, і атрымаўшы чаканы адказ, што ніткі ёсць белыя, а перабіраць не трэба, а то не будзе ніякіх, ён перайшоў да складанага плану Б. План быў разлічаны 10 на месяц і грунтаваўся на тым, што родныя петраць. Ён пісаў пра белыя ніткі і пра чорныя, апісваў працэдуру, тлумачыў, што ніткі ім можна, толькі перадаць нельга. Пісаў яшчэ шмат усякага глупства і нарэшце папрасіў перадаць чорныя шкарпэткі. Маўляў, гэта вельмі добры прадмет, чаго вартая хоць бы традыцыя ўкладваць у шкарпэткі падарункі. Месяца праз паўтара шкарпэткі нарэшце перадалі. Яны былі чорныя, але больш за ўсё яго цікавіў не колер. Запусціў пальцы ў глыбіню. Ёсць! Унутры шкарпэткі, утульна скруціўшыся абаранкам, ляжала сантыметраў 50 чорнай ніткі. Ура! Збылося! З пачуццём удала завершанага праекта ён падышоў да кармушкі, пастукаў, паглядзеў, ацэньваючы. Прадольны быў добры, ды і настрой у яго падобна таксама. Можна было папрасіць іголку, ну і нітку, вядома, каб не спаліцца. Папрасіў, пачакаў, прынеслі. Ён глядзеў на прынесеную нітку, усміхаўся і думаў: цікава, а як даўно скончыліся белыя і пачалі выдаваць толькі чорныя. Магіла. Зноў гаварылі пра галоўнае, пра вечнае. Чаму ў нас ТНТ не ідзе? Столькі класных серыялаў. А мяне ад рускіх серыялаў ванітуе. А нармальны кожны дзень глядзеў. У нэце, па сезоне адразу. І які любімы? Гульня тронаў, вядома, як фільм разбіты на сезоны. Фэнтэзі. Фэнтэзі? Гэта пра усялякіх зорных звяркоў? Не, гэта магія, драконы, часам эльфы, гномы. А, ну бывае. Хто вячэраць будзе? А што сёння? Паглядзі. У вядомым усім месцы ляжала меркаванае меню іх незвычайнай рэстарацыі. Залатая каша — гэта проса на малацэ, аўсянка па-вясковаму і гэтая, як мяркуецца, на малацэ. Мацёры авёс — сечка. Але на вячэру інтрыгі асабліва не было. Нейкі від бульбы, часцей за ўсё бульбяны суп. Адрозніваўся толькі від асноўнай стравы. Гэта была рыба, або смажаная, 2 вялікія на 3, альбо рыба-магіла вараная, альбо рыбныя катлеты з недаедзенай у папярэдні дзень магілы. Што за рыба такая магіла, не ведаў ніхто. Можа, на волі яна звычайная мойва або шпрот,
Але тут магіла. У негалодныя дні яе елі слаба, хоць і бралі. Затое вытворныя ад яе котлеты альбо шыкоўны самаробны рыбны паштэт трушчылі з прыемнасцю. Сёння была якраз рыба-магіла. Але яшчэ сёння зайшлі 2 кабаны, і магіла не мела ніякіх шанцаў. Можа, зробім паштэт? Хто хоча заняцца? Хацелі паштэт усе, а перабіраць магілу, даставаць косткі і вочы з магільнай масы, а потым змешваць ніхто. Хтосьці падсумаваў павіслае маўчанне. Ды ну яе! Пюрэ сухое марнаваць і маянэз баёдаць. Столькі ўсяго смачнага! Рыбу не сёння! Не сёння? Узрадаваўся нечаму аматар гульні тронаў. А можна я баландзёру скажу? Паціснулі плячыма. Можна. Акенца адчынілася, баландзёр спытаў. Колькі? А што сёння? Бульбяны суп і магіла. Дык колькі? Перш чым адказаць, ён павярнуўся ў хату і спытаў урачыста. Што мы скажам магіле? Падняў палец і са значэннем адказаў баландзёру. Не сёння. Яечка. Кадр нумар 2. Кадр зняты зверху, з 3-й нары. Гэта дзесьці 2-2,5 метры. Кадр захоплівае вузкі праход і прывараны да сцяны абшчак. Стол на 3 месцы шырынёй сантыметраў 40. Камера захоплівае калені і ступні. Відаць, што 4 чалавекі сядзяць на нарах, тварам да стала. Відаць, што яны глядзяць на тое, што на ім ляжыць. Дакладна, пасярэдзіне абшчака на яркай цыраце, набытай у мясцовай атаварцы, ляжыць белае курынае яйка, якое ў маштабах стала, ды яшчэ з вышыні 2,5 метра, здаецца вельмі маленькім. Кадр усё, а за кадрам засталіся позіркі, якімі глядзяць на яечка. Пра іх можна толькі здагадвацца, але варта ўлічваць, што яйкі нельга атрымаць ні ў якім выглядзе, а тэрмін утрымання пад вартай можа быць вялікім. І што ў камеры людзей шмат, а яечка адно. Але наўрад ці хтосьці зайздросціць шчасліваму ўладальніку яечка, бо іх прыносяць толькі тым, у каго дыета. А дыета — гэта вельмі дрэнна звычайна. Я не ведаю, як той, хто глядзіць на гэты кадр, усё зразумее. Але вось так вось знята. Дарэчы, проста дзеля цікавасці. Яечка, вядома, варанае. Гэта відаць, калі яго пакруціць. Галоўнае выпадкова не выпусціць, не разбіць, бо яечка не простае, а вельмі асаблівае. Вальгала. Калі пішаш дзяўчыне, а яна не адказвае, зразумела, гэта каханне. Хоць яшчэ бывае наадварот. Абыякавасць ці проста цэнзурыён ліст выкінуў. А калі пішаш дэзінфектару СІЗА і просіш пасткі для мышэй, але ніякай рэакцыі няма, гэта таксама зразумела. Усё ў тваіх руках. У руках у іх была пластыкавая бутэлька, і яны кумекалі, як у яе вылавіць мышу. Мыш, трэба прызнацца, паблытала ўсе берагі. Добра б яна ела агульнае, як усе. Дык не, гэтая шкодніца ўжо праз 10 хвілін пасля адбою шамацела ў кэшарах. Усе правяралі раніцай і не маглі знайсці, дзе шастала. Дакладней, правяралі ўсе, акрамя аднаго, гордага ўладальніка нейкай прасунутай сумкі. Ён казаў, што ягоная сумка як у марпеха, нават нажом не праб'еш.
Ці то мыш пра гэта не ведала, ці то распраўлялася з торбай не з дапамогай нажа, але калі сумку марпеха адкрылі, у ёй знайшлося мышынае гняздо. Мышы там даўно рабілі, што хацелі. Праігнаравалі кашу, але з'елі ролтан. Дробныя, а разбіраюцца. Але ўсё роўна мыш трэба было вылавіць. І план быў просты — пракласці драбкамі дарогу да бутэлькі, а ўсярэдзіну ласункі. Меркавалася, што мыш будзе трушчыць за абедзве шчакі, самазабыўна ўлезе ў бутэльку, а тут яе хоба і злавілі. У тэорыі ўсё выглядала някепска. Але паўсталі дзве праблемы практычнага характару. Па-першае, мыш аддавала перавагу шастанню ў кэшарах, па-другое, на жаль, ноччу яны засыналі. Але цярпенне, а таксама чыстае шанцаванне абавязкова зробяць казака атаманам. Сярод белага дня, пачуўшы шоргат, галоўны паляўнічы нырнуў да бутэлькі, грымнула, і тут ён радасна сказаў: Ёсць! Мыш залезла ў бутэльку і там захрасла. Яе вырашылі зрабіць гадаванцам. У бутэльцы прабілі дзіркі для паветра, а калі мыш пачынала сумаваць, бутэльку ласкава патрэсвалі. Мыш ацаніла перспектывы і адлішку ўражанняў, праз гадзіну працягнула свае малюсенькія лапкі. Зусім здохла. Пахаванне адбылося неадкладна ў самым вузкім коле самых блізкіх людзей у санвузле. Цела абрынулася ў верлівыя падземныя воды, услед, закурыўшы, кінулі запалку. Пахаваная як вікінг, мыш адправілася жэрці ролтан у Вальгалу. Кажурэчнік. Слухай, калі недалёка, зірні, што сёння на абед. Абед мог быць прадказаны з дапамогай унікальнага меню санаторыя «Сезам». Каб пазбегнуць эксцэсаў, меню нельга было замацоўваць на сцяне, і яно таілася ў глыбіні захавальніка кэшара. Захавальнік пакрахтаў. Вядома, недалёка. Залез пад нару, дастаў кэшар, папыхцеў у ім капаючыся, дастаў меню, затым прарабіў усе дзеянні ў зваротным парадку. Перад тым, як адвярнуцца да сцяны, захавальнік буркнуў у адказ. Кажурэчнік. Кажурэчнік. Што ж гэта? Адказ круціўся ў галаве, але ўцякаў, а пытацца было неяк няёмка і так напруга. Таму ён пачаў успамінаць, якія наогул стравы былі ў іх санаторным меню. Ён добра памятаў супы. Яшчэ былі ў меню кашы і вячэрнія стравы. З супамі ўсё было проста. Боршч бураковы, суп з пахам гароху, недарасольнік і кіслотная капуста. З кашамі таксама ўсё было больш-менш зразумела. Розныя віды аўса, а дакладней мацёры авёс у розных абліччах, залатая каша белага колеру і сечка. Дарэчы, што менавіта секлі, ніхто дакладна сказаць не мог, і гэта выклікала спрэчкі. Значыць, кажурэчнік — гэта нешта з вячэрніх страў. Выходзіла лухта, бо абед — гэта суп, значыць, захавальнік або адказаў нешта не тое, або назваў другую страву. У любым выпадку ён не мог ужо перастаць думаць пра кажурэчнік і ўявіў, што гэта нечуваная страва. Што там? Спаржа? Падрумяненая скурка курачкі? Смажаны ў соусе тэрыякі ялавічны язык? Мабыць, такога быць не магло, але ён вырашыў, што абавязкова спазнае кажурэчнік пры першай жа магчымасці. На першае быў расольнік, а вось на другое для нешматлікіх ахвочых у кармушку падалі кажурэчнік. Гэта аказаўся таксама бульбяны суп, але асаблівы,
У ім плавалі лупіны ад агурка. Відаць, спадчына ад расольніка. Татуяванка. Калі яго перавялі сюды са следчай турмы, ён быў падобны да старажытна-грэцкай статуі. Там іх было 14 чалавек на 12 нар. Усе босыя, вясёлыя, з'ядалі ўсё ў чыстую адразу і марылі голадам прусакоў. Тут ён трапіў у хату, дзе амаль кожны грэўся, а таму ў шахматы гулялі на ласося. Хто прайграе, той есць ласося, каб не сапсаваўся. І ён іх усіх, вядома, выратаваў. Ён не толькі з'ядаў усё, што прапаноўвалі, і таму прадукты больш не псаваліся, але яшчэ і спраўна еў усё, што давалі ў кармушку: кашы, бульбяху, супы і нават рыбу-магілу. У гэтай барацьбе з ежай адназначна было нешта гераічнае, але ён заўсёды прыгаворваў: у турме трэба браць усё: ежу, святло, ваду, усё выдаткоўваць па максімуме, ім нічога не пакідаць. І браў, і браў. Праца яго неадкладна прынесла плён. Плён рос і наліваўся пад швэдрам, надзіўся выкаціцца з-пад маек, якія сталі маленькімі. Ён паляпваў сябе па жываце і дзяліўся мудрасцю: «Усе мы паедзем на лагер. Што вы везяце туды? Правільна, цыгі, чай. А яшчэ ўсё, што назапасіце тут. Чым больш, тым лепш. Лагер — гэта лагер. Там адна перадача ў паўгода. А яшчэ ў вас могуць усё забраць. А яшчэ прадуктаў шмат не ўцягнеш. А я вось да лагера таксама рыхтуюся. Вы ў кэшары складаеце, а я у пуза. І ніхто ў мяне не адбярэ ні на якім шмоне і ні ў якай хаце. Я ўсё сваё нашу з сабой. І ў цяжкія часы, пакуль я буду сохнуць, усякія здыхлікі могуць і здохнуць». Забыўся ўжо, што быў худой грэцкай статуяй. Цяпер ён адназначна быў гатовы да цяжкіх часоў. Гэткая сучасная версія Дыягена, якая жыве ў самаробнай сальнай бочцы. І калі заехаў малец з тату-машынкай, зробленай з электрабрытвы, новы Дыяген папрасіў набіць на расцягнутым жываце вечныя словы: «Omnia mea mecum porto». Усё сваё нашу з сабой. Дзяжурны. Яны зноў спрачаліся пра алфавіт. Гаворка ішла пра тую версію алфавіта, якую трэба было выкарыстоўваць пры вызначэнні сённяшняга дзяжурнага. Быццам бы, але гэта недакладна, у той версіі, якой кіраваўся карпусны, літара «Д» папярэднічала літары «Б». Гэта з вопыту мінулых тыдняў. І вось два шчаслівыя ўладальнікі прозвішчаў на «Д» і на «В» абмяркоўвалі, хто ж з іх сёння дзяжурыць. Астатнія спрабавалі дапамагчы. Мы ж дзяжурым па алфавіце? Не. А як? Як у іх у журнале напісана, так і дзяжурым. Але яны пішуць па алфавіце? Кажуць, што так. Але праблема ў тым, што яны алфавіта не ведаюць. У іх у капцёрцы напісаны. Мінулым разам, помніш, я высветліў, што яны пераблыталі «Д» і «В», але па руху атрымаў. А ў капцёрцы ў іх алфавіт пад шклом, на стале. І што? Мінулым разам прызначылі па алфавіце пад шклом. Ён правільны? Ён правільны. Дзяжур. «Д». А калі яны зноў? У сэнсе, зноў пераблытаюць і скажуць гэтым разам па правільным алфавіце і будзе «В». Давай спытаем. Уладальнік прозвішча на «В»
чамусьці усміхнуўся і сказаў: Зараз спытаю. Ён падышоў да дзвярэй, паміргаў клапом, а калі адкрылася кармушка і незадаволена спыталі: «Што?» выпаліў хуткамоўкай: Грамадзянин начальнік, падкажыце, калі ласка, а дзяжурны на якую літару? На Д або не? Кантралёр трохі падвіс, але ўсё ж адказаў: «Дзяжурны, на Д, вядома», і з грукатам зачыніў акенца. Пытанне было вырашанае. Цэнзурыён. Ніхто не бачыў яго, і ніхто не ведаў, дзе ён і хто ён, ці яна. Але зусім дакладна дзесьці ў гэтых сценах жыў грозны цэнзурыён. У адрозненне ад цэнзурыёнаў старажытнага Рыма, якія з лёгкасцю пры неабходнасці праводзілі дэцымацыю, пакаранне смерцю кожнага 10-га легіянера за правіннасць, цэнзурыён афіцыйна не мог, але ў цэлым мог знішчыць нават кожнага першага з паштовых адпраўленняў, бо ён быў па-за часам і па-за кантролем. Дзесьці непадалёк, магчыма, у халоднай лазні старога замка знаходзіўся кабінет цэнзурыёна. Цэнзурыён сядзеў за пыльным дубовым сталом і чытаў лісты. Моршчыў лоб і гаварыў: «Не, не тое». І тады ліст адпраўляўся ў камін. Ці наадварот усміхаўся і выклікаў маленькім званочкам маленькага паштальёна, які адносіў лісты да маленькіх няшчасных сем'яў. Ды не, усё было не так. На самай справе цэнзурыён кідаў косткі або зусім цягнуў лісты наўздагад і адпраўляў у камін. А што? Гора няўдачнікам. У царстве цэнзурыёна ўзнікала прасторава-часавая анамалія. Часам лісты даходзілі ад блізкіх за 2 дні, часам за 2 месяцы, а часам не даходзілі наогул. Лісты прыносілі прыслужнікі цэнзурыёна. На ўсе гнеўныя пытанні яны адказвалі: «Мы проста носім лісты. Мы іх не чытаем. Мы не ведаем, дзе вашыя лісты. Чаму вашы родныя вам не пішуць? Вам лепш відаць, чаму». І ўсё ж, паколькі іх бачылі толькі з лістамі, мацнелі падазрэнні, што яны, такія сарамлівыя, і ёсць цэнзурыён. Усё ў жыцці праходзіць, і гэта пройдзе. І тады, калі ўсё скончыцца, цэнзурыён зробіцца выратавальнай чорнай скрыняй, праз якую праходзілі лісты Шродынгера. «Ты чаму мне не пісала?» Я пісала. Часта-часта. Або Чаму ж ты нам не адказваў? «Я адказваў на ўсё. Можа, цэнзурыён?» І нават калі ўсё было не зусім так, грозны цэнзурыён будзе стаяць на варце адносін з тымі, хто дарагі, хай і не пісаў. Прыме ўдар і будзе абараняць гэтак жа, як цяпер ён стаіць на варце незразумела чаго, але, мабыць, таксама чагосьці важнага. Гімлі. Незразумела адкуль раздаваліся гулкія ўдары, а калі прыкласці руку да сцяны, можна было адчуць, як падрыгваюць муры. Ламаюць турму? З надзеяй спытаў нехта. Ды не, Тэа. Што-што? Што? Тэа! Ласкава патлумачылі яшчэ раз. Дзверы ляснулі гукам, з якім адкідваецца засаў. З пальмаў, як пераспелыя какосы, пасыпаліся асобы, якія змяшчаюцца пад вартай. Грамадзянінаў начальнікаў належала сустракаць стоячы, выцягнуўшыся, з рукамі за спінай, а няважна, лежачы на нары. Дзверы адчыніліся на розхрыст. На прадоле была сціжма людзей незлічоная. Усе здаровыя, пляміста-зялёныя, у чорных масках
і з дубінкамі. Яны пашыхтаваліся нібы клінам, як тэўтонцы на Чудскім возеры або мсціўцы з сусвету Марвел, якія кідаюцца ў рашучы і, як мяркуецца, апошні бой. На чале кліна стаяў невысокі мужычок, на пару галоў ніжэйшы за ўсіх астатніх. У руках ён трымаў велізарны драўляны молат. Калі ўперціся башкой молата ў зямлю, рукаять дакладна б дастала да падбародка. «Выйшлі ўсе. Тэхнічны агляд», — ціха, але так выразна, што пачулі ўсе, сказаў правадыр плямістай каманды. Іх вывелі і паставілі ўздоўж сцяны, але яны маглі бачыць, што адбываецца ў хаце. Хмурны маленькі мужык ад душы лупіў сваім молатам па ўсім жалезным, па нарах, па абшчаку, па кратах, па вейках. Гудзеў магутны звон, напэўна, гук удару дазваляў вызначыць, ці ёсць расколіны. А можа, яму проста падабалася лупіць па жалязяках, сыпалася тынкоўка і ўсякая дрэнь. Прыціснуўшыся да сцяны, адзін з іх спытаў суседа: А хто гэта з молатам? Тор? Не, гэта Гімлі, сын Глоіна. Плацкарта. Я люблю на другой паліцы, данеслася з суседняй размовы. Ён уключыўся ў спрэчку адразу, з паловы абароту, як гэта заўсёды бывае, калі страшэнная нуда і раптам з'яўляецца шанец кагосьці паправіць або зрабіць заўвагу. Часам з нявіннага каментара можа нарадзіцца слаўная спрэчка ні пра што, у якой гіне ісціна і ўдзельнічае ўся хата. Ён уключыўся і сказаў ляніва: Па-першае, не на паліцы, а на нары. Калі ты да гэтага часу не засвоіў, то мы на нарах спім. Ты які месяц ужо тут? Па-першае, я як бы працягнік, а месяц трэці. А, працягнік. А мы тут, як у цягніку, таксама едзем, толькі нары, а не паліцы. А так... Аналогія спадабалася, і падхапілі, перабіваючы і дапаўняючы адзін аднаго. Вагон плацкартны, але часамі агульны, калі не пашанцуе. Едзем са станцыі на тую ж станцыю, затое доўга, толькі чай праваднік рэдка прыносіць. Затое ежу з вагон-рэстарана тройчы ў дзень. І спадарожнікі то ўваходзяць, то выходзяць. А праваднікі, якія клапатлівыя, і спаць пакладуць, і з раніцы абудзяць, толькі днём спаць не даюць, каб потым ноччу не сумавалі. Ты забыўся, яны яшчэ мыюць нас раз на тыдзень і пасцель свежую даюць. Я вось толькі не зразумеў. Калі мы ў плацкарце, то чаму я 3 месяцы ўжо на 3-й багажнай паліцы? І як наогул тузануць стоп-кран? Стоп-кран багажу тузаць не паложана. Тады як трапіць у СВ? Каб паслалі ў СВ, пашлі прадольнага, перавядуць, будзеш у СВ адзін кукаваць. Пачуўся ляск, быццам цягнік кранаецца. Але гэта, вядома, не вагоны сутыкаліся, а тармазы адкрыліся. І аднаму пасажыру сказалі запаветнае: На выхад з рэчамі! Ці то даехаў да сваёй станцыі, ці то проста пераводзілі ў іншы вагон, каб менш сумаваў.
Нецікавы. Гэта можна было рабіць пяшчотна або груба, дэманстратыўна або цішком, з трывожным бразгатаннем або без прэлюдый. Звычайна яны чулі шолах металічнага кружка па сцёртым абадку і маглі падрыхтавацца, прыняць нязмушаную позу або нават абярнуцца і паглядзець у вока пранізліва сумленнымі сваімі вачыма. Але часам вока адкрывалася па-майстэрску, і тады яны чулі толькі ляпанне кружка, як запозненае рэха стрэлу пасля няўдалага прагляду, ці адкрыццё кармушкі. Гэта калі вока ўбачыла нешта цікавае. Сёння а 8 раніцы да іх прыйшлі зоркі. Афіцэры сярэдняга і высокага рангу ў СІЗА, якія правяраюць камеры. А за іх спінамі яны разглядзелі новую прадольную. І кожны разгледзеў яе па-свойму. І абмеркавалі, вядома. Наконт таго, што бландзінка, пагадзіліся ўсе. Іншыя адметныя асаблівасці ў апісаннях розніліся. Вядома, як звычайна, паспрачаліся пра памер. Пагадзіліся, што яна зусім зялёная, і трэба пазнаёміцца бліжэй і неяк паказаць, што яны ў цэлым выдатныя хлопцы. На той змене з іх гэтым вокам душу вынулі. Такое ўражанне, што праз яго мінуламу хлопцу паказвалі самыя цікавыя сёння ролікі. Яны ўскоквалі кожныя 5 хвілін, а ён доўга-доўга кожны раз загадкава глядзеў у вока і маўчаў. Абмяркоўвалі, што можна зрабіць, каб павесяліць новенькую зменшчыцу гэтага вуаерыста. Бывалыя казалі, што калі зрабіць з мыла бурбалку і павесіць на вока, то яна ўбачыць усё дагары нагамі. Вось гэта будзе элегантны і прыемны сюрпрыз. Былі і іншыя, больш нясціплыя варыянты. Заставалася толькі ўдакладніць графік праглядаў і быць гатовымі. Бліжэй да вечаровай перазменкі прыйшло горкае ўсведамленне, што рыхтавацца не давядзецца. Усякае тут бывала, але ніхто з жанчын столькі мужикоў разам яшчэ не абражаў. За дзень яна ні разу не паглядзела. Яны былі ёй абсалютна нецікавыя. Гэта было нязвыкла і крыўдна. Шавасана. Вось вы. На другой справа на другім ярусе. Вы. Што круціце галавой і азіраецеся? Давайце ідзіце сюды. Ды вы ж, хто ж яшчэ? Насамрэч, яшчэ шмат хто мог быць выкліканы. Пасля сняданку а 6 так салодка спіцца. Асабліва, калі а 6 ты не ўставаў, а не прачынаючыся, пералёг з-пад коўдры на коўдру. Паклікаць маглі амаль усіх, акрамя дзяжурнага, які паныла піў каву, але паклікалі менавіта яго. Мабыць, яго пастава здалася найменш пераканаўчай. У цэлым яно і зразумела. Абарзеўшы ад нахабства свайго, ён не павесіў на нару газету, не паспрабаваў трымаць стойма якую таўсцейшую кнігу і нават не паклаў яе побач і не лёг бокам у яе кірунку. Ён тупа ляжаў на спіне. Нечуванае нахабства. Вось цяпер і атрымалася, што ён шукаў тапкі і тупаў да кармушкі, разважаючы, што ж ён там рабіў на нары. Прозвішча. Ён назваў. Рапарт ведаеце, за што будзе? Не ведаю, грамадзяначка начальніца. Вы спалі. Я?
Ён пастараўся ўкласці ў працяглае усё здзіўленне сусвету. А хто? Я ці што? Даляцела абурана з кармушкі. Як вы, не ведаю, а я займаўся ёгай. Вы проста ляжалі. Не варушыліся, спалі. Не, я практыкаваў шавасану. Гэта так называецца пастава мерцвяка. Я ўваходзіў у медытацыю. Гэта не дазваляецца. Днём нельга. Але гэта духоўная практыка належыць маёй рэлігіі. Мне дазволена адпраўляць рэлігійныя культы. Дапамагло? Яшчэ б. Для больш паспяховай практыкі медытацый ён праз 2 дні быў накіраваны ў ціхае памяшканне карцара. Ён наіўна спадзяваўся на шавасану, але днём нару прыбіралі ў сцяну, і на просьбу даць прастору для духоўных практык карпусны рэкамендаваў засвоіць позу дрэва. Гараскоп. Гумарыстычныя каналы па тэліку не ішлі, але гараскоп быў годнай заменай. Нішто тут так не весяліла, як чытанне пра дзіўныя магчымасці або кучу суровых рызык, якія нясе немінучае заўтра. Калі ты ведаеш, што заўтра будзе такім жа, як сёння, наўрад ці што зменіцца, нават калі месяц будзе ў Сатурне. Зоркі гавораць. Вяшчала вядоўца, а яны рагаталі з недарэчных спосабаў інтэрпрэтацыі волі зорак. Праблемы на працы, кажаце? Магчыма, гадоў праз 5. Унікальны шанец для развіцця рамантычных адносін? Дзякуй, зоркі, не трэба. Толькі не тут. Уласна, з зоркамі яны маглі мець зносіны без усялякіх тэлевізійных пасярэднікаў. Зоркі прыходзілі да іх штодня паводле плана. А 8 і 9 раніцой і ўвечары. Калі зоркі рабілі нейкія прадказанні, яны абавязкова спраўджваліся. Казённы дом, далёкая дарога. Гэтыя зоркі не падманвалі і слоў на вецер не кідалі. У адрозненне ад гараскопа гаварылі мала і па справе. Аднойчы ў ранішнім ТБ-шоу яны ўбачылі запрошаную госцю, нейкую лакальна знакамітую астралагіню. Аўдыторыя ўжо была падрыхтаваная і разагрэтая. У 6 раніцы ўсе авены і блізняты з іх хаты ужо ўтаропіліся ў зомбі-скрыню для складання планаў на дзень. І вось 2 жыццярадасныя дзяўчыны-вядоўцы абвясцілі 10 паголеным мужикам. Мы вітаем усіх тых, хто, як і мы, устаў сёння з пеўнямі. Голеныя мужыкі напружыліся, з асцярогай азірнуліся і толькі потым стрымана зарагаталі. Затое, калі астралагіня сказала, рыбам здаецца, што Вам сёння не трэба ні пра што хвалявацца. бо Зоркі на вашым баку. ніхто не стрымліваўся. Зоркі заўсёды былі на іх баку, але ў своеасаблівай манеры. Самы. Праход у камеры быў доўгі і прамы, ад тармазоў да рэшкі. На праходзе сядзелі на кукішках адзін за адным 5 чалавек. Вельмі дзіўны вусень, 5 галоў і 10 круглых вачэй, якога глядзелі ў адкрытую кармушку. Там рабілася нешта небывалае. Прадольны асабіста ўзяў у рукі чарпак і, падобна, збіраўся іх ушанаваць уласнаручна налітым супам. Чаго там? Спытаў 6, якому не было відаць, хоць ён звесіўся з другога яруса. Падобна, накладае нам борщ.
выбірае ялавічыну. Ад чаго раптам такая любоў? Цішэй ты, не спалохай. Прадольны шураваў доўгім чарпаком у вялікім котле. Выцягнуць адтуль мяса было не так проста, бо знайсці ў талерцы мяса належала да разраду надзвычай рэдкіх і вельмі прыемных падзей. Звычайна знаходзілі з цікавага і радаснага толькі лаўровы ліст. Гэта ці то пошту азначала, ці то тое, што хутка прыйдзе нейкі дакумент з суда або ад следака. Прыкмета, дарэчы, рана ці позна спраўджвалася, пацвярджаючы сваю надзейнасць. У аднаго спраўдзілася, пасля знойдзенай лаўрушкі ў лістападзе да следака выклікалі нарэшце ў чэрвені. Але Прадольны шукаў у котле відавочна не лаўровы ліст, і задача яго ускладнялася. Раз за разам ён выцягваў доўгі тронак і нешта вывуджваў з чарпака лыжкай, складаючы ў талерку. Паколькі ўсё гэта адбывалася каля іх кармушкі, думалі, што гэта для іх. Ці мала? Можа, кожная хата, усе па чарзе, раз на год атрымлівае талерку мяса. Не можа ж ён сам сабе гэта ўсё вылоўліваць і жэрці. Яны не памыліліся. Вядома, ён так абысціся з імі не мог. Скончыўшы траленне і прамыванне баршчу, ён чамусьці не падаў талерку ў кармушку, а паставіў на падлогу, паклікаўшы «кіс-кіс-кіс». Здзіўленыя, яны ўбачылі, як з падваконня саскочыў неабдымны шэры і льсняны кацяра, які важна падышоў да міскі і зрабіў ласку пад'есці. Радыё. У адзін не вельмі выдатны дзень Тэлек устаў і сышоў, на развітанні пажадаўшы, каб яны трымаліся. З Тэлікам сышоў і чалавек, ягоны гаспадар, але гэтую страту наўрад ці хто заўважыў бы, калі б не зніклы Тэлік. Вядома, з гэтай скрыні не ўсё было гладка. І спрачаліся да хрыпаты, і лаяліся, што глядзець. А колькі разоў расчароўваліся ў людзях, калі Прадольныя роўна а 10 вечара адключалі разеткі, не даючы даглядзець цікавы фільм. Але ўсё-ткі па-сапраўднаму пачынаеш нешта шанаваць, калі гэта страціш. Крыклівыя ток-шоу з загадзя падзеленымі ролямі і тупымі сцэнарамі, бязмозглыя серыялы, у якіх недалёкія героі дзясяткамі серый не бачылі для ўсіх відавочнага. І нібыта навуковыя перадачы, у якіх вярзлі такую дзічыну, што рабілася сорамна. Усё гэта бязлітасна крытыкавалася, і ва ўсяго былі заўзятыя прыхільнікі. Для любых спрэчак быў бяспройгрышны аргумент. Вось ты глядзіш гэтую бязглуздзіцу, а я гэтую. У выніку Тэлек працаваў ад пад'ёму да адбою без спыну, захопліваючы ўвагу і адключаючы свядомасць. Да яго звярталіся погляды, і ён быў парталам, праз які кудысьці сыходзіў час. І гэта было вельмі добра. Калі яго не стала, яны агледзеліся вакол. Пакрытая пылам скрынка шахмат, забытыя дзесьці на паліцы кнігі, накрэсленае на падвойным лісточку поле для мандавошкі. Усё гэта раптам зноў пачало набываць сэнс. А яшчэ аказалася, што ў сцяне насупраць тармазоў з процілеглага ад пастамента для Тэлека боку ёсць акенца, з якога чутны гукі радыё. І калі адзін з іх устаў, як звычайна ў праходзе, і пачаў махаць рукамі, робячы выгляд, што робіць практыкаванні, яму ветліва, але з раздражненнем сказалі амаль звыклае: Адыдзіся ад акна. Я радыё гляджу. Не засланяй. Мэта. Некаторыя людзі ў некаторых хатах ядуць, каб жыць, а мы жывём, каб есці. Прыгаворваў ён
кладучы маянез снежнай гурбай на хлебную аснову будучага бутара. Бутэрброд, або правільней будзе сказаць гамбургер, быў шмат'ярусным. Ён майстраваў такі бутар кожны дзень, выкарыстоўваючы ўсё даступнае. Аднойчы ў яго быў салатны лісцік і яечка. Іншы раз на гарчыцу быў пасыпаны грэцкі арэх. Але было, вядома, нешта класічна нязменнае – хлеб, сала і кольцы цыбулі. Пасля падрыхтоўкі бутар некаторы час экспанаваўся на краі касы, каб усе маглі яго добра разгледзець. Старажытная мудрасць кажа: Тлумачыў ён, мабыць, самому сабе, таму што ніхто даўно не слухаў. што не варта памнажаць сутнасці звыш неабходнасці. А гэта значыць, што калі дадзены нам Господам або роднымі хлеб наш надзённы, то трэба спачатку яго з'есці, а потым ужо думаць пра грамадскую свядомасць. Так і Маркс вучыў. Да шматпавярховага бутэрброда ён гатаваў кашу з мяшанкі круп. Пасля салата-суп, а ўвечары прыходзіла чарга рыбнага паштэту з магілы. У прамежках ён піў гарбату. Паколькі хлеба нашага надзённага прыходзіла навалам, а чорнага ў баландзёраў дык і зусім можна было выпрасіць вагон, да пытанняў пра сэнс жыцця ніколі не даходзілі. А можа, ён проста не мог агучыць сваіх думак, бо рот быў пастаянна забіты. Глісты! Выкрывальна паклёпнічалі смешныя дзівакі, якія спрабавалі ў турме схуднець і з зайздрасцю назіралі, як гэты дрышч есць і не чырванее. Гэта божы дар эпікурэйцам, Сцвярджаў адукаваны, але анарексічны Робін Бобін Барабек. І калі гучаў гудок адбою і трохі гасла святло, ён пачынаў прапаведаваць насыты сон, які чакаў іх, кажучы напаўголасу адсутным слухачам. Мы ж не жывёліны, якія ядуць, калі хочацца. Мы чалавекі. Мы жывём, каб есці. Шэф. Суп тут звычайна падавалі па тэхналогіі кастамізацыі. Гэта значыць, у талерцы была нейкая вадзяная аснова, І ўсё. калі чырвонага колеру, Значыць, боршч. калі з водарам гароху, Зразумела, што гарохавы. а калі плаваюць ашмёткі агурка. Дык гэта ж расольнік. Але кожны суп мог быць дапрацаваны з улікам індывідуальных упадабанняў. Так у аўтасалонах да базавай камплектацыі аўто па жаданні кліента дадаюць абцякальнікі і антыкрыло. З магчымага давашку былі ў наяўнасці. Маянез, кетчуп, сала, каўбаса, цыбуля, Часнык, сухое пюрэ, рыс, аўсянка, заправа курыная і грыбная, а часам нават арэхі. А што? Мой суп. Што хачу, тое і кладу. некаторыя лічылі сябе слыннымі кулінарамі і з абсалютна сур'ёзным выглядам старанна адмяралі прадукты, кідаючы ў боршч і занатоўваючы найлепшыя рэцэпты. Праз некаторы час высветлілася, што сакрэт смачнага супу быў просты. Трэба было усяго толькі не шкадаваць маянезу. Шчодра намаянэжаны суп меў высокі рэйтынг незалежна ад іншых інгрэдыентаў. І наадварот, нават каўбаса вэнджаная не магла выратаваць рэцэпт без мазіка. У першы дзень першага вясновага месяца, які на пачатку здаваўся самым звычайным, нешта адбылося з супам. Што гэта? Задаў трывожнае пытанне першы, хто акунуў лыжку. Гэта? Падобна на тое, што суп? Блін, суп, пацаны! Замест звычайнага для іх супу сёння быў пададзены нязвыклы, звычайны для ўсіх суп. Гэта была капуста, але не такая капуста, якую можна ператварыць у што заўгодна. Гэта была капуста, у якой была і капуста, і, здаецца, цыбуля, і нават нейкая свежая памяць пра мяса. Гэта была фантастыка.
Пасмейваючыся з тых, хто праспаў успышку і адмовіўся ад абеду, яны даелі суп дачыста і пачалі інструктаваць дзяжурнага. Баландзёр будзе забіраць талеркі, а ты яму, як у рэстарацыі, скажы, каб ён выказаў захапленне шэфу з нагоды першай стравы. Нашыя кампліменты. Прымусілі вывучыць, паўтарыць пару разоў, але праз 5 хвілін, калі адкрылася кармушка, той забыўся. Яму адразу закрычалі: «Пра шэфа! Пра шэф-кухара! Кампліменты! Ты забыўся!» І тады ён, вядома, успомніў, пастукаў ва ўжо закрытую кармушку і крыкнуў. Эй, баландзёр! Чаго? Раздражнёна данеслася з-за дзвярэй. Гэта, кухару скажы, суп быў, карацей, афігенны! Палец. Уваход у новую хату, асабліва калі яна першая ў жыцці, быў страшнейшы за выхад у адкрыты космас. Прынамсі, у адкрытым космасе цябе не сустракаў тузін лысых змрочных мужикоў. Ён праціснуўся скрозь тармазы са сваім недарэчным разадзьмутым пакетам, вата зачапілася за вушак, і ён некаторы час выдаткаваў на барацьбу, пакуль не здагадаўся паставіць пакет і дапамагчы сабе рукамі. Мужыкі ўвесь гэты час глядзелі змрочна, а калі дзверы выплюнулі вату і зачыніліся за спінай, спыталі ў яго даволі грозна. Па жыцці ўсё роўна. Ён ведаў правільны адказ на гэтае пытанне і выдыхнуў у адказ на пароль свой водгук. Так, усё роўна. А хата людская? Мужыкі паглядзелі яшчэ змрачней, але той, хто сядзеў наперадзе, кіўнуў. Ён падбадзёрыўся Дзе тут у вас можна ўпасці? і хацеў было праціснуцца, але мужык сказаў. Не так хутка. Артыкул. 328. Артыкул быў нясорамны, артыкул быў народны. Ды тут паўтурмы каталася па гэтым артыкуле. Пачалося нейкае шоу канца свету. Аднекуль з глыбінь хаты вылез мардаты лысы мацак і стаў непакоіцца. Ах ты, наркаман! У мяне праз такіх, як ты, дачка на наркату падсела. Я цябе урыю! Іншыя мужыкі лысага трымалі і упрошвалі не браць на душу яшчэ адзін артыкул. Енк стаяў неймаверны. Вока нават не зварухнулася. Мужыку крычалі, што можна разабрацца без забойстваў. Маўляў, яны таксама ўсе ненавідзяць наркаманаў, але канкрэтна гэты можа выжыць. Ты гатовы пакласці палец на браню і паклясціся, што ніколі не будзеш гандляваць наркатой? Спытаў той жа, што цікавіўся, ці ўсё ў яго роўна. Так, Выпаліў новапрыбылы. Трэба ж было неяк наладжваць адносіны. Яго падвялі да брані, узялі руку. Адзін трымаў руку, двое яго. Зара убачыш. Галоўны наркаборац схапіў кругаль, што нядобра бліснуў у руцэ, і занёс яго над галавой. Адзін палец, выбірай і пакінь. Стала зразумела, што гэта ўжо не жарты. Але не зразумела, што рабіць. Гарлаць? Не чуюць жа, або робяць выгляд, што не чуюць. Скардзіцца? Гэта таўро на ўсё жыццё, на ўсе лагеры. Ды і па паняццях. Ён жа сам паабяцаў пакласці палец на браню. За базар трэба адказваць. У затарможаным стане ён перасунуў руку, пакінуўшы мезенец. Тузануўся, калі мужык закрычаў:
На! І кругаль паляцеў уніз, але яго трымалі моцна. Кругаль са звонам урубіўся ў браню побач з мезенцам. Мужыкі рагаталі, пляскалі яго па плячы і паказвалі вялікія пальцы. Яны ўсе ў гэтай хаце былі па артыкуле 328. Шапка. Усе, хто прыходзіў да іх раніцай і ўвечары, былі лысымі. У сэнсе, вельмі коротка стрыжанымі. І, вядома, прышлыя зоркі, афіцэры ў СІЗА, якія правяраюць камеры, хацелі, каб прысутныя выглядалі па іх вобразе і падабенстве, прынамсі, што да стрыжкі. Пастрыгчыся. Кідалі ў час першай жа праверкі, і, як правіла, гэтага было дастаткова. Або машынка ў хаце была, або пад станок рабілі мадэльную, але вельмі кароткую і вельмі бліскучую стрыжку. Вам дапамагчы пастрыгчыся? Пыталі някемлівых. Якая б гэта была дапамога, ніхто не ведаў. Але, тым не менш, дапамогі такой ніхто не хацеў. Ужо лепш самі як-небудзь. Калі і другое пытанне не дапамагала, пачыналася чарада дробных праблем. Супадзенне, не больш. То няголенасць, то парушэнне правілаў, а часам і універсальнае, за неахайны выгляд. А што? Хіба гэта ахайна доўгія валасы, асабліва з душам раз на тыдзень? Па наяўным павер'і перад судом не стрыгліся, каб тэрмін меншы быў. Проста з моманту атрымання прызначэткі мацаваліся і не стрыгліся. Затое пасля суда звычайна адразу пад нульку. Вось толькі адзін не стаў. Ён з суда вярнуўся з круглымі вачыма і заявіў, што праз 3 тыдні выходзіць. А праз тыдзень яго ўжо заўважылі і завялі размову пра стрыжку. Дядька, а што гэта з галавой у цябе? Пастрыгчыся. Грамадзянін Чанік, шапкі няма. А на дварэ -15. Я без валасоў мерзну. Не стрыгу, каб грэцца. Я звяжу табе шапку. Хочаш? Пагрозліва спытаў кубападобны карпусны, паляпваючы сябе дубінкай па ляшках. Дзякуй, грамадзянін начальнік. Не разгубіўся асуджаны. Потым яго хавалі на праверках у канцы шарэнгі, і ён мачыў валасы да праверкі, каб быць лысейшым. Шапку яму не звязалі, а прасіць яе значыла не разумець жартаў. Яго ўсё ж злавілі ў дзень перад воляй. Ён сказаў, што стрыгчыся не будзе. Яны прадраклі карцар, але заўтра. А назаўтра, калі прыйшлі браць тлумачэнні, ён ужо быў на волі, шчаслівы і валасаты. А яны засталіся тут, у калідорах і лысыя. Пунсовая кветачка. Часам замест любых заморскіх багаццяў хочацца, каб прывезлі нешта простае і патрэбнае. Ці таму, што так яшчэ ў старых казках прыдумалі, ці таму, што правілы ўнутранага распарадку не дапускалі перадачы звыклых патрэбных рэчаў. Зрэшты, як у казцы, што-небудзь непатрэбнае можна было ператварыць у патрэбнае, і трэснуты шарык мог аказацца каштоўным падарункам. Хоць не, вось трэснуты шарык — гэта бадай поўная лухта. Іншая рэч — цэлафанавы пакет. Мая бабця расказвала, што ў СССР яны пакеты мылі і сушылі потым. У іх там зусім кукуха паехала. Не, проста гэта рэдкасць і каштоўнасць была. Ды ну, мы нават тут выкідаем. І выкідалі, апроч даўгаватых хлебных, з якіх добра цягнецца конь. Гэта калі пры расцяжэнні пляцёнка са скручанага пакета сплаўляецца ў модны шнурок.
Сваякі, хто ведаў, перадавалі хлеб у такіх пакетах. Тыя, хто ведаў, шмат чаго патрэбнага перадавалі. Напрыклад, каралеўскі станок, чорны бік. З яго і мыйку, самаробны рэзальны інструмент можна было зрабіць, і выдатнае шыла або адкрутку. А са старога швэдра можна зрабіць шмат метраў каня. А запалкі з магніцікам проста былі прышпільныя і рэдкія. Аднойчы ў кабане зайшла курага ў пакуначку на зашпільцы. О, гэта было нешта новенькае. Цэлафан на зашпільцы. Туды так зручна складаць і тое, і выглядае самавіта. Песня. Да шчаслівага ўладальніка ціхенька падышлі з пытаннем па чарзе амаль усе. Можа, табе пакетик не патрэбны? Ды патрэбны, вядома. У гэты цудоўны пакетик можна было складаць і выкладваць амаль усё, што заўгодна, як і ў знакаміты гаршчочак, падораны саве Вінні-Пухам. І ў гэты ж вечар родным паляцелі лісты пра будучыя перадачы. І ў кожным лісце аповед пра чароўны пакуначак з зашпількай. Снег. Кожную зіму адбывалася адно і тое ж. Яны быццам былі абароненыя ад вонкавага свету надзейнымі мурамі, і ўсё гэтае надвор'е іх зусім не хвалявала. Але плач па снезе даносіўся і сюды. З ранішніх ТБ-праграм, дзе на бясснежную зіму наракалі бессаромна прывабныя дзяўчаты, і з лістоў, у якіх да іх даходзілі рэтра-прагнозы надвор'я трохтыднёвай вытрымкі з каментарамі, што і Новы год сёлета, на жаль, напэўна, будзе без снегу. Уласна, не асабліва яны снег наогул хацелі бачыць. Яны нават на шпацыр амаль 2 месяцы не хадзілі, таму што большасць была згодная, што так яшчэ горш, калі бачыш неба, але яно у кратачкі, а вакол брудныя сцены і дворык меншы за хату. Так што снегу, як і дажджу, як і неба, яны наогул не бачылі, нават калі ён быў. Але Новы год без снегу — гэта, вядома, перабор. На каляды Санта прывалок ім падаруначак. Нейкага цеплатрасніка. Гэта само па сабе не было вялікай радасцю. А тут, у дадатак, у пачаткоўца, верхалаза са шматгадовым стажам бамжавання была асаблівасць. Ён даўно запаршывеў. Сам ён тлумачыў, што гэтая хвароба па-навуковаму называецца псарыяз, але яны і без медыцынскіх тэрмінаў усё бачылі і разумелі, што гэта нейкі поўны псарыяз, прабачце. Ад яго рэальна адвальваліся кавалкі, а калі ён сам у сабе калупаўся, пад аблупленай бранёй ад жылай скуры аказвалася кроў, і на ўсю хату пахла гнілатой, аж перакручвала. Ён казаў, што ўсё гэта ад нерваў, а ўсе вакол сапраўды нерваваліся без перадыху і баяліся падхапіць заразу. Калі назаўтра пасля ягонага з'яўлення дзяжурны падмятаў хату, яму спатрэбілася некалькі разоў вызваляць шуфлік. І апошнюю партыю маленькіх белых кавалачкаў, якія яшчэ нядаўна былі бамжом, ён горда паказаў усім і сказаў: «Ну што, мальцы, на Новы год будзем са снегам». Чортаў Эндзі. У кожнага дурнога правіла была свая муза. Напэўна, правілы ўнутранага распарадку ў СІЗА напісаныя спробамі ўцёкаў або яшчэ чым горшым.
Імёны зняволеных, якія натхнілі на новыя недарэчныя пункты, у памяці ні ў кога не засталіся. Але кожны амаль мог бы назваць адно імя. Гэты чортаў Энді Дюфрейн. Яны часта абмяркоўвалі, чаму тут заведзена гэтак, а не інакш. Чаму гэта нельга, хоць можна? Чаму так тупа? Гадаць можна было колькі заўгодна, але з зайздроснай сталасцю абмеркаванне прыводзіла іх да прыкладаў, і тады згадвалі гэты фільм пра самыя знакамітыя ўцёкі. Розумам можна было дапяць, што існавалі праблемныя правілы гадоў за 100 да таго, як былі знятыя ўцёкі з Шаўшанка. Але ўсё ж прасцей было вінаваціць Энді. Чаму на сцены нельга было вешаць партрэты прыгажунь з плейбой, ды і наогул нічога нельга было вешаць? Гэты чортаў Энді пракапаў тунэль пад прыкрыццём вабнот адной красуні. Дайшло да таго, што на паліцу для прадуктаў забаранілі вешаць фіранку. А раптам за фіранкай пасярод паліцы яны пашкодзяць мур. Лыжкі выдавалі толькі падчас прыёму ежы. Гэта было жудасна нязручна. Нават Ролтану не паясі, а ўсё чаму? Можа, таму, што чортаў Энді капаў свой тунэль лыжкай? Ніякіх зносін. Па калідорах іх хавалі адзін ад аднаго за кутамі, адварочвалі да сцяны, ды яшчэ станавіліся ззаду, каб не было бяды. Ніякіх паходаў у бібліятэку. Ніхто наогул не ведаў, якія кнігі там ёсць ці могуць быць. Яны стралялі ўсляпую. Увогуле нічога з таго, што чортаў Энді рабіў, ім рабіць было нельга. Зрэшты, марыць як Энді, марыць жа ім ніхто не забараняў, а ў марах кожны мог бачыць велізарны свабодны акіян і пляж, на якім няблага гэты чортаў Энді уладкаваўся. Абраны. Хто ведае, як яно там адбываецца насамрэч, але вельмі хочацца верыць, што самыя яркія малюнкі, самыя натхнёныя радкі лістоў не знікаюць і не знішчаюцца, а пераходзяць у абраныя. У цэнзараў проста абавязаныя быць свае любімыя аўтары лістоў. А раптам камусьці пішуць у вершах, а раптам ён малюе ў адказ карціны, а раптам у лістах, як захапляльны серыял, разгортваецца драма. Хацелася б верыць, што для цэнзараў гэта не механічная праца, што яны, як заўзятыя бібліяфілы, чакаюць новых твораў ад любімых аўтараў і ўзнагароджваюць іх хуткім чытаннем. Ёсць Нобелеўская прэмія і букераўская, ёсць прэмія пуліцэраўская, а ёсць Гедройця, але ж для лістоў таксама павінна нешта быць. І калі хтосьці стараўся і пісаў, затым перачытваў, перакрэсліваў, перажываў і рваў, а затым пісаў зноў, не можаш працы яго знікнуць у нікуды. Напэўна, гэта слабое суцяшэнне, але хоць якое. Хацелася б верыць, што ўсе лісты, якія не дайшлі, зніклі праз любоў. Што цэнзар, у якога, магчыма, у жыцці ўсё не так цікава, як у аўтараў лістоў, якія сядзяць у турме, пяшчотна дастаў лісты з канвертаў, расправіў шнары сагнутасцяў і змясціў іх у свой цэнзурыёнскі альбом разам з іншымі шэдэўрамі. Хай гэты альбом стаіць на каміннай паліцы, нават калі ні ў аднаго цэнзара каміна няма, хоць у думках. Хай у каміне патрэскваюць дровы, а побач качаецца скураное крэсла з клятчастым пледам, але яго правага падлакотніка вялікі глобус з барам унутры.
Хай гэта будзе тое чароўнае месца, дзе ўсе зніклыя лісты, вершы і апавяданні будуць чытаць, усміхацца напісанаму, а часам нават, расчуліўшыся, трошки плакаць. Бразилия. Что читаешь? А, Библию. А я уже читал. У нас на малолетцы у комиксах была. Яму відавочна было сумно. А что ты читаешь? А, легкий способ кинуть палить. О, а хочешь, я расскажу табе, як кинуть палить? Вельмі надзейны спосаб, мне дапамог, сказаў ён і зацягнуўся. Ніхто размаўляць з ім не хацеў, але давялося ўсё ж. Слухай, а ты наогул сам чытаць умееш? Ты чаго? Я толькі школу скончыў, 11 класаў. З адзнакай? Як трэба, так і скончыў. Ну, давай праверым. Ведаеш, дзе Бразілія? Адчапіся. Ну, ведаеш ці не? Вядома, ведаю. Дык скажы. Адчапіся. Вось так і пачалося. З тых часоў толькі лянівы не пытаўся пра гэтую Бразілію яго. Дзе ды дзе? Чамусьці больш нікога нічога са школьнай праграмы не цікавіла. А вось у пытаннях Бразіліі, мабыць, усе былі буйнымі спецыялістамі. З цягам часу пытанне спрабавалі спрашчаць. Проста скажы, на якім кантыненце Бразілія? Ты ж кантыненты ведаеш? А ты ведаеш, як у школу на малалетцы ходзяць? Я прыйшоў 2, не прыйшоў 4. Добра, скажы, на якім кантыненце Японія, калі Бразілію забыў? Адчапіся! Звычайна дакучае пасля 100 паўтораў. Але калі той, з каго жартуюць, нязменна бурна рэагуе, жарт робіцца толькі смяшнейшым. Ён уставаў і клаўся з Бразіліяй. Спрабаваў нават адгадаць, але хто іх ведае, гэтыя мацерыкі. Таму злаваўся. Даводзілі чалавека, і нарэшце той, хто ўсё пачаў, вырашыў і скончыць. Ён падышоў неяк і прымірэнча сказаў. Значыцца, слухай. Карацей, калі табе цікава, то Бразілія у Амерыцы, паўднёвай. У якой у сраку Амерыцы? Дасталі ўжо са сваімі прыколамі і са сваёй Бразіліяй. Паэт-рамантык. Усе старажылы памяталі, як ён зайшоў у хату і пасля ўсіх рытуалаў удакладніў. А ў вас хата уешная або БЧБшная? Ці так? Хата была так, але жылі нядрэнна і мірна. Ён аказаўся неблагім увогуле хлопцам, толькі забойцам, ды яшчэ і не па першай частцы. Зрэшты, у кожнага з іх былі свае недахопы і артыкулы, прычым, згодна з судовай статыстыкай, невінаватых не было. Прыехаў ён толькі на суд, а да іх у хату нават пасля суда. Дачакацца сілы прысуду. Апеляцыю падаваць і не думаў, а сэнс. Радаваўся, калі прынеслі вопіс на этап. Хацеў ужо хутчэй на лагер, сесці ўжо як след і сядзець. Але перад этапам належала праводзіць. Запарылі чыф, сабраліся вакол абшчака, а закусваць аказалася няма чым. Усе цукеркі выйшлі. Зрэшты, выхад знайшоўся. Выцягвай крахалі. Што? Ну, крышкі ад печыва там, у пакеце, што ў кашу дадаём. А, пылок. Так бы і сказаў, пылок. А то прыдумаў крахалі. Ну, мы так называлі. Пылок сыпалі ў рот проста з пакета. Вядома, толькі тыя, хто закусваў.
А словы на праводзіны гаварылі ўсе, і кожны пра галоўнае. Што мужык ён талковы, жылі з ім нядоўга, але ўсё было роўна. Каб у родных яго было ўсё добра, у сям'і, у блізкіх, ва ўсіх сяброў яго, і каб дарога ў яго была такая, як трэба. Добра гаварылі. Гаварылі па коле, адпіваючы роўна па 2 глыткі нафты. Вельмі, вельмі, вельмі моцнай гарбаты. І з кожным словам пануры твар забойцы святлеў, разгладжваўся, ці што. Ён сам гаварыў апошнім. Ён сказаў, што не паспеў, і пакуль ведае ўсіх дрэнна, але ўсіх запомніў. На гэтым месцы ён па коле паглядзеў кожнаму ў вочы з няёмкаю смешкай. Сказаў, што, дасць Бог, на зоне сустрэнуцца яшчэ. А потым раптам дадаў: «А давайте я пачытаю вам свае вершы». На пытанне гэта было непадобна, і ён адразу пачаў чытаць з зашмальцаванага сшытка. Калі вершы скончыліся, а вершы былі пра каханне, у хаце павісла няёмкае маўчанне. Складана было падабраць правільныя словы, бо паэта пакрыўдзіць можа кожны. І тут самы кемлівы запляскаў у ладкі, а астатнія з энтузіязмам падхапілі. Напэўна, гэта была першая авацыя ў жыцці паэта-рамантыка. Братачка. Ён усіх называў братачкамі, таму так яго і празвалі. Круцячыся па камеры, ён быў як электрон на арбіце, адначасова ўсюды, і асабліва там, дзе было чым пажывіцца. Сядзець мне доўга, Паўтараў ён у рэдкія хвіліны рэфлексіі. А калі прыходзіла перадача або перакладаўся кэшар, ён уключаўся і заўсёды быў побач, каб дапамагчы. братачка. Ого, нічога сабе, братачка. Братачка, а ну дай зірнуць. Слухай, а навошта табе вось гэтая штука? З ёй не вельмі зручна. Давай памяняемся. Ух ты, прыкольныя цыгі. А можна адну паспрабаваць? А што гэта за ежа? Ніколі такога не каштаваў. А гэта смачна? І ўсё во гэта на адным дыханні і з нязменна выгадным вынікам. Іншага мог бы спыніць невялікі памер кэшара. Але калі ў яго ўзнікла гэтая праблема, ён з дапамогай чаўночнай дыпламатыі змог абмяняць сваю куртатую сумачку, але вельмі зручную, на вялікі, але нязручны кэшар у аднаго са сваіх братачак. Усё было лагічна. Яму ж сядзець яшчэ доўга, а братачку з нязручным кэшарам ён пераканаў, што яго хутка выпусцяць, і з маленькай торбачкай прасцей. Былы ўладальнік кэшара зганяў на суд, дзе яму насуперак усім прагнозам чамусьці далі 9 гадоў, а не выпусцілі. Але калі ён вярнуўся ў камеру, кэшар ад братачкі было ўжо не вярнуць. А на наступным тыдні братачка ўпершыню атрымаў сваю, а не чужую перадачу. Гэта было настолькі нечакана, што ён нават разгубіўся, а потым расказваў усім. Гэта ж мама даслала шарлотку. Мама, шарлотку. Маміна шарлотка. Разумееце? Экс-уласнік кэшара падсеў да братачкі за чаяваннем. Ты ж братачка мой. Вядома. Дык наша мама нам шарлотку даслала. Не. Моя. Але ты ж мой братачка. Значыць, мама агульная. Ён сур'ёзна. Не, братачка. Моя мама. Моя. Чывбак. Калі раздаваўся гудок, а асабліва калі званок быў патройным, так здарылася, што гудок званіў. Ён так быў сканструяваны.
Трэба было спешна кінуць усе справы і заняцца падрыхтоўкай да праверкі. Па сусветных законах гэта адбывалася, вядома, менавіта тады, калі збіраліся рабіць нешта важнае. Напрыклад, піць гарбату. А звыклы марудлівы рытуал змяняўся мітуслівым кіданнем па камеры. Трэба было прыбраць усё са стала, вызваліць незанятыя нары ад рэчаў, прыбраць прадукты з рэшкі, якая лічылася лядоўняй, перавесіць ручнікі, зрабіць яшчэ 100 дробязяў і нарэшце выстраіцца ў шарэнгу, чакаючы праверкі. Самае паршывае заключалася ў тым, што, як правіла, праверка не прыходзіла. Але часам, на вялікі жаль, было не так. Раптоўная праверка, асабліва з удзелам якога-небудзь высокага кіраўніцтва, любіла задаваць пытанні, на якія правяральнікі ў цэлым ведалі адказы, але чамусьці хацелі пачуць версію аб'ектаў праверкі. Пытанне ёсць? Пытанняў няма, грамадзянін начальнік. На шпацыр вас водзяць? Кожны дзень, грамадзянін начальнік. А ў дождж? У дождж асабліва, грамадзянін начальнік. А санітарная апрацоўка? Што? Санапрацоўка? Так, кожны дзень. Як кожны дзень? Ну, нам хлёрку выдаюць, а яшчэ мы сродак для сантэхнікі купляем і выкарыстоўваем для мыцця. Ды не, ваша санапрацоўка не радзей, чым раз на тыдзень. А, лазня, хадзілі, толькі не ведалі, што нас санапрацоўваюць, думалі, што мы мыемся. Грамадзянін начальнік азіраўся ў пошуках заўваг, але народ падрыхтаваўся добра. І тады ён тыкнуў пальцам у вялікую выварку. А гэта што тут у вас? Правільны адказ, напэўна, быў бачок для пітной вады, але разгублены дзяжурны назваў звыкла. Гэта чэфбак. І што? Вы ў ім чэфір варыце? Каверзна спытаў начальнік. Мы ў ім часам рэчы мыем. Мыеце, значыць. А сушыце вы дзе, а? Гэта быў канец. Ён іх злавіў. Мыць прынята ў лазні, ужо апытанне. А сушыць было нельга ні на шконках, ні на батарэі. Паруха. Сушылі ноччу, а кантрыкі нібыта не бачылі. Але праверцы ж гэтага не скажаш. Месца для сушкі ў хаце проста не было. Дзяжурны завіс, але сабраў усе свае інтэлектуальныя сілы і выдаў. А мы становімся і сушым на выцягнутых руках. Здаецца, так не забаранялася. Вейкі. Цуды турэмнай анатоміі. Вока было на дзвярах, а вейкі на акне. Каля акна наогул была складаная анатамічная канструкцыя. Спачатку ішла рама са шклом. Гэта для абароны ад холаду. А яшчэ, каб закрываць ад праверкі калекцыю прадуктаў. Пасля шкла ішла сур'ёзная рашотка. Гэта ад дурных думак і фальшывых надзей. Нарэшце ўжо за кратамі, вечна ўніз, нібы песімістычныя жалюзі, глядзелі шчыльна набраныя вейкі з цяжкіх і шырокіх сталёвых палос. Палосы былі клапатліва маляваныя ў белы колер, але гэта не дапамагала. Нават самы хітры прамень сонца не мог трапіць у хату. Пагатоў яны сядзелі ў склепе, і акно выходзіла ў прыямак. А над прыямкам былі свая рашотка і бляшаная вечка. Свабодалюбныя новенькія, бывала, абураліся. Ну навошта гэтыя вейкі? Сонца бо і так няма зусім.
А ім адказвалі: А гэта не ад сонца. І гэта не для цябе, а ад цябе. Каб ты не працаваў, дарогу не рабіў. Ды як тут дарогу зробіш? Мы ж у склепе, у яме. Ну, такі праект. І наогул, радуйся, вейкі яшчэ ад пацукоў абараняюць. Пацука, памятаеш учорашняга? Учорашняга пацука з прыемнасцю бы забылі, але, на жаль, ён моцна ўрэзаўся ў памяць. Учора гуляць іх вадзілі з вялікім чорным сабакам. Сабака лічыўся па нормах за паўканвойнага, але выглядаў так пагрозліва і рыкаў так страшна, што яго баяліся больш за любых людзей у форме. І вось учора ў канцы калідора на цэментавай сцяжцы яны ўбачылі іншую чорную пляму з хвастом. Гэта быў велізарны пацук, які, важна перавальваючыся, ішоў па сваіх справах. «Спускай сабаку! Пацук!» — узбуджана сказаў адзін канвойны. Ты што, дурань? Ён яго падрапае. Увогуле, з пацуком, які мог падрапаць страшнага сабаку, нікому не хацелася мець справы. Так што вейкі ў гэтым сэнсе былі дарэчы. Насцярожвала толькі, што па начах пад падлогай хтосьці скроб кіпцюром, і тут вейкі выратаваць не маглі. Дыялог пра вейкі раптам працягнуўся гадзін праз 5. Так тут бывала, калі суразмоўцу трэба было сабрацца з думкамі, ці калі ён тупа, ад няма чаго рабіць, усё ганяў і ганяў у галаве любыя размовы, якія толькі мог успомніць. А наверсе? Што наверсе? Ну, мы ў склепе, так? Ну, так. Нам вейкі патрэбныя ад пацукоў, так? Ну, так. А тыя хаты, што зверху? Там хоць пацукоў няма звонку? Спрачальнік глядзеў пераможна, думаючы, што з'еў апанента. Але яго суразмоўца паглядзеў пагардліва і кінуў: Агракі. Сустрэча выпускнікоў. Першага да іх толькі-толькі завялі. Ён яшчэ азіраўся і спрабаваў зразумець, які ж канар выгоднейшы па суадносінах бачнасці і камфорту. І тут тармазы зноў адкрыліся. О, братачка, і ты тут! З парога закрычаў той, што ўвайшоў. «І я! Першы сумна кіўнуў галавой. Здароўкі!» Аказалася, гэта была сустрэча выпускнікоў. Мужыкам было па 21. У некаторых краінах у гэтым узросце моладзі толькі пачынаюць прадаваць алкаголь. А гэтыя двое ўжо паспелі зрабіць па адной ходцы на малалетку, дзе і пазнаёміліся. Сядзелі яны ў розных атрадах, але выпускаліся амаль разам. Табе 9 быццам была. Колькі адседзеў? 5. Амністыі былі. А потым вось 8 месяцаў таму выйшаў. О, круто! Ды што крута! Не пашанцавала. Калі б так рана не выйшаў, то яшчэ б сядзеў і сюды б не трапіў. Гэта так. А цяпер ужо асудзіўся? Так. І 9 зноў. 3, 2, 8, 3. А ў мяне таксама 3. Але мне 7,5, братачка. Пашанцавала. Першы спахмурнеў яшчэ больш. А гэтага дыялогу, за якім прысутныя сталыя дзецюкі-першаходы назіралі з дзіўнай сумесю жаху і захаплення, было дастаткова, каб усё зразумець яшчэ да пачатку традыцыйнага знаёмства. А ўжо за сталом, адпіваючы чыф, яны ўспаміналі мянушкі старых сяброў са свайго дзяцінства і сумеснымі намаганнямі называлі, па якім артыкуле раней катаўся ці ўжо па новай заехаў і колькі далі. Падобна, усе былі ці яшчэ, ці ўжо зноў тут, калектыў не распадаўся. І ўсе вечары сустрэч выпускнікоў іх школы з малалеткі, падобна, можна было праводзіць толькі ў адным месцы. Тэорыя адноснасці.
За гарбатай размовы маглі ісці пра што заўгодна. Асабліва, калі тэлек спраўна паказваў самыя неверагодныя гіпотэзы. У аднаго мужика кароннай была гісторыя пра пасажыра, які быў такі праспіртаваны, што калі яго прывезлі на Жодзіна, загарэўся знутры, прыкурваючы цыгарэту. Сам, кажа, не бачыў, але вартыя даверу людзі расказвалі, што гэтага, які загарэўся, ледзь патушылі, прычым самым экстравагантным спосабам — весела і знаходліва. Ды гэта ж Диккенс, «Халодны дом». Усхвалявана ў лес нейкі мужик-некурэц з эканамічных. А, і ты чуў? Напэўна, Дыкенс. Я яго паганяла не памятаю, але падобна нібы. Але часцей за ўсё гаварылі пра тое, колькі і як сядзець. Расказвалі звычайна бывалыя, а моладзь, у тым ліку тыя першаходы, якім было за 60, слухалі і маталі на вус, як і што ўладкавана ў тым свеце, дзе ім трэба было жыць. Пускаючы шызы дым, самы дасведчаны аўтарытэт казаў, што ўсё ў гэтым свеце адносна. Вось у вас у многіх артыкулы такія, што наогул сядзець не будзеце. У сэнсе апраўдаюць? Ну ты пажартаваў. Навошта апраўдаюць? Проста сядзець не будзеце па-сапраўднаму. Дадуць менш, чым тэрмін пачынае лічыцца. А гэта колькі? Усё, у чым няма мяккага знака. Год, 2, не тэрмін. Кожны ў думках успомніў лічбы. Выходзіла, што ўсім, каму не выходзіла 5, хвалявацца і зусім не было чаго. Сядзець не будуць, адбудуць на адной назе, як тут казалі. А калі ўсё ж ёсць мяккі знак? Спытаўся той, каму па 4-й частцы артыкула 328 ужо далі неспасцігальны тэрмін, ледзь не большы, чым ён паспеў пражыць. Тут можна хітрыць. Вось ты колькі гадоў будзеш сядзець? Ну, 15. А я 2. Гэта як? Табе ж 10 далі. А я 2 высакосныя буду сядзець. Упушчаныя магчымасці. Шмат чаго можна было сказаць пра чалавека, назіраючы за тым, як ён прабіраецца да названага нумару прагулачнага дворыка ў лабірынтах унутраных і вонкавых калідораў. Пачаткоўцы наогул баяліся адысці ад дзвярэй хаты ў незнаёмы турэмны свет, ціснуліся да сценкі або ішлі толькі за кімсьці. Даўнія сядзельцы тут ведалі асноўную сцежку. Але толькі тыя, хто па-сапраўднаму любіў гуляць, маглі вывесці да любога з 24 дворыкаў. Кожны дворык быў своеасаблівы. Унікальныя ўзоры з цэменту і тынкоўкі на сценах, самабытны, жывёльны і раслінны свет. Але галоўным для людзей, якія гулялі, была не флора і фаўна і не інтэр'еры, а кубатура. Маленькія хаты марылі пра вялікія дворыкі, памерам аж 7×4 метры, у якіх, ну нішто сабе, можна было б нават пабегаць. Але ў такія дворыкі яны траплялі рэдка. Хіба што часам у дажджлівае надвор'е або падчас трансляцыі цікавага фільма, ды і тое толькі ў асенне-вясновы перыяд. Улетку гулялі ўсе, і вялікія хаты ў дворыкі 2×2 метры проста б не ўлезлі. Але куды б хата не ішла гуляць, у лабірынце вонкавых калідораў першым яе сустракаў расчыненымі дзвярыма дворык 2 адзінкі, нумар 11. Ён быў вялікі, ён быў светлы. У ім было жалеззе, дакладна была шведская стенка і, здаецца, баскетбольнае колца, і, можа быць, брусы. І, напэўна,
Яшчэ шмат цудаў, бо спартовае абсталяванне ўсіх іншых дворыкаў вычэрпвалася лаўкай дошкай на жалезных ножках. Увогуле, дворык нумар 11 быў раем, і, вядома, туды вельмі хацелася трапіць. Грамадзянин начальнік, скажыце, калі ласка, а як бы нам у той дворык нумар 11 трапіць? Ды я сам там гуляю. А сур'ёзна, калі мы ўжо туды пойдзем? І тады вывадны адказваў сур'ёзна, нібы просячы прабачэння. Гэта вы, мужчыны, пазнавата да нас трапілі. Ужо ніколі. Сюды толькі малалеткі ходзяць. Раней трэба было трапляць. Загар. У некаторы час, у некаторых дворыках, у некаторыя моманты і ў некаторых месцах свяціла сонца. Сонечныя плямы прарываліся праз нахільную бляху палавінчатага даху, які абараняе бок дворыка ад дажджу, паўзлі па грудкаватых сценах. Яны былі пасечаныя краткамі столі і падалі квадратамі. А ў гэтых плямах купаліся і кунежыліся каротка стрыжаныя галовы. У пагоні за сонцам галовы ішлі складаным маршрутам плямы. Курорт, вядома, быў своеасаблівы, але, несумненна, найлепшы з даступных. Усе любілі сонца, але ён, падобна, быў з нейкага племені сонцапаклоннікаў, ішоў за свяцілам без стомы, спрабуючы знайсці зімой і вясной. І раптам наступіла лета, і сонца стала больш, і яно стала часцейшым, а яшчэ яно не толькі свяціла, але і грэла. На прагулцы заўважылі, што ён стаіць, закінуўшы галаву, з нейкім надта засяроджаным выглядам і нібыта крыху танчыць. На жарты і пытанні ён у выніку прызнаўся, што прыдумаў касметычны праект. Задумаў зрабіць сабе нечуваную рэч — турэмны загар. Як тату, толькі круцей. Адрозненне турэмнага загару ад банальнага марскога або дачнага заключалася ў тым, што на твары павінны былі застацца сляды кратаў, што агароджвалі ад неба, кантраст бронзавых прастакутнікаў і крыж-накрыж палосак бледнай скуры. Не выйдзе. Сказалі, як адрэзалі. Чаго гэта? Сонца рухаецца, цень рухаецца. Ты раўнамерна тырчыш. Ну дык жа і я рухаюся. Галілей бы пазайздросціў эмацыйнасці гэтага воклічу. Аказваецца, ён прадумаў гэты момант. Левае і правае вока мусілі быць заўсёды на лініі адной з палос краткі. Для гэтага і патрабавалася паварочваць галаву і пераступаць нагамі. Увесь тыдзень ён танцаваў свой павольны сонечны танец і ўсё пытаўся. Ну як? Ну як? Заўважна? Як мой турэмны загар? Хоць прагулка была да гадзіны, а сонца не кожны раз далучалася і гуляла з імі, усе пацвярджалі, што загар атрымаўся, ды яшчэ які турэмны. А ў панядзелак была санапрацоўка. Іх мылі. Пасля душа ён доўга-доўга і неяк пакрыўджана глядзеў у люстэрка. І з тых часоў перастаў загараць. Няўдачлівы. Вельмі хацелася падстрыгчы пазногці па-сапраўднаму. Не вось гэта вось усё з тупымі нажніцамі, якія выдавалі па заяве, а па-сапраўднаму. Ён ведаў, што ў некаторых хатах ёсць шчаслівыя ўладальнікі абцушкоў для пазногцяў, і пісаў родным: «Дашліце, дашліце, дашліце!»
І даслалі. Рэжымнік прынёс на азнаямленне акт канфіскацыі забароненых прадметаў, маўляў, азнаёмцеся, вам даслалі абцушкі, усё ў парадку, мы іх ужо канфіскавалі. Дык а як жа? Бо я ж бачыў у людзей. Ну, значыць, там медчастка дазвол выпісала. А як жа? А мы ж можам, з вамі неяк... Не можам. Мы і так часта ідзём вам насустрач. Вось учора хлопцу вашаму перад этапам рэчы дапамаглі перадаць. А маглі ж па правілах? У правілах запісана, што сваякі могуць рэчы са склада забіраць. А дзе запісана, што вы можаце на склад нешта пакласці, а? Вось тое ж. Сказаў на заканчэнне ён. Усё было зразумела. Напісалі заяву, на наступны дзень прыйшла доктарка. З ёй перамовы вёў яго рэгулярны пацыент, у якога балела то адно, то іншае. Доктар, нам бы дазвол на абцушкі для пазногцяў. Вы ж можаце выпісаць? Вам не. А што так? Ну вось калі б у каго-небудзь з вас быў бы віч, ці пранцы, ці хаця б грыбок, то я магла б даведку выдаць, што патрабуюцца абцушкі ў асабістае карыстанне. А так, на жаль. А што ж нам рабіць, калі мы такія няўдачлівыя? Няма ні ў кога ні віч, ні пранцаў. Доктарка жарт відавочна не распазнала і на поўным сур'ёзе парэкамендавала прасіць нажніцы на прадоле. Праўда, адны нажніцы абслугоўвалі шмат хат, у якіх маглі сядзець людзі, якім больш пашанцавала з хваробамі, але ў якіх не было асабістых абцушкоў. Гэтая праблема была вядомая, таму нажніцы і іголкі агульнага карыстання апускалі ў полымя запалкі. Так было крыху спакайней. Гэтым вечарам ён доўга глядзеў на акт канфіскацыі абцушкоў, а потым усё ж напісаў заяву на нажніцы. А на наступны дзень іх прынеслі. Але нейкія вельмі дзіўныя. Гэта што? Гэта нажніцы. А чаму канцы загнутыя? Яны з медчасткі, хірургічныя. Ды нам проста пазногці пастрыгчы. Ды добра. Можаце заадно і апендыцыт адзін аднаму выразаць. Па-добраму пажартаваў прадольны. Але ім зноў не пашанцавала. Апендыцыт нікому выразаць было не трэба. Шчаслівы вечар. У хаце было два львы. Не ў сэнсе з заапарка, а паводле гараскопу. І вось надышоў той дзень, калі ў бягучым радку ранішняга шоу зоркі ім сказалі, што сёння львам пашанцуе. З раніцы павялі ў лазню, і львам, вядома, пашанцавала, але пашанцавала і ўсім астатнім, таму львы працягвалі чакаць. Потым схадзілі на шпацыр, і львы гулялі ў маленькім дворыку. Не пашанцавала, але гэта таксама ўсім. Па дарозе з прагулкі адзін з львоў паспеў ухапіць краем вока людзей з доўгімі валасамі і незвычайнымі фігурамі, якіх не адразу паспелі схаваць за рогам, і неяк недаравальна будзённа паведаміў пра гэта ў хаце. А я баб бачыў. Вось табе пашанцавала. Пакрыўджана сказаў другі леў. Прыгожыя. Да, рэчыцца. Адмахнуўся шчасліўчык. Зразумела. Сказаў другі леў, але паколькі зразумела асабліва не было, ён удакладніў. А што? У рэчыцы бабы не вельмі? Вельмі. Улез хтосьці з бывалых і зарагатаў. У рэчыцы адзіная жаночая калонія строгага рэжыму. Усё ж патлумачыў нехта. А, Стала ўсё зразумела. І львы
чакалі шчасця да вечара. Але дні былі падобныя адзін да аднаго, і ў гэты нічога асаблівага не адбывалася. Выходзіць, хлусяць не толькі сіноптыкі, але і гараскопы. І ўжо перад самым адбоем, калі дзень ужо амаль адправіўся ў топку, той леў, які сёння рэчыцы не бачыў, узбуджана закрычаў: «Мужики! Пашанцавала, мужики! У руках ён трымаў свежую прасціну. Уяўляеце? 8 месяцаў сяджу, 32 лазні, 64 прасціны праз мяне прайшло. І вось сёння раптам здарылася прасціна без рубчыка. Ён паказваў прасціну на выцягнутых руках. Гэта неверагодна, але яна сапраўды была без рубчыка, не была пашытая з 2 кавалкаў. Нехта заўважыў, што нічога асаблівага, маўляў, у яго таксама такое было. Але задаволены леў сказаў, што ўпершыню за 8 месяцаў засне без рубчыка, з усмешкай на твары. Шчаслівы выдаўся вечар, а свайму сабрату па жывёльна-астралагічным свеце ён сказаў: І табе таксама неверагодна пашанцавала. Там бабы, мусіць, былі агонь. І ніякая не рэчыца, проста ты не разгледзеў. Шчаслівы вечар. Вершы. Бульба. Яны думалі, нас пахавалі. А мы — бульба. Як нас пахаваць? Мы зялёным зямлю прабівалі, спрабавалі да неба дастаць. Яны рэзалі нас на кавалкі, але кожны прарваўся наверх. Стала болей нас. Неспадзяванка! Вось! Трымайце яшчэ адзін мех. Яны ў цемры мяхі пакідалі, яны думалі, гэта адказ. Але мы прарасталі ў падвале. Мы жывыя, не знішчыць вам нас. 1984. 84 ужо быў. Быў, здаецца, 40 год таму. Оруэла зноўку я адкрыў, завітаў ён да мяне ў турму. Вось прыйшоў і кажа: ну і што? Ну, вядома ж, ты не парушаў. Верыш ты сур'ёзна ў гэта шоу? У кодэксе артыкул ты шукаў? Усё ж тут проста: супраць альбо за. Калі супраць, нельга крыўдаваць. Адкажы за ўсё, што ты казаў. Хопіць нормы ў кодэксах шукаць. Хай жа права сёння адпачне, бо дзяржавы лёс вышэй за ўсё. А раз так, то, падаецца мне, права ўсё-ткі аджыло сваё. 18 верасня 2020. Валадарка. Вежа белая, скаваная металам. Часу і свабоды валадарка. Мыліцы з жалеза, каб не ўпала. У Менску рудыментам валадарка. Тут падвалы, як вантробы субмарыны. Мы наскрозь праходзім на шпацыр. Бразгат кратаў падганяе ў спіны. Мы праходзім, побач змрочны цір. Стрыжаных патыліц тут мішэні марна спадзяваліся на цуд.
У сутарэнні цені, цені, цені. Каты і ахвяры разам тут. Здані продкаў самі ўсё раскажуць. Не буры праклятыя муры. Зруйнаваных лёсаў кроў і сажа белае запэцкалі знутры. 2 кастрычніка 2020. Злачынства. Калі трэба прызнацца ў злачынстве, прызнаю. Вінаваты, я скраў. Я пабачыў жоўтае лісце, хоць такога ўжо не чакаў. Звыкся з думкай, што восень гарэза сыдзе прэч, не спаткаюся з ёй. Але дыхаў я водарам лесу, скраўшы восень. Восень са мной. 12 кастрычніка 2020. Восеньскі дождж. Апраналася восень, фарбавала чырвоным, ветрык сонечны з чырванню граў, але шэрань прыносіць сумны шэраг дзён сонных. Шэры ранак шэра настаў. Плача восень дажджом, а нашто прыгажосць, калі сонцу няможна свяціць. І апошнім лістом, усім чырвоным наскрозь, бруд спрабуе ахайна прыкрыць. 14 кастрычніка 2020. Ранак. Трымайся. Трымайся, Максіме, трымайся. За што? За ўласны настрой, дабрыню і каханне. Узгадай, як Мюнхгаузен з палону свайго за валасы сябе з канём цягне. Няхай немагчыма, даводзяць яму, няхай да свабоды сцяжынкі ніводнай. Ён вылезе з багны, яму аднаму вядома, ён можа ўсё, што заўгодна. 21 кастрычніка 2020. Карцар. Хваробу карцары няма, і лекаў там не трэба. Каго не вылечыць турма, таго чакае неба. Бясхлеб'я ў карцары няма. Не галадаў ніводны. Як не ясі, што дасць турма, то значыць не галодны. І суму ў карцары няма. Смяюцца ўсе і скачуць. Ты мне не верыш, а дарма. У карцары пабачыш. 24 лістапада 2020. Не канец. Напрыканцы ўсё будзе добра. Таму, калі ў душы цяпер ёсць толькі шэры альбо чорны, то гэта не канец, павер. 7 снежня 2020. Арыштант. Каб сэнс жыцця спазнаць, патрэбны час. І каб не турбавалі. Для гэтага турма не лепшы варыянт. Спакою тут няма, сказаць, каб не чапалі, не можаш, бо цябе няма. Ты арыштант. 10 студзеня 2021. Запрасіў бы цябе ў сваю хату. Тут заўсёды частуюць гарбатай і ніколі не згасне святло. Толькі ты не прыходзь. Тут нядрэнна, але тыдні знікаюць здарэмна. Як увогуле іх не было. 19 студзеня 2021. А калісьці. А калісьці быў я адвакатам. Мне здавалася, што назаўжды. Быў спартоўцам і мужам, і татам. Бардам быў, не чакаўшы бяды.
Потым стаў чытачом я заўзятым і пісьменнікам тысяч лістоў, заставаўся і мужам, і татам, толькі ў выглядзе літар, радкоў. Болей я не чытач, не пісьменнік. Як усе, чорны колер у нас. На ўсіх зараз адзіны займеннік, бессэнсоўна марнуем мы час. Гукі валадаркі. Пароль тук-тук. Тук-тук, як водгук. Жалеза стук па калідорах. Аддаў, прыняў. Як сам? Нармальна. Ключ і сцяна. Фенаменальна. Тук-тук, ідзем. Тук-тук, хавайце. У сцяну глядзець, не размаўляйце. Тук-тук, тук-тук па калідорах. І сёння стук той, што і учора. 25 студзеня 2021. Гукі амерыканкі. А ў СІЗА КДБ зранку птушкі пяюць. Падбадзёрыць цябе ф'юці-ф'ють, ф'юці-ф'ють. Ф'юці-ф'ють, бак бяры. Уніз ідзі, ф'юці-ф'ють. Усё, што ў баку ўнутры, уніз шторанку нясуць. Ф'юці-ф'ють, пад страхой шмат шпакоўняў малых. Ф'юці-ф'ють, ты ў адной сядзіш з іх. Руки за спину. Ну, добра. Навучыце нас за спіны хаваць руки, ад вас утойваць думкі, душыць, не сказаўшы словы, і ў сцяну, канешне, глядзець. І чаго вы? Чаго даб'яцеся вы гэтым цыркам? Мы будзем у сцяну не глядзець, а зіркаць. За спінамі моўчкі кулак сціснем, а думкі прарвуцца ў эфір калісьці. За час змарнаваны налічым працэнты, і будзе поўны разлік да цэнту. Вы пакаштуеце нашай навукі. І першы занятак. Трымайце свабодна рукі. Я не ведаю дакладна, як гэта птушка выглядае і чаму яна завецца вялікай, калі яна яшчэ арляня. Аднак я ведаю, што яны разам з белым буслам ужо ляцяць, а мяркуючы па сённяшнім надвор'і, ужо даляцелі у Беларусь. Таму з іх прылётам вясна стане вясновай і вельмі цёплай. Дарэчы, верш спрацаваў, і літаральна на наступны дзень заззяла сонейка, і лёду больш няма. Прынамсі ў тых дворыках, якія мы бачылі учора і сёння. Ура! Максім Знак. Вялікае арляня. Я чакаю яго і чакаю, ужо месяц чакаю штодня. Прылятае да нас, прылятае, усё ляціць і ляціць арляня. Сведкі кажуць, з далёкага поўдня арляня паляцела да нас. Мо яно прыляціць нават сёння. Так чакаем вясны ў першы раз. Ты ляці, арляня, панад пляжам, на гарачы пясок не сядай. Прылятай жа хутчэй, прылятай жа. Прылятай, арляня, ў родны край. Тут у дворыках лёд на падлозе, і ваконца для сонца няма. Добры жарт, арляня, але годзе. Прылятай, не катуй нас дарма. Кажуць людзі, не будзе вар'яцтва. Там цяплынь, там уключана ўсё. Арляня не захоча вяртацца.
Можна ў выраі бавіць жыццё. Быў у дзяцінстве, наіўна і шчыра. Веру, што арляня не спыніць. Прыляціць арляня ў родны вырай. Белы бусел таксама ляціць. 1 красавіка 2021. Вітаю, Максім. Я пішу табе з паўночнага ўсходу ЗША, дзе калісьці жылі плямёны іракезаў. Адно з іх, племя Каюга, дало назву возеру, на якім цяпер стаіць невялікі горад. Як і шмат якія іншыя назвы, якія трымаюцца за рэкі і лясы ў той час, як самі мовы, на жаль, павыміралі. Падчас апошняга перапісу мову Каюга назвалі роднай каля 30 чалавек. Слова Каюга азначае людзей ля вялікай вады, ля возера, балота. Іншымі словамі, Каюга — гэта людзі на балоце. Знаёма, так? Вось так, я на іншым канцы свету застаюся чалавекам на балоце. Вось яшчэ са знаёмага. У 17 стагоддзі іракезы паспяхова гандлявалі пушнінай. Галандцы з асаблівай ахвотай куплялі ў іх баброў. Памятаеш каўняры і падолы з пушніны на партрэтах галандскіх мастакоў? Неўзабаве дзеля гэтых каўняроў усіх баброў перабілі. Трэба было дзеля баброў захопліваць суседскія тэрыторыі, якія былі саюзнікамі Францыі. Так пачаліся бабровыя войны. Памятаеш зялёныя беларускія 3 рублі з бабром? Мы ў той час з табой хадзілі ў адну школу. Хутчэй бы скончыліся гэтыя бабровыя дні, бабровыя законы, бабровыя войны. Неверагодная колькасць людзей жадае гэтага. Неверагодная колькасць людзей думае пра цябе. Кожную хвіліну ў свеце адбываецца бясконцая колькасць падзей. Думаецца бясконцая колькасць думак. І сярод іх вось зараз, калі я пішу гэты ліст, і пазней, калі ты чытаеш яго, ты з'яўляешся ў вольных думках вялікай колькасці людзей. Я гляджу на пагоркі і думаю пра цябе, пра Надзю, пра вашых бацькоў. Гляджу на вялікія аранжавыя кветкі ліліяў, на кусты шыпшыны і думаю пра цябе. Сёння па радыё, паміж рэпартажам пра забойства прэзідэнта Гаіці і рэпартажам пра цэнзуру ў Кітаі, быў рэпартаж пра буслоў у нейкім мястэчку ў Аўстрыі. Я не запомніла назву, але гэта зямля, дзе шмат вінаграднікаў. Аўстрыйцы робяць вельмі добрае белае віно. Мясцовыя жыхары будуюць гнёзды для буслоў з вінаградных лоз і па вечарах сядзяць з кілішкам віна і назіраюць за бусламі. І вось раптам па радыё прагучаў запіс буслінага клёкату. Як гэты клёкат узрушыў мяне. І я адразу падумала пра цябе і пра Марыю Калеснікаву, якая перадала праз адваката, што ў лістах ёй можна дасылаць ноты. У мяне зусім не музычнае вуха, іначе я хацела б запісаць нотамі бусліны клёкат і даслаць ёй. Мне здаецца, што яна зразумела б, што гэта, і пацешылася. А ты, мабыць, можаш падабраць бусліны клёкат на гітары? Калі ты выйдзеш на волю, я прашу Бога, баброў, буслоў, каб гэта адбылося як мага хутчэй. З мяне бутэлька белага віна, а з цябе бусліныя ноты. Абдымаю. Вальжына. Вальжына Морт. Вальжыне. Буслы клякочуць у ля міноры, як зрэшты ўсе мы, до ля мі. Праз апеніны прэч ад мора такая доля монамі. На крылах клёкат між аблокаў найлепшай музыкай, бо свой. Так соладка ад трыанотаў, калі катуюць цішынёй.
Закратавы верш Максіма Знака зноў даляцеў да мяне. Ён натхнёны паштоўкай, якую нехта даслаў Максіму, чорна-белы малюнак чалавека ў чоўне. А ў версе жоўтае сонца. Марта Цісевіч. Яешня. З жоўтага сонца і з белых аблокаў зранку сабе прыгатую яешню. Выйду на чоўне, бясконца навокал, неба і мора ў блакіце адвечным. Шэрасцю хваляў можна не дыхаць, шэрым дажджам надакучыла ліць. У ранішнім моры светла і ціха, толькі яешня ціхенька шкварчыць. 2 траўня 2021. Сонца авакада. Стаміўся дзень і адпачынку рады. На бераг возера пад вечар завітаў. Ператварыўшы сонца ў авакада, яго схавала цёплая вада. 25 чэрвеня 2021. Стихи. Иногда я хватаю какую-то мысль или фразу из письма, добавляю рифму другую, и получается стишок. Точно нужно считать их написанными в соавторстве. Максим Знак. Не испугаться б смелости, не бояться бы собственной смелости в эти дни насилия и лютости, когда те, кто плевал на ценности, осмелели от собственной трусости. Ботаем по фене. Утки, гуси, петухи — это все не птицы. Порамсить на пятаки выходи, не скрыться. На продоле баландер, подавай в кормушку шлемки, весла, весь набор и с компотом кружку. А потом чичи, гага, мойкой режем сало, кабана из общака, чтобы всем хватало. Как стемнеет, не зевай, вдруг придет малява. Суй причал, коня тягай, глаз закрой, разява. 15 сентября 2020. Бывшим юристом. Мы все писали когда-то шпоры. И по процессу, и по уголовке. Спасибо тем, кто откликнулся скоро, когда я вдруг оказался на шконке. Спасибо за мужество быть адвокатом и выходить на мельницы с пикой. А всем остальным, простите, ребята, но вам эта жесть не кажется дикой. Мы вместе учились. Вы знаете то же, что выучил я, только лучше гораздо. И вы на юристов были похожи, когда глаза отводили не сразу. А мне и не надо. Взгляните украдкой в роскошное зеркало в собственной ванне. Смотрите в глаза и решайте загадку. Что сделали с правом? Что сделали с вами? Вы скажете «ложь», и не было пыток. Вы скажете «бред», и все по закону. А я все гадаю, за сколько попыток хребет вам сломали и бросили в зону, где молча сидишь и что делать не знаешь, пока не раздастся звонок телефона,
и шепчешь в ночи. Ты же все понимаешь. Прости, для меня больше нету закона. 16 сентября 2020. Желто-красные письма. Я надеюсь, что никто по мне не плачет. Я надеюсь, что никто по мне, что никто и никогда ни разу не... Я надеюсь, все совсем иначе. Я пишу с улыбкой, и глаза вечно улыбаются кому-то. Буквы пляшут на листе, как будто что-то могут в танце рассказать. Белое получите? Не верьте. Там ведь желто-красно наверху. Просто представляйте, что могу лист раскрасить и прислать в конверте. 4 октября 2020. Мюнхгаузен. Барон с утра кряхтит натужно. Нужно. И до обеда непременно всем нужен подвиг ежедневно. Все подвига привычно ждут. А он устал. Ну сколько можно? Сложно в рутине подвиг находить. Не мед Мюнхгаузеном быть. Героем быть — нелегкий труд. Зеваки могут потешаться, смеяться, но всех зевак барон простит, великодушен и открыт. Ему достаточно лишь взгляда, чтобы восторженно смотрел, пострел или девчонка в платье, а повезет еще и мать их, и больше ничего не надо. А надо просто не мешать красивый подвиг совершать. Барон усы подкрутит выше. Ну, мир, держись. Из дома вышел. 7 октября 2020. Без названия. Стихи писать не очень сложно. Слова искать, узор плести. Порой другое невозможно. К стихам читателя найти. 21 октября 2020. Ангел. Ну а ты кто такой? Спасатель. А свод? Нет, я ангел. Смешок внезапный. За что тут оказался? Спасал. Кого? Я спасал Беларусь. Понятно. 3 ноября 2020. Не пишите в прошедшем времени. Не пишите мне эпитафий. Не стреляйте словами в висок. Не хотелось бы стать фотографией с черной лентой наискосок. Не пишите в прошедшем времени, словно завтра предрешено. Не хвалите былые свершения. Все прошло. Это было давно. Впереди горных троп километры. Парус белый в краю голубом. И жгуты упругие ветра под уверенным жестким крылом. 1 декабря 2020. Без названия. Жив, здоров и не болеет. Ест, читает, спит, балдеет. На лисенка не похожий, разве что хитрющей рожей. Больше тянет на слоненка. Сало, колбаса, сгущенка. 19 января 2021. Режутся рифмы. Помнишь, как резались зубы, и мама баюкала? Ш-ш-ш. Ты выросла, так почему бы не спать? Ты зачем не спишь? Режутся рифмы, видно, вот и не спишь опять. Знай, что писать не стыдно. Стыдно порой молчать. Вылезут белые строчки, ты зашлифуешь эмаль.
Нету стихов не очень, есть не стихи. А жаль. 23 января 2021. Лотос. На коридоре, свернувшись в лотос, задернув шторы красивых глаз, сидела тихо. Радийный голос вещал, как здорово ей сейчас. На ней сегодня костюмчик стильный, копила деньги, чтоб не халат. И, сняв чумное, из зон стерильных богиней вышла, покинув ад. Скрутившись в лотос, сидела ночью, листала пальцем, борясь со сном, и узнавала, вдруг, между прочим, стерильных скоро не станет зон. Путь гениальный успешно найден, легко, как будто бы невзначай. А ей бы в отпуск, хотя бы на день, и ложку правды, хотя бы в чай. Март 2021. Дикси. Я сказал. Все кончено. Дикси. Мы не раз говорили все раньше. И хоть с каждым днем становилось все страньше, но разве от этой войны с придуманной кем-то химерой, схватившись за фразы, что первым любой бы на стяге писал, хоть что-то вдруг стало другим? Не стало. И я все сказал. Так с кем говорим? Так с кем и о чем, если все так просто, что даже неловко? Да, можно с изрядной сноровкой менять под наперстком слова, но зла, но добра от этого меньше и больше не станет. Ничто не изменится, не перестанет, пока не поправим вчера. Дикси. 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 Стыд. Это подло судить втихаря. Низко, стыдно и неприлично. Я публично призвал к бунту. Я? Обвините хотя бы публично. Тайный сговор? С кем? Как и когда? Для чего тайный суд в другом доме? Тайный суд — это ведь навсегда, ведь такое и в лете не тонет. Экстремистская группа — вранье, разве что призрак тройки кровавый и скрывающий имя свое эксперт в черном стыде балаклавы. 28 июля 2021. Клинки. Как стали вы сталью? Как сталью вы стали? Спросите, застывшие в ножнах клинки. Нас били и мяли, калили, ковали, и стали клинками железо куски. Малиновым жаром узоры волокон сплетали их вместе и плавили вновь, студили их кровью, слезами и потом. Мы сразу привыкли пить слезы и кровь. Малиновым жаром, удар за ударом, сперва раскалив до конца, до бела, пасть горна сияла, и не было мало, и слабость исчезла, и трусость прошла. Как стали мы сталью, нас били, пытали, кромсали на части и в горне нас жгли. Хоть мы не хотели быть яростной сталью, но сталью не стать мы уже не могли.
26 августа 2021. Мое Хюгге там, где... Мое Хюгге там, где холмы засинели, запутавшись в небе, там, где запах пьянящей весны, листьев шорох в октябрьском беге, где пороги рисуют водой лабиринт из знакомых узоров, где гитара и кто-то родной, там, где буду, возможно, я снова. Ноябрь 2021. Я раньше жил неплохо, видно. Раз только в 40 лет на мне по лбу прорезались морщины. И те от скуки лишь. В тюрьме. Пережуем. Он день за днем переживал. Все, что нашел, переживал. Грустить не стоит день за днем. Мы вместе все пережуем. Кто сказал, что все будет легко? Посылайте его далеко. Жизнь тяжелая. Это нечестно. Но иначе ведь неинтересно. На просто ждали Полосковой Веры. Терпеливо ты ждешь отмщения, наклонившись над бурной водой. И однажды подхватит течение трупы подлых врагов. Или твой. Порошки. Миша. Он был какой-то внеземной. В десанте раньше он служил, а тараканов он рукой душил. В.Г. Сапог, Резинов и Сиренев. Он символ модной красоты. Такое носит в Букингеме и ты. Немногое на самом деле мне надо, чтоб счастливым быть. Достаточно лишь раз в неделю мыть. A poem. All through. Do you recall? I used to call. I called you at twilight. We talked a lot, but tell me what kept us awake at night. Would you believe I failed to sleep unless I talked to you? That seemed insane. Each night again, we found something new. The nights had passed. It did not last for long. It's sad but true. It was a dream, but then it seems we heard each other through. October 2nd, 2020. Песні. Не сумуй, не вер, не спадзявайся, не хварэй, заўсёды усміхайся. Пажаданні з лістоў. Панад днёманам бацькам і бацькам Дняпром, ад матулі Сафіі да маці Каложы, нашы новыя песні гучаць ва ўнісон. Ні з кім біцца не будзем, але пераможам. Максим Знак. Можа быць. Я з маленства такі. Са мной побач ён. Па жыцці мы з ім разам блукаем. Ён мой сябар, падтрымка. І ён мой праклён. Можа быцем яго называю. Можа быць, не сумуе. Ніколі. Ніяк. Цвёрда рушыць да мэты і ўпарта. Ён, канешне, не геній,
але і не дзівак, хіба толькі крыху дурнаваты. Калі шанец мізэрны, 1 на мільён, гэта вельмі яму даспадобы. Я б пакінуў цябе, ды сышоў, але ён яшчэ здзівіць цябе новай спробай. Ты адмовіла нам ужо сотні разоў, хоць разумным аднога хапае. Ды і лбом аб сцяну ён ужо б'е ізноў, так звычайна сцяну прабівае. Кветкі зранку, а ўвечары жудасны жах, серэнады над лоджыяй шклянай. Так, каб чулі суседзі ў наўкольных дамах, так, каб дзеткі клікалі маму. Калі шанец мізэрны, 1 на мільён, гэта вельмі яму даспадобы. Я б пакінуў цябе, ды сышоў, але ён яшчэ здзівіць цябе новай спробай. Прыязджалі да нас 2 ягоных браты, а і ўсё, і нічога не будзе. Паўтаралі ўсё тое, што кажаш і ты, і што кажуць разумныя людзі. Толькі, можа быць, мне можа быць даражэй, можа быць, падабаецца быць з ім. Можа быць, заставайся са мной, не сталей, па жыцці мне прасцей з можа быцем. Калі шанец мізэрны, 1 на мільён, гэта вельмі яму даспадобы. Я б пакінуў цябе, ды сышоў, але ён яшчэ здзівіць цябе новай спробай. 8 кастрычніка 2020. Аве Марія. Я люблю вас, людзі, сказала яна. Мы твае, адказалі яны. Яна ведала, што чакае турма. А што ёй? А што ёй да турмы? А што ёй да турмы і да катаў, што ёй? Катаванні адвечныя ёсць. І яна павяла натоўп за сабой, цераз хмары да сонца, наскрозь. Выбірай, што рабіць, каб застацца і жыць, адракайся, каб не сканаць. А яна адказала, проста так мае быць, і з чаго можна тут выбіраць. Перад бойкай укленчыў увесь натоўп, заспяваўшы «Аве Марія», загадала не ліць хрысціянскую кроў, спадзявалася, людзі святыя. Выбірай, што рабіць, каб застацца і жыць, адракайся, каб не сканаць. А яна адказала, проста так мае быць, і з чаго можна тут выбіраць. Калі каты схапілі яе, даланю яна моўчкі ўгару падняла. Калі ў неба ўзвіліся пялёсткі агню, а нікога з сабой не ўзяла. Выбірай, што рабіць, каб застацца і жыць, адракайся, каб не сканаць. А яна адказала, проста так мае быць, і з чаго можна тут выбіраць. 13 кастрычніка 2020. 3 месяцы. Аптымістычны марш. Навуковец пераканаўча мне казаў, гэта пройдзе, павер. Тое, што так турбуе цяпер, з часам стане наогул нязначным. Тут і зараз, здаецца табе, адбылося найгоршае ў свеце. Ды падумай, няўжо на планеце няма хлопцаў у большай журбе? Каб схавацца ад роспачы людзі, прызвычаіліся забываць. Праз 3 месяцы зноў шчаслівыя будзем, а пакуль што трэба трываць. Нешта дрэннае зноў адбылося. Так, здаецца, бывае часцей. Каб спраўляцца было нам прасцей, час ідзе, зноў усё забылося. Уяві, як ссыпае пясок на бясконцасць падобны гадзіннік. І над горам пякучым пустыні нарастае
барханавы стог. Каб схавацца ад роспачы, людзі прызвычаіліся забываць. Праз 3 месяцы зноў шчаслівыя будзем, а пакуль што трэба трываць. Песіміст можа нам заявіць, горай быць проста не можа. Аптыміст паспрачаецца кожны, бо ён ведае, усё можа быць. І таму, які б лёс не спаткаў, не сумуй, небарака, занадта. Жыві сёння, бо заўтра не варта сумаваць, што дарма сумаваў. Каб схавацца ад роспачы, людзі прызвычаіліся забываць. Праз 3 месяцы зноў шчаслівыя будзем, а пакуль што трэба трываць. 22 кастрычніка 2020. 2 гады таму ў стужцы Facebook я ўбачыла ліст Максіма Знака з турмы. Там ён прасіў каго-небудзь з музыкантаў скласці мелодыю на яго вершы. У тую ж хвіліну яна і загучала ў маёй галаве. З таго часу прайшло шмат падзей, але ўсе гэтыя месяцы я насіла гэтую мелодыю ўнутры, спявала яе і ведала, што абавязкова зраблю з яе песню. Ганна Шаркунова. Акіян. Колькі незнаёмых і неверагодных сёлета пабачыў упершыню. Новых маіх родных некалькі мільёнаў сёлета знайшоў сваю сям'ю. Станавіся побач і спявай, каб пачуў неверагодны край. Мы былі братамі, ды жылі гадамі, кожны паасобку, сам сабе. Хтосьці раз'яднаў нас і ад нас хаваў нас. Зараз новы ранак настае. Як, з якіх глыбіняў, ці з якіх вяршыняў, напамінам продкаў праз гады, мы пароль пачулі і душой адчулі, то ўзаемна, гэта назаўжды. Кроплямі на схілах коцяцца ў далінах рэкі, што складаюць акіян. Нас, як кропля ў гэтых, раптам стала летам. Толькі хлусы кажуць, мы падман. Плынь нязменнай будзе, можна замарудзіць, але нельга плыні прыпыніць. Моцнай, светлай цішшу рэкі скалы нішчаць, рэкі не стрымаць і не забіць. Позіркам сустрэцца і адчуць, як сэрца абдымае сонечны прамень. Проста быць сабою, проста жыць з любоўю, проста быць і ведаць, будзе дзень. Станавіся побач і спявай, каб пачуў неверагодны край. 25 кастрычніка 2020. У лісце нумар 532 ты пішаш, што я блукаю па снах. А што мне застаецца, каб пабачыцца? Максім Знак. Марусіна калыханка. Дзень прайшоў шчасліва. Увечар, калі ласка, засынай імкліва, трапіць, каб у казку. Сённяшнія цуды зноў пабачыш ноччу. Я з табою буду, альбо не, як хочаш. Засынай, бо ноччу ўсё табе прысніцца. Дык заплюшч ты вочы, каб не пасварыцца. Сёння дзень шчаслівы, як і кожны першы. Засынай імкліва. Заўтра будзе лепшы. 11 сакавіка 2021. Замак Тайм. На мелодыю Summertime.
Гэтым летом сонца ззяла і ззяла. Сонца ззяла за мурамі турмы. Сонца летом зноў да нас завітала, але мала. Сонца там, дзе ўсе мы. Сонца б'ецца, паліць скуру на даху, б'юцца сэрцы і зрывае нам дах. Пекла льецца ў нетры белага замку, промні звонку на шурпатых мурах. Звонку сонца, а ў нас толькі горыч, сум ды гарачыня. Што ж ты, лета, што ж ты з розумам робіш? І на што я прамяні прамяняў? 16 жніўня 2021. Яхта на месяцы. Няма тут вады, толькі мора дажджоў, і мора аблокаў, і мора пароў. Не терпіцца ветразь нарэшце падняць, але сёння яхта зноў будзе стаяць. На дне акіяна тут пыльна і суха, усё ціха, ніколі ніводнага руху. І хоць аніякай надзеі не маю, мой ветразь настойліва ветру чакае. І праз акіян буры да краю яхта праб'ецца і першаю стане. І будуць хвалі, і будзе ветер. Я буду самы шчаслівы ў свеце. 23 верасня 2021. Книжный цикл. Незадолго до письма про Дюма в рамках своего цикла про сказочных персонажей, точнее, не совсем сказочных, а книжных, я как раз написал песню, без музыки, пока гитары нет, про 3 мушкетеров и Д'Артаньяна. Попробую тебе переслать, а вдруг? Специфика мушкетерства обусловлена кругом моих знакомств последние месяцы. Подозреваю, что почти все герои книжного цикла будут или с криминальным, или с маргинальным уклоном. У мяне ўжо ёсць цикл песень про прыгажунь альбо про іншых дзяўчат, крыху падобных да казачных прыгажунь і пра іх сучасныя прыгоды. Гэта цыкл казкі. Прыгажунь тут не бачна. Таму вырашыў, што трэба напісаць аналагічны цыкл пра герояў літаратурных. На гэты раз пра мужикоў і пра тыя праблемы, якія іх часам могуць напаткаць у жыцці. Паглядзім, хто яшчэ павылазіць. Усё трэба яшчэ шліфаваць, мяняць словы і, магчыма, рытм, але для гэтага патрэбна гітара. Ёсць. Першы — Робінзон, другі — Том Сойер, трэці — 3 мушкетёры, чацвёрты — Пітер Пен, 5 — Тарзан, 6 — Мауглі, 7 — Алесь Загорскі, 8 — Юрась Братчык. Робінзон. Ён прыходзіць да хаты пад вечар, цяжка свет наваліўся на плечы. На бязлюднай бы выспе схавацца, але трэба цягацца на працу. Каб патрапіць у вырай зялёны, трэба выспу набыць за мільёны. Ён пачне адкладаць і патроху назбірае за пару эпохаў. Ён марыў, што будзе калісьці жыць ціха і мірна на выспе. Не ведае іншага выйсця. Ад свету схавацца на выспе. Робінзону нічога не трэба. Толькі пальмы і мора, і неба. І не трэба гасцей, не хапала, каб прыехалі зноў канібалы.
хопіць офісных людажэраў, сапсаванага часу і нерваў, ды і пятніцы, пэўна, не трэба, нават пятніцы з 5 памерам. Ён марыў, што будзе калісьці жыць ціха і мірна на выспе, не ведае іншага выйсця. Ад свету схавацца на выспе. Рабінзон не даўбіць даўбёнку, не збірае даляры ў скарбонку. Нікуды Рабінзону не дзецца, у кватэры сваёй застаецца. Не ратуе ніхто Рабінзона, не з'яўляецца ветразь чырвоны, а як здарыцца нават такое, ён адкажа: «Пакіньце ў спакоі». 10 сакавіка 2021. Том Сойер. Том і Гек выходзяць рана, на світанку ці раней. Том і Гек ідуць да крамы, набываюць што танней. І як толькі развіднее, Том і Гек ужо акей. На душы ужо цяплее, грэе тое, што танней. Як з сабою ты гэта зрабіў? Том, навошта ты так і за што? Ты ж раней Томам Сойерам быў. Чаму ў сталасці стаў абы што? Бэкі Тома зноў чакае. Не выходзіць Бэкі з дому. Том прыходзіць, а бывае, што сябры прыносяць Тома. А ніводнага папроку, бо дарэмна ўсё, дарэмна. Бачыць Тома Бэкі горка. І, напэўна, то ўзаемна. Як з сабою ты гэта зрабіў? Том, навошта ты так і за што? Ты ж раней Томам Сойерам быў. Чаму ў сталасці стаў абы што? Ён збіраецца штовечар зранку ўстаць і памяняцца, але раніцай сустрэча, з Гекам трэба пабадзяцца. Рана Том сыходзіць з дому, на світанку ці раней, і чакае Бэкі Тома, і п'е тое, што танней. Як з сабою ты гэта зрабіў? Том, навошта ты так і за што? Ты ж раней Томам Сойерам быў. Чаму ў сталасці стаў абы што? 4 лістапада 2020. Год недакладны. 3 мушкецёры. Усё радзей сустракаем, на жаль, мы сяброў сапраўдных адданых, тых, што не пакрадуць твой крышталь і ў прыёмку яго не пацягнуць. Мы рэмаркаўскія 3 сябры і французскія 3 мушкецёры. У горы ў радасці нас будзе 3, учора, сёння, заўжды, назаўсёды. Мы п'ём звычайна на 3, ды сёння лёс прывёў яго, заплаціць ён, адзін за ўсіх. Мы вып'ем усе за аднаго. Ён нібы малады Д'Артаньян, вельмі шчыры і трохі наіўны. Падышоў і сказаў штосьці нам, мы яго запрасілі гасцінна. У яго нават грошы былі, а ў жыцці было штосьці зламана. І мы разам да крамы пайшлі, і не раз, бо было нам замала. Мы п'ём звычайна на 3, ды сёння лёс прывёў яго, заплаціць ён, адзін за ўсіх, мы вып'ем усе за аднаго. Нас 4, нібы ў Дюма, з намі спеўся і спіўся 4, але бачым, азарту няма. Ён тайком пазірае на вокны. Можа, знікне ў ценях дамоў, можа, вернецца ён нечакана. Застанемся нанова мы ўтрох. Зноўку будзем чакаць Д'Артаньяна. Мы п'ём звычайна на 3, ды сёння лёс прывёў яго,
Заплаціць ён адзін за ўсіх. Мы вып'ем усе за аднаго. 3 снежня 2020. Пітер Пен. Ён лётчык, марак, а яшчэ касманаўт. Мае 100 гераічных прафесій. Прылятае ўначы да прыгожых дзяўчат і знікае пад раніцу дзесьці. Ён гарэзлівы хлопчык, бо лёс не сталець. Вечна радаваць дзевак сабою. Лёс такі, трэба раніцай прэч адляцець. Лёс такі, няма сэрцу спакою. Пітер Пен, чароўны Піці, адляціць, вы ж ціха спіце. Пітер, Пітер, Пітер Пен адлятае без праблем, не скрадзе ніколі вашай горкай долі. Дзеўкі хочуць заўсёды абрабаваць, дзеўкам мала чамусьці кахання. Ад заробку палову ім трэба забраць, прысягаюць, што на выхаванне. Кажуць, грошы для дзетак, а гэта мана. Грошы ёй, каб яму не хапіла. А калі не заплаціш, чакае турма, а заплаціш, свет будзе нямілы. Пітер Пен, чароўны Піці, адляціць, вы ж ціха спіце. Пітер, Пітер, Пітер Пен адлятае без праблем, не скрадзе ніколі вашай горкай долі. Пітер Пен любіць вельмі ўсіх дзетак сваіх. Ён заплаціць, не будзе журыцца. Але толькі самім, толькі каб напрамкі, бо з матулямі іх пасварыўся. І пакуль нічога, бо будзе чакаць, хай буяюць яны і сталеюць. Потым будзе з дарослымі ён размаўляць. Будуць радыя, татку сустрэнуць. Пітер Пен, чароўны Піці, адляціць, вы ж ціха спіце. Пітер, Пітер, Пітер Пен адлятае без праблем, не скрадзе ніколі вашай горкай долі. 14 снежня 2021. Тарзан. Сядзіць Тарзан і п'е нарзан, ён лорд і лорду млосна, катае пальцам пармезан і алкаголь п'е моцны. А лэдзі Джэйн свой моршчыць рот, які ж ён не культяпы. На выгляд ён, нібыта лорд, але ж застаўся малпай. Спрабавала зрабіць з малпы лорда, што заўгодна рабіла, аднак застанецца такім назаўсёды. Выгнаць малпу не выйдзе ніяк. Лорд Джон Грейсток купляе сток. Ён хоча быць магнатам. Сток уніз ляціць. Наступны крок — прадаць, каб зменшыць страты. Ён пачынае зноў і зноў, і зноў і зноў банкруцтва. А Джэйн усё ведала даўно, дзяўчына з дзіўным густам. Спрабавала зрабіць з малпы лорда, што заўгодна рабіла, аднак застанецца такім назаўсёды. Выгнаць малпу не выйдзе ніяк. Тарзан сядзіць, пілары піць, бо Джэйн заўсёды цяжка. Біць ці не біць, піць ці не піць, лорд выбірае пляшку. Царом у джунглях усё жыццё, стаў лузарам знянацку. Спрабавала зрабіць з малпы лорда, што заўгодна рабіла, аднак застанецца такім назаўсёды. Выгнаць малпу не выйдзе ніяк. 4 снежня 2020. Мауглі. Мабілу ў карман.
Яму 14. Чакае турма. На што спадзявацца? Праз месяц судзіць і без адваката няхай пасядзіць, сказаў маме тата. Мілыя дзеткі, вы з малалеткі, вось вам на плечы сын чалавечы, будзе жыць з вамі разам з ваўкамі. Тата быў правы, турма загартуе, для будучай справы надзейна рыхтуе. Ён стане сваім у турэмным сусвеце, гартуюцца з ім і іншыя дзеці. Мілыя дзеткі, вы з малалеткі, вось вам на плечы сын чалавечы, будзе жыць з вамі разам з ваўкамі. Ён выйдзе такі звышадукаваны. Навошта бацькі? І тата, і мама. Ёсць сцежка адна, уклады законы, у мінулым турма, наперадзе зона. Мілыя дзеткі, вы з малалеткі, вось вам на плечы сын чалавечы, будзе жыць з вамі разам з ваўкамі. 11 лютага 2021. Алесь Загорскі. Унізе плыні блакітнай магутны спакой, уверсе ў неба ўпіваецца бор. Ён у лесе ляжыць пад няўцешнай зямлёй і ляціць паміж соснаў дазор. Ён з дзяцінства чытаў аб краінах заморскіх, пра славутых сваіх землякоў. На радзіме застаўся Загорскім і ляціць паміж соснаў дазор. У яго гонар назвалі бы горад і горы, 100 краінаў чакалі Алеся, але ён не хацеў быць героем за морам, пахаваны ў нас на Палессі. Адкрыццём для яго стала назва радзімы, як прыгожа гучыць Беларусь. Толькі назва і мары багацце краіны, і сыны Алесь і Кастусь. А яшчэ ёсць мінулае, славы прывіды, здані рыцараў, вояў, князёў. Ад Грунвальда да Воршы высока на дзідах продкі бела-чырвоных сцягоў. У яго гонар назвалі бы горады горы, 100 краінаў чакалі Алеся, але ён не хацеў быць героем за морам, пахаваны ў нас на Палессі. Беларусаў, адзінкі, як стаць беларусам, нават слова амаль што няма. Юнакам забарона падвоіць спакусу, не спалохаюць смерць ці турма. Пад сярпом юнакі паўстаюць у паветры, свае лёсы ў падмурак кладуць. Для краіны аднойчы найлепшым цэментам стануць мары, што вечна жывуць. 24 студзеня 2021. Юрась братчык. Хто ты, братка Юрась, і вандруеш адкуль? З якіх зор і з якіх ты часоў? І чаму ты дагэтуль не з'ехаў адсюль? Ты тут жыў ужо колькі разоў. Ты заўсёды напоўніцу жыў і кахаў, колькі страціў жанчын за гады. І ўсіх шчырых і любых, з кім сябраваў, хіба можаш узгадаць зараз ты? Тузін жыццяў прайшоў і стаў раптам Хрыстом, прызямліўся ў гародні, як цмок. Ты прыгожа і годна ішоў, ды сышоў, і з крыжа мімаволі ты ўцёк. А што потым? Стагоддзі плылі чарадой, зноўку і зноўку ты спрабаваў, ты жанчын і сяброў зноўку вёў за сабой, іх самотна ў пушчы хаваў. І Якуб, і Кастусь,
і Антось, і Пятро карагодамі зоркі плылі. За парадай парада, але ўсё адно заставаўся на нашай зямлі. Я не ведаю, братка, як можаш трываць бласлаўленне праклёнам змяніць. Але хутка, бо час ужо перамагаць і дазор цябе адпусціць. 17 кастрычніка 2020. Гутаркі. Дысклеймер. Перш за ўсё я мушу напісаць дысклеймер. Перш за ўсё, бо я юрыст. А яшчэ, бо пакуль не ведаю, з чаго пачаць. А калі не ведаеш, дык пішы хоць як, абы пачаць. Дык вось, пачну я з дысклеймера. Гэтых гутарак насамрэч ніколі не было. Не існуе ніякага Антося і Андруся. Дакладней, вядома ж, існуюць і Антось, і Андрусь, і ўсе іншыя людзі, і ў сапраўднасці, і ў маёй галаве. А вось размоў такіх не вялося ані ў сапраўднасці, ані ў галаве. І ўсё ж нельга сказаць, што гутаркі гэтыя мая прыдумка або хлусня. Не, гэта хутчэй пазл. Тое, што складаецца з маленечкіх кавалкаў таго, што я казаў ці чуў. Тут і размовы ад няма чаго рабіць, што паўтараюцца зноў і зноў праз пэўны час з адчуваннем моцнага дэжавю. Тут і спрэчкі пра дробязі, з якіх могуць нарадзіцца бойкі ці вар'яцтва, скончыцца добрыя адносіны, або яшчэ горш, пачацца новыя, на падмурку нянавісці ды агіды. Але больш за ўсё, пэўна, больш за ўсё тут прыпеўных кавалачкаў, можна сказаць, рэфрэннай або рэпрадуктыўнай лірыкі. Высвятляецца, што людзі, у тым ліку, напэўна, і я, гэта такія рэпрадуктары або папугаі, якія лічаць, быццам кажуць штосьці разумнае, а насамрэч проста паўтараюць тое, што пачулі з радыё, тэлебачання, або ад такога ж самага эксперта недарэкі. І добра, калі рэпрадуктар працуе якасна. Але звычайна адбываецца скажэнне, быццам бы ў гульні з сапсаваным тэлефонам. І цікава бачыць, як адну і тую ж толькі што пачутую навіну ці думку ў адным кутку распавядае сваім адзін рэпрадуктар, а ў іншым кутку тую ж самую навіну распавядае іншы аратар. І акцэнты ў яго супрацьлеглыя, як і сэнс. Заўсёды можна штосьці вылучыць, пра нешта забыцца, і адна і тая ж інфармацыя будзе гучаць па-рознаму. У гэтым сэнс паліфаніі чалавечых меркаванняў. І я вельмі хацеў бы, каб яна знайшла адлюстраванне ў няісных, але існых гутарках з гэтымі няіснымі, але ж сапраўднымі Антосем і Андрусём. Такі жанр, як занатоўка дыялогаў з мэтай пошуку сэнсу, вядома ж, нельга назваць арыгінальным. Гэткім жа самым чынам Платон занатаваў за Сакратам ягоныя размовы. Або, што болей верагодна, напрыдумляў іх сам і нарадзіў са спрэчак відавочныя высновы. Я вось ведаю, што праўду ў спрэчцы знайсці нельга, і кожны застаецца пры сваёй думцы. Я таксама прымаю ўдзел у гэтых дыялогах,
немагчыма ж не дзяліцца сваімі думкамі. І можна было не хаваць іх за нейкім імем, а сціпла пісаць «я». Ну і таксама дадаваць думкі, якіх у гаворцы ніхто не агучвае, але якія ёсць у кожнага з удзельнікаў гутаркі. Яны маюць вялікі сэнс, бо часам, і вельмі часта, істотнейшае не тое, пра што сказалі, а тое, чаго не сказалі. Але, нягледзячы на гэтае «я», у гутарках усе рэплікі без імёнаў. Я ведаю, што меркаванні прыдуманых суразмоўцаў могуць быць бліжэйшымі вялікай колькасці людзей. Я спадзяюся, што не сказіў іх сэнс. І, магчыма, шмат хто пагодзіцца не са мной. У жыцці так часцяком адбываецца, ды і сам я часам, ці праз нейкі час, здараецца, з сабой не пагаджаюся. Я калісьці прачытаў, што, уступаючы ў дыскусію наконт любога пытання, ты мусіш быць гатовы змяніць свой погляд. Бо інакш у цябе будзе не дыскусія, а бязглуздая спрэчка. У жыцці я, як і ўсе дарослыя людзі, пераважна не гатовы змяняць свой светапогляд у істотных пытаннях і буду гэтаму супрацьстаяць. Але мо на паперы розныя меркаванні ўжывуцца разам, і кожны знойдзе сваё ў розных думках і розных светапоглядах. Тое, што я гэтыя думкі занатаваў, вядома ж, не азначае, што я з імі згодны. Але паколькі ў гутарках з Антосем і Андрусём пойдзе гаворка пра рэчы істотныя для нашай нацыі, нягледзячы на тое, што не ўсе суразмоўцы прызнаюць існаванне гэтых рэчаў, я не магу пакінуць без увагі і тое, асабліва тое, што падалося мне вельмі спрэчным. Не спрабуйце знайсці логіку ў выкладанні. Гэта кавалачкі пазла. Я сам не ведаю, што атрымаецца, калі іх скласці. Рэспубліка. Мяне гэта не датычыць. Датычыць нават тых, каго не датычыць. Памятаеш такую рэкламу? Тая рэклама мяне таксама не датычыць. Яна пра снід. Гэта азначае, што ты не зразумеў ідэю. Усё я зразумеў. Гэта ты не зразумеў таго, што я кажу. Палітыка ані мяне, ані цябе не датычыць. Гэта вельмі далёкая ад нас справа, уплываць на якую мы ніякім чынам не можам, і таму не варта замарочвацца разважаннямі на гэты конт. І нават тым, каб мець нейкі досвед. Яно будзе так, як будзе. Ты фундаментальна не маеш рацыі. Ты адмаўляешся ад найвялікшых сваіх каштоўнасцяў. Бач, як ты пачаў размаўляць? Была такая казка пра голага караля. Дык твая найвялікшая каштоўнасць, пэўна, такая ж самая, існуе выключна ў тваім уяўленні. Зрэшты, усё, што месціцца вышэй за першы-другі ўзровень піраміды Маслоў, ёсць толькі ў нашым уяўленні. Бо і карпарацыі, і дзяржавы — гэта не сапраўдныя рэчы. Яны існуюць, пакуль мы іх уяўляем. Бла-бла-бла. Гучыць няблага. А па сутнасці? А па сутнасці? Яшчэ рымляне прыдумалі назву для нашай дзяржавы і для большасці дзяржаў на зямлі. Рэспубліка. Гэта азначае агульная праца. То бок, калі ты грамадзянін краіны, ты мусіш прымаць удзел у яе кіраванні і вырашэнні асноўных пытанняў. Па-першае, тое, што я вінен дзяржаве, дзяржава з мяне можа спагнаць. І падаткаў адбяруць у той колькасці, якую пры неабходнасці самі вызначаць. І ў армію паклічуць, калі давядзецца ваяваць. Усё астатняе фікцыя.
У тым ліку і міфічнае права на кіраванне дзяржавай, якое ты чамусьці лічыш абавязкам. Гэта паўсюль міф. Або ў нас толькі. Ну, мо ў Афінах ці ў Рыме хтосьці і прымаў удзел у кіраванні, калі яму пашэнціла быць грамадзянінам, а не рабом ці іншаземцам. Але і там, я лічу, сістэма была адразу сапсавана, і гучныя воклічы пачалі купляць, а хтосьці імі пачаў гандляваць. А сёння? А сёння ў нас дакладна фікцыя. Ды і ў іншых краінах гэта хутчэй ілюзія. Бо сапраўднага выбару няма. Абіраюць з варыянтаў, якія амаль не адрозніваюцца. І ўвогуле высновы робяцца не з праграм, а з нейкіх медыйных вобразаў. Месседжаў. Добра. Нават калі так, ці не варта ведаць, а што ж там адбываецца за вобразамі? Што ў праграмах? Ці выконваюцца яны? А навошта? Марнаваць час? Што гэта зменіць? Прынамсі, наступным разам ашуканца не абяруць. Складана абраць не ашуканца, калі ўдзел прымаюць толькі ашуканцы. А ўрэшце, мне самому не трэба нічога рабіць, нават каб выкрыць ашуканца. Я, як суд, мушу чакаць, пакуль кожны бок давядзе свае доказы. Тыя ашуканцы раскажуць, дзе хібы гэтых, і наадварот. Навошта разбірацца самому? Добра, я ўсё зразумеў. Але ты ж фундаментальна не маеш рацыі. Вось уяві, едзеш у аўтобусе дзесьці ў гарах. Няўжо табе не цікава ведаць, ці кіроўца дасведчаны, цвярозы, кіруе аўтамабілем, гледзячы на дарогу, або засынае за стырном? Маю я сумнеў, што мне дадуць туды паглядзець. Але я ўжо адказаў. Не збіраюся марнаваць свой час, каб разбірацца ў рэчах, у якіх я не адмысловец. Так, я памятаю. Дарэчы, цяпер не сярэднявечча. Таму болей няма адмыслоўцаў ва ўсіх галінах. Ёсць толькі прафесіяналы ў вузкай галіне або больш ці менш прафесійныя дылетанты. Я тады спрашчу пытанне. Калі ты ведаеш, што аўтобус разам з табой і ўсімі тваімі роднымі і сябрамі едзе ў бездань, а за стырном нікога няма, ці сядзеш ты сам за яго, каб уратаваць усіх? У гарах? Так. У жыцці ж хапае тых, хто душыцца за права пакіраваць. А я вось кажу з адказнасцю. Кожны грамадзянін мусіць балатавацца на пасаду кіраўніка, калі ён бачыць, што сярод прэтэндэнтаў на пасаду ёсць хаця б адзін горшы за яго. І дакладна мусіць балатавацца, калі няма сярод кандыдатаў ніводнага лепшага за яго. Што ж гэта за выбары атрымаюцца? Усе супраць усіх? Мільёны кандыдатаў. Вядома ж, так не атрымаецца. Хаця, можа, і трэба было б. Кожны будзе абраны тымі, хто яго лічыць вартым даверу, а тады ўжо ён абярэ, за каго аддаць галасы сваіх сяброў і сям'і. Далей ягоны абраннік інвестуе гэтыя галасы ў каго іншага і гэтак далей. Чым не варыянт? Тым, што так нідзе не працуе. Навошта прыдумляць кепскія сістэмы, калі іх ужо дастаткова? Для таго, каб ты не казаў так, як кажаш, а верыў у агульную справу, у рэспубліка, рэч паспалітую. Калі ўжо згадваць блізкую нам гісторыю, дык па шчырасці нічога добрага з той дэмакратыі не атрымалася. Не атрымалася нічога праз злоўжыванне ў сістэме. А вось з дэмакратыяй усё было няблага пэўны час. Няма таго, што раньш было. І вось гэта сапраўды з прычыны дэмакратыі і ліберум вета. Вельмі зручна спаслацца на інструмент і сказаць, што ўсё праз яго. Гэта як на пытанне, як адбылося забойства, хто вінаваты, чаму забілі. Заявіць, гэта ўсё нож.
Ён перарэзаў штосьці жыццёва неабходнае, і чалавек памёр. Гэта дакладна, але не інфарматыўна. Раней за злоўжыванне ліберум вето з'явіўся прававы нігілізм. Вось такі, які ты цяпер дэманструеш. Згубілася адчуванне, што дзяржава — агульная справа. А ўжо з гэтага пачаліся ўсе праблемы. І працягваюцца. Можа, тут я з табою і пагаджуся. Ага. Пагаджуся, але ў замяшанні. Як бы, дапусцім, ты давёў, што я атэіст, якому было б лягчэй верыць у Бога. А я згодны, што я атэіст. Але гэта нічога для мяне не змяняе. Няўжо ты не гатовы аддаваць пэўную колькасць часу на кіраванне дзяржавай? Напрыклад, 5 хвілін на дзень можаш знайсці? Ну, можа, і магу. Тады ўсё проста. Уяві, ёсць ты, твае 5 хвілін, 365 дзён і яшчэ мільярдаў 6 такіх на планеце. Няўжо разам нельга зрабіць нейкай сучаснай сістэмы, каб быў і непасрэдны ўдзел накшталт рэферэндуму, і прафесійныя абраннікі. Каб злоўжываць і гандляваць галасамі было нельга, і нельга было б не выканаць выбарчых абяцанняў. І каб кожны разумеў дакладна, за што ці за каго галасуе. Можна ж, га? Га! Непапраўны рамантык ізноў узняў свой штандар. Няможна. Чаму? Я ж тэарэтычна. Бо я практычна. Цяпер рэфармаваць сістэму, каб удзельнічалі ў кіраванні больш асэнсавана такія, як ты і я, могуць толькі тыя, хто ўтрымаўся пры кіраўніцтве. А гэта не ў іхных інтарэсах. Таму не хвалюйся. Нічога не будзе. Дык я і не хвалююся. Я бачу, як ты не хвалюешся. Зрэшты, і не варта хвалявацца наконт кіраўніцтва дзяржавай, бо цябе гэта не датычыць. Датычыць усіх. Ат і зноў. Дэмакратыя. Сучасная дэмакратыя надзіва недасканалая рэч. Што так? Сорамна ў гэтай гульні прымаць удзел. Кажуць, што дэмакратыя недасканалая, але іншыя формы кіравання яшчэ больш недасканалыя. Чуў? І ты не чуў, бо гэта Чэрчыль казаў. Ці як кажуць амерыкосы, коінт гэтае выказванне. Звязаў яго са сваёй асобай, дадаў да ліку афарызмаў. А казалі так, вядома ж, і да яго, і ты вось цяпер. То трывай найлепшае, што маем. Не хачу трываць непрыемнага. Гэта нейкі мазахізм. Прасцей за ўсё прыняць тое, чаго я пакуль не магу змяніць, але не рабіць выгляду, што я ў гэтым удзельнічаю. Не дадаваць уласнай легітымацыі. І чакаць, пакуль не з'явіцца штосьці больш дасканалае. Пэўна, давядзецца чакаць занадта доўга, бо гісторыя скончылася. Хто сказаў? Фукуяма сказаў. У 90-е гады напісаў кніжку, у якой сцвярджае, што пасля фіяска СССР у свеце не засталося сур'ёзных альтэрнатыў ідэалогіі дэмакратыі. І гэтая ідэалогія канчаткова перамагла, таму і настаў канец гісторыі. Няма канкурэнтаў. Вось бы ён здзівіўся, калі б адразу, як скончыў кнігу, трапіў бы ў сучаснасць. І паслухаў бы, што ў свеце адбываецца і якімі эпітэтамі ўзнагароджваюць ягоную дэмакратыю. Нічога не скончылася. Нешта наадварот пачынаецца. Дарэчы, ён не здзівіўся, бо трапіў у будучыню сваёй хадой, пасталеў на 30 гадоў і напісаў яшчэ адну кнігу, у якой растлумачыў тое, што сям-там адбываецца і што абгрунтавана крытыкуюць, гэта насамрэч ніякая не дэмакратыя,
а скрозь злоўжыванні. Во! Добра знайшоў, як выкруціцца. Дык усё ж канец гісторыі не настаў. Выходзіць. Не, настаў. Бо нават калі хто і злоўжывае, дыктатар там, напрыклад, які-небудзь з'яўляецца, усё адно ён кажа, што абраны народам і выказвае народную волю. Такім чынам, нават пры злоўжываннях альтэрнатыў няма. То бок мы з гэтай штукай загразлі. Але хіба гэта штосьці мяняе? Больш дасканалай гэтая дэмакратыя не становіцца, ані ад сваёй перамогі, ані ад сучасных злоўжыванняў. Можна пачынаць добра ўжываць. Рэнесанс нейкі зладзіць, адраджэнне дэмакратыі ў найлепшым сэнсе. Хочаш заняцца? Казаў ужо, што нічога агульнага мець не жадаю. А нават калі б і жадаў, усё адно ні ў кога нічога не атрымаецца. Чаму ты такі катэгарычны? Бо дэмакратыя — гэта фікцыя. Раней з грэцкай перакладалі як «улада народа», а цяпер першую частку «дэмо» трэба з англійскай перакладаць. Бо англамоўныя дзяржавы і зрабілі дэмабачнасць народнай улады пры адсутнасці сутнасці. Ну, калі ты не лічыш іх сістэмы дэмакратычнымі, дык, пэўна, нідзе не знойдзеш. А што табе не даспадобы? Галасы лічаць, як належыць. Супрацьвагавая сістэма ёсць. Каб злоўжыванняў ніякіх не было, суды працуюць, правы чалавека абараняюцца. Чаго табе яшчэ трэба? Мне здавалася, што ў дэмакратыі галоўнае не тое, як лічаць галасы, а тое, што мусіць увогуле быць сэнс іх лічыць. То бок, мусіць быць выбар. А ў сучасных так званых дэмакратыях даўно ўжо ніякага выбару няма. Ёсць 2-3 палітычныя сілы, што прытрымліваюцца цэнтрысцкіх пазіцый. То бок прапануюць збольшага пакінуць усё як ёсць, а адрозніваюцца толькі ў дэталях, і ты быццам бы з іх выбіраеш. А які тут выбар? Тым больш, што далей яны могуць рабіць, што захочуць, і ты іх ніяк не пракантралюеш. Я заблытаўся. Ты кажаш, што выбару няма, ці што адрозненні ёсць, і ты сам выбіраеш, але не можаш потым кантраляваць. Не чапляйся да слоў. Асноўная думка была пра адсутнасць выбару. Ёсць ілюзія ўдзелу ў палітыцы, а за ёй тыя, хто за ўладу канкуруе паміж сабой. Яны як 2 змены на прадпрыемстве. Змяняюць адно аднаго на працоўным месцы. А глобальна нічога не мяняюць. Міжсобку сябруюць і могуць у лазню хадзіць. Дзе старыя добрыя бойкі? Мне здаецца, калі прэтэндэнты на прэзідэнцкія або прэм'ерскія пасады біліся б у калізеі за права заняць месца, ты таксама б знайшоў, што пакрытыкаваць. Затое было б весела. Весела, але і сумна. Вяртанне да першабытных традыцый. А так ужо ў нас павялося, што кіраўніком становяцца не самыя разумныя, а то былі б адныя матэматыкі і фізікі, не самыя моцныя, а то б з ММА набралі кіраўнікоў, і не самыя заможныя. А самыя якія? А самыя, напэўна, чалавечныя. Бо ты слушна кажаш, што цяпер кіраванне — камандная гульня. І варта знайсці таго, хто здолее падабраць добрых гульцоў на ўсе галоўныя пасады і неяк гэтым ансамблем дырыжаваць. Дырыжор дзяржавы. І зноў у цябе нейкае ідэалістычнае ўяўленне пра мудрага лідара. У так званых дэмакратыях перш за ўсё галоўная асоба, твар палітычнай кампаніі мусіць быць медыйнай. А кіраваць там і так ёсць каму. І ўжо не першае стагоддзе. І зноў тэорыя змовы. Ты ў гэта верыш? Верыш ты або не, але калі штосьці існуе, то яно існуе. І пра гэта сведчаць факты. Добра. Сведчыць дык сведчыць.
Але калі ўсе лідары заходніх дзяржаў гэта марыянеткі, проста палітычныя маскі, медыйныя асобы, дык што ты скажаш пра дэмакратычна абраных так званых моцных лідараў моцных усходніх дзяржаў? Яны таксама медыйныя істоты, а хтосьці кіруе з-за шырмы? Ці яны сапраўды вартыя лідары? Параўнаў струк з пальцам. Вядома ж, сапраўдныя. Дык чаму ты дапускаеш, што тут могуць выбраць нармальнага чалавека, а там не? Можа, яны таксама нармальныя? Ды ты на іх зірні. Яны ж смешныя ўсе. Не бачыш супярэчнасці? Што за унікальныя мясціны тут? Усё проста. Там занадта клапоцяцца пра галасы выбарцаў і таму не могуць быць сапраўды моцнымі лідарамі. Шлях наперад – гэта рызыкі і ахвяры, без іх развіццё немагчымае. А гэтыя дэмакраты надта баязлівыя і надта дбаюць пра палітычны імідж, каб быць моцнымі. То бок на ўсходзе наконт галасоў можна не парыцца. Гэта таму, што іх не лічаць? Не. Гэта таму, што мудры, моцны лідар заўсёды можа растлумачыць, што і навошта ён зрабіў. А мудры народ яго зразумее. Я зразумеў. На захадзе і лідары слабакі, і народец тупаваты. А нам пашанцавала. Не ўтрыруй. Ты ж сам бачыш абмежаванні іхных сістэм. Яны самі сябе загналі ў кучу кайданоў. А моцны лідар не звязаны абмежаваннямі. Моцны лідар выказвае волю народа, часам самую глыбінную і сутнасную. Гэта як глыбінную? Народ можа ад пачатку не разумець таго, у чым яго воля? У складаных пытаннях сур'ёзны палітык прадугледжвае інтарэсы нацыі, а нацыя падтрымлівае выбар. Стоп. Давай вернемся ў пачатак размовы. Дык ты за дэмакратыю ці супраць? Супраць гэтай фікцыі. А калі супраць, як тады з лідарам нацыі? Калі ты не будзеш удзельнічаць, як яго ўвогуле змогуць абраць? Нічога ты не разумееш. Сапраўднага лідара нацыі і без мяне абяруць, і без цябе. Калі трэба, каб мы з табой хадзілі і за яго галасавалі, дык ніякі ён не лідар нацыі, а звычайны палітычны слабак. Пра міграцыю. Асабіста я люблю чабурэкі, але не тады, калі яны прыязджаюць у маю краіну. Што за абраза адразу? А ніводнага разу не абраза. Яны самі пра сябе кажуць. Я чабурэк. І каго ты маеш на ўвазе? Ты і сам усё разумееш. Варта толькі на такую асобу паглядзець, і адразу зразумела, чабурэк гэта ці не. І калі так, дык што? Калі чабурэк, дык хай жыве ў сваёй чабурэчнай, а да нас не прыязджае. Паглядзіце, што з Масквой зрабілі і іншымі вялікімі гарадамі. Ты ж разумееш, што гэта перш за ўсё эканамічны фактар. Перш за ўсё, гэта імкненне захапіць еўрапейскія краіны. Заехаць як жабракі, а потым захапіць. І што рабіць прапануеш? Вядома, што не дазваляць прыязджаць. А калі раптам выключныя абставіны? Землятрус, напрыклад, ці вайна адбылася, ці яшчэ што? Усё адно не пускаць, без выключэнняў, нават калі паміраюць. І што рабіць? Даслаць свае спачуванні. Выключэнні заўсёды ёсць. Невялікую колькасць можна прыняць, напрыклад, эліты, самых разумных або самых багатых. Дык якіх самых? І тых, і гэтых. Каб грошай ад падаткаў самых багатых хапіла на тое, каб на карысць дзяржавы працавалі самыя разумныя. Ну, добра. А калі ты сам такім станеш? Якім? Багатым? Не. Чабурэкам. Лухту кажаш нейкую. Ты што, лічыш мяне чабурэкам? Я не. А ў нейкай іншай краіне
цябе будуць дакладна лічыць іншаземцам, а часцяком і негатыўна ставіцца, то бок будзеш чабурэкам. Ці бульбашом? Не, нават бульбашом цябе не назавуць, бо для гэтага трэба ведаць адкуль ты. І каб гэта мела нейкі сэнс для іх. А так, чабурэк і чабурэк. Будзеш, напрыклад, польскім сантэхнікам або кіроўцам, нават калі не паляк. Ды я нікуды і не збіраюся пакуль. Я не пра тое, а пра разуменне твайго падыходу. Ты разумееш, што для кагось ты чабурэк. Ну і што? А тое, што калі б ты прымаў рашэнні, ці варта самога сябе ў краіну пусціць, то, пэўна ж, станоўча вырашыў бы пытанне. Навошта маніпуляцыі гэтыя? Мы пра іншаземных мігрантаў вядзём гаворку. І іх у краіну пускаць нельга. Чаму? Бо страцім спачатку працу, а потым краіну. А чаму амерыканцы не страцілі? Яны да сябе абы каго прымалі некалькі стагоддзяў таму. І людзей было менш. А цяпер толькі адчыні мяжу, і ўсё, апануюць. Цяпер жа не пускаюць. Пускаюць, але як і ты, разумных або багатых. Дык маюць рацыю, бо басота прыносіць толькі сваё жабрацтва і праблемы. І ўсе пакутуюць, забяруць працу. Ну, маю, прынамсі, не забяруць. А вось некваліфікаваныя месцы зоймуць. І што табе з таго? Спачатку яны на сметніку будуць працаваць. Потым іхныя дзеці або жонкі прадаўцамі ў крамах ці ў харчэўнях, а дзеці дзяцей ужо і ў дзяржаўных установах. Так і асімілююцца. Ты сур'ёзна? Дык гэта непазбежна. Ім трэба жыццёвая прастора. І забіраць яе яны будуць у цябе і тваіх дзетак. Чаму ты лічыш, што прасторы становіцца менш, а не больш? Нейкі дзівак ты. Ну уяві, у кватэры 3, а прыехалі яшчэ 30. Ці будзе менш месца? Калі ты пра фізічную прастору, дык згодны. Плошчу людзі будуць займаць большую, чым раней. Але калі пра эканоміку, дык ты сінергіі не ўлічваеш. Якая ад жабракоў сінергія? Не спяшайся. Нават калі жабрак заробіць 100 рублёў, куды ён іх падзенне? Ну, спачатку на жытло і ежу. Потым, мо, да хаты пачне штось адпраўляць. Потым мо і пачне. Хаця ты сам сабе супярэчыш. Сам жа казаў, што ён родных сюды пацягне, калі дасі яму магчымасць. Дык у кожным выпадку спажывецкі рынак будзе буйнейшы, так? Ну, мо крыху. Крыху або не, гэта залежыць ад колькасці мігрантаў. Але падаткаў будзе больш. Прамысловасці трэба будзе вырабляць больш, каб ім апранацца і харчавацца было чым. І гэтак далей. Калі так палічыць, дык і працоўных месцаў трэба болей. Яны забяруць працу на сметніку, але на вытворчасць трэба будзе знайсці новых працаўнікоў. Ды і увогуле, чым большая папуляцыя ў краіне, тым мацнейшая дзяржава. Што ж тады ўсе не адчыняць мяжу? Адзін ты разумны. Болей ніхто лічыць не ўмее. Я думаю, што праз такіх, як ты, і не адчыняюць. Бо ніхто не хоча быць палітычным самагубцам. Тады уяві ўсё ж, што там людзі разумнейшыя за цябе сядзяць. І яны, пэўна, улічваюць нават тое, пра што ты і не здагадваешся. Напрыклад? Напрыклад, асіміляцыю нацыі. Ты ж ведаеш, як кітайцы манголаў перамаглі. Тыя ім здаліся. І за некалькі пакаленняў зрабілі цывілізаваным народам. Што ж кепскага ў тым, каб стаць цывілізаваным? Не кажы лухты. Ты разумееш, пра што я кажу. Агрэсіўная цывілізацыя пераможа, і гэта будзе не нашая цывілізацыя. Мне здаецца, што працэс асіміляцыі натуральна распаўсюджваецца на менш развітую цывілізацыю. Калі табе гэтак здаецца,
Паглядзі, як святкуюць Курбан-байрам у Маскве ці ў іншых гарадах. Але Новы год святкуюць больш? Мо пакуль і так, але дыяспары набіраюць моц. І што з таго, калі мы пачнём святкаваць Курбан-байрам? Ты будзеш барана рэзаць. Ну, не я, мо нашыя ўнукі. Гэта небяспечна? А ты сам не разумееш? Гэта канец нацыі. Пэўна, вернікі ісламскія з табой не пагодзяцца. Але я зразумеў. Мо такая небяспека страты сваёй культуры і існуе. Але ж хіба нельга ад яе абараніцца? Можна. Не пускаць чабурэкаў. А калі эканамічна і палітычна, гэта да лепшага. Усё адно не пускаць. А што калі мы зробім адмысловыя законы і будуць інстытуты страты грамадства або высылкі, калі нейкія хібы здарацца? Няўжо мы не здолеем зрабіць сістэму стрымання і супрацьвагаў? Чабурэкі цябе самога на гэтых вагах узважаць і на шаурму пусцяць. Ат, не вярзі лухты, всё, хопіць пакуль. Дурата. Ну, калі я дурань, дык дэмакратыя твая, тым больш дурата. Бо ты, дурань, яе дуратой лічыш. Бо мне, дурню, дазваляюць абіраць уладу. А каго я магу абраць, калі я дурань? Вось і выходзіць, што або я не дурань, і тады маю рацыю, калі кажу, што дэмакратыя дурата, або я ўсё ж дурань, і тады тым больш я маю рацыю, бо дурням вызначаць лёс дзяржавы нельга. Якая ў цябе канцэпцыя дураты атрымалася? І што, лічыш перамогу дыспуце? А няго ж. А вось і не. Усё, што ты кажаш, ужо абмеркавалі за тысячагоддзі не 1 мільярд разоў. І да чаго прыйшлі? Што выбарцамі мусяць быць усе, апроч зусім вар'ятаў, нават дураватыя дурні. Ну, яны абяруць. А давай у думках іх пазбавім права выбіраць. Вось калісьці толькі арыстакраты маглі выбіраць, потым заможныя грамадзяне, потым адукаваныя мужчыны ніякага іншага колеру скуры апроч белага. Ці лічыш ты, што варта пазбавіць дурняў права выбарцаў? Пра тое і кажу. Добра. Тады як будзем дурняў вызначаць? Ну, я ж прынцып абараняю. Прынцыпова ўсё зразумела. Давай вырашым, які тэст будзем рабіць, каб даць бюлетэнь. IQ тэставаць. Тут могуць атрымацца цікавыя вынікі. Напрыклад, людзі з сіндромам Аспергера бліскуча пройдуць, а хтосьці з медыйных персон можа і не. Як лічыш, ці можна пазбавіць папулярную спявачку права голасу, бо яна дурніца? Яе у першую чаргу. Баюся, што яна не пагодзіцца. І яе фанаты з дастатковым узроўнем IQ таксама. Ну, калі разумныя людзі не згодныя з тым, каб дурняў не пускалі на выбары, дык будзем жыць у дураце. Штука ў тым, што ніводзін дурань не згодны з тым, што ён круглы дурань. Вось ты, напрыклад, калі тэст вызначыць, што не маеш правоў выбарчых, якія эмоцыі адчуеш? Ты кажаш, што я дурань. Я прапаную ўявіць сітуацыю. Ведаю, ты скажаш, што ў такой сітуацыі ніколі не апынешся. Але ўсё ж паспрабуй уявіць, мо тэст дэфектны будзе. Натуральна, я буду раз'юшаны. А паверыш у тое, што дурань? Натуральна, не. Во і я кажу, што іншага выйсця няма. Трэба ўсіх на выбары запрашаць, без дыскрымінацыі. Пагроза нашай нацыі жыць без дыскрымінацыі. Паэтычна, але большая пагроза
дазволіць дыскрымінаваць хоць крышачку, бо яно разрасцецца і праявіцца ў розных галінах. Ну, добра. Тады што маем? Дурні галасуюць. Дурняў больш, чым разумных людзей. Такім чынам, у дурняў будзе большасць галасоў. А раз яны не ведаюць, што лепшае, а што горшае, дык галасаваць будуць абы-як. І выбар будзе дрэнны, дурны, што і трэба было давесці. І дзе я памыліўся? Я дагэтуль не ведаю твайго вызначэння дурня. Таму не магу пагадзіцца з тым, што іх большасць. Але калі яны нерацыянальныя істоты, дык і галасы іхныя разляцяцца па розных кандыдатах, а не ў адным кірунку, бо думкі ж у іх розныя. Гэта табе так здаецца. А прыслоўе кажа, што думкі сыходзяцца, а галасы пойдуць таму кандыдату, які будзе большым за астатніх папулістам. Хіба ёсць ад гэтага абарона? Дагэтуль не вынайшлі. Можа, ты штось прапануеш? Табе моя прапанова ўжо не спадабалася. Ну, калі мы не можам пазбавіць іх правоў галасаваць, дык мо правяраць, ці асэнсаваны выбар. Нешта накшталт тэсту, але на кандыдатах. Ну так, каб ведаць іхную пазіцыю ў асноўных пытаннях. Вось ты ведаеш палітычныя погляды свайго дэпутата? Я нават не ведаю, хто мой дэпутат. А ты што, ведаеш? Ну, я выпадкова даведаўся, была адна гісторыя. А так, дык таксама ніколі не ведаў. Дык а што пра іх можна ведаць? Ну, імя і дату нараджэння яны пішуць, а астатняе што? Бла-бла-бла, усе аднолькавыя. І абяцанні ў стылі «У нас было ўсё кепска, бо рабілі ўсё кепска, а я зраблю ўсё добра, і будзе тады ўсё добра». А што ты хочаш, каб яны пісалі? А я хачу, каб была магчымасць іх параўнаць. Тут не толькі дурні, але і разумнікі розніцы не бачаць. Вось калі я абіраю, напрыклад, рыдлёўку або пыласмок, дык я ў каталогу бачу характарыстыкі розных варыянтаў і параметры, і магу рабіць выбар. Няхай будзе абавязкова, каб яны ўсе на аднолькавыя пытанні ў стылі «так, не» ці абраць адзін з 4 варыянтаў адказалі. А яшчэ нейкую праграму дзеянняў у асноўных справах паказалі. І па сутнасці, без бла-бла-бла. Вось тады можна будзе абраць. І правяраць, ці чытаў хто гэтую праграму? Так. Цяпер ніякіх складанасцяў няма, каб кожны побач з голасам адказаў таксама наконт палітыкі кандыдата ў нейкім пытанні. Такі ж multiple choice. А? Гучыць як фантастыка. Варта толькі прыняць адпаведны закон. Дэпутаты прымуць такі закон. Гэта падобна на ідэю накшталт рок супраць наркотыкаў або пчолы супраць мёду. Але ж калі сістэму не рэфармаваць, дык адзіны вынік праз пэўны час – суцэльны папулізм. Бо калі мы пра дурняў, якіх я лічу ўсё ж большасць, дык ім трэба прыгожыя словы, а не нейкія справы, якія складана зразумець. Як спявала Ліса Аліса, на дурня не патрэбны нож. Яму нахлусіш поўны кош, і што захочаш адбярош. А калі без тэстаў? Без змянення ўласна галасавання. Ну, тады хіба што абавязковыя дэбаты кандыдатаў з прамымі адказамі на пытанні. І калі не адказвае, здымаць з выбараў, каб ашуканцу не было ніводнага шансу абрацца. Усё ж ты ідэаліст. Ашуканец і ягоныя дурні такое могуць тады нарабіць. Усё адно гэта менш за тое, што ён жа можа нарабіць на пасадзе. Згодны? Ну, гэта лагічна. Бачыш, як ні круці, а з кожнага боку выходзіць, што дэмакратыя гэтая твая дурата. Сам ты дурань. Ат, хопіць. З дурным размаўляць, лепей пайсці са сцяной пашукаць паразумення.
грамадзянства. Ведаеш, што Маяковскі даставаў з шырокіх нагавіц? Не можа быць. Пашпарт. А ведаеш, якую каштоўнасць той сімвалізаваў? Магчымасць жыць не ў калгасе, а ў горадзе. Не. Грамадзянства ў дзяржаве. Самую вялікую каштоўнасць для сапраўднага патрыёта. Тыя, для каго гэта сапраўды каштоўнасць, збіраюць калекцыю розных грамадзянстваў. Сёння ён беларус, заўтра грамадзянін Расіі, а калі што, дык і балгары, напрыклад, ці падданы каралевы. Паводле нашага заканадаўства гэтак нельга. Нельга з упэўненасцю казаць лухту са спасылкаю на заканадаўства, калі сам таго заканадаўства ніколі не чытаў. Нашае заканадаўства не забараняе падвойнага грамадзянства, але прызнае толькі беларускае. Ну, гэта амаль тое ж самае. Вось не скажы. Юрыдычна вялікая розніца. Дык што там пра каштоўнасць нашага грамадзянства? Здаецца, я крыху ў бок размову звёў. Вось што ты атрымліваеш ад грамадзянства нашай краіны? А ты? А я першы запытаў: кідай гэты дзіцячы садок. Ну, добра. Я атрымліваю ахову і дапамогу ў крытычных сітуацыях, а таксама ідэнтычнасць падчас падарожжаў і яшчэ шмат чаго. Гучыць не вельмі пераканаўча. Вось я разумею, чаму імкнуліся стаць грамадзянамі Рыма ці Афін, хоць гэта каштавала велізарных грошай. Тут і пашана, і абарона, і рэальная магчымасць кіраваць дзяржавай. Цяпер хіба што пашпарт грамадзяніна ЗША можна параўнаць з тымі грамадзянскімі пакетамі. Бо калі б рымляніна хто за мяжой пакрыўдзіў, туды легіён мог наведацца. І з ЗША штосьці падобнае. Падатковае не прызнае межаў і цягнецца паўсюль да прыбыткаў. Ну, гэта відавочны мінус. Ну так, гэта я так сказаў, не падумаўшы. А вось візы — гэта плюс. Паспарт ЗША сам сабе віза. З ім можна заехаць у вялікую колькасць краін. Але ў нашага пашпарта ёсць бязвізавыя магчымасці. Ты смяешся? Параўнай спіс дзяржаў. Я разумею, што ў нашым спісе нашыя духоўныя браты. Але нават у сям'і не заўсёды хочацца ехаць да брата ў далёкія госці. Таму мы займаем першае месца паводле колькасці шэнгенскіх віз на аднаго жыхара. З агульнай колькасці насельніцтва вялікая частка мае тыя візы. Ну, мае і мае. Ты вось маеш? А чым я горшы за іншых? Натуральна маю. І ты маеш, я ведаю. Вось навошта, дарэчы, яна табе, калі ты так ганарышся нашым грамадзянствам? Мо буду як Маяковскі. Вандраваць і даставаць з шырокіх нагавіц усім на зайздрасць. Глядзіце, скажу, у мяне вось дамова з рэспублікай, што пацвярджае гэтая кніжачка з маім не надта ўдалым фота. Дамова? Тая самая грамадская дамова, пра якую мы столькі чулі? І аб чым ты з дзяржавай дамовіўся? Ведаеш, стандартны пакет. Я абіраю кіраўніцтва, яно з мяне бярэ падаткі і кліча ў войска, калі ў тым ёсць патрэба. Натуральна, як у Афінах і Рыме. Дык а сам ты што атрымліваеш? Канкрэтна. Баланс правоў і абавязкаў паводле дамовы з дзяржавай. Гэта не бухгалтарскі дакумент, яго хутка не скласці. Па-першае, тут правы не толькі ў мяне, але і ў маіх родных, сяброў, а таксама ў некаторых сацыяльных груп, якія мне падабаюцца. Мне добра, калі добра ім. Разумееш? Ну, мо і разумею. А па-другое? А па-другое, шмат маіх правоў ці патэнцыйных здабыткаў у неактыўнай фазе. Я быццам бы засцярогся ад шэрагу рызык, якія, спадзяюся, ніколі не адбудуцца.
Але калі ўсё ж мае спадзевы не спраўдзяцца, дзяржава мяне абароніць. Напрыклад, Напрыклад, рызыка вайны, эпідэміі, эканамічнага крызісу і беспрацоўя, сусветнага патопу ізноў жа. ты лічыш, што нашая дзяржава ад усяго гэтага абароніць? Я лічу, што ў мяне сам-насам з любой глобальнай праблемай ніводнага шансу няма. А любая дзяржава мае значна больш рэсурсаў, у тым ліку дыпламатычных сродкаў, мае паўсюль амбасады, мае войска, міліцыянтаў і шпіёнаў. Ну, калі твой пакой забяспечваюць шпіёны, дык на гэтым у мяне ўсё. Не чапляйся да шпіёнаў. Можаш разлічыць самастойна баланс. Уяві, што было б, калі б не было ў цябе грамадзянства. Што б ты рабіў ва ўсіх выпадках, калі цяпер ты штосьці атрымліваеш ад дзяржаўнай установы ці калі проста выкарыстоўваеш свой пашпарт? Яшчэ Русо казаў, што было б файна без гэтай пачвары. І Гоббс, ды і ўсе іншыя. Няма дзяржавы, няма праблем. Мне падаецца, што гэта не засцярога ад рызык, а класічная такая бандыцкая схема, тыповы рэкет. Ты хочаш паспрачацца з тым, што дзяржава абараняе грамадзян. Дзяржава абараняе сябе, а грамадзян не, яны яе рэсурс. Грамадзянін мусіць плаціць падаткі і ісці ў войска, калі паклічуць. Частку атрыманых рэсурсаў дзяржава будзе выдаткоўваць на падтрымку грамадзян, каб астатнія не хваляваліся і не пачалі рэвалюцыі якіх-небудзь. А асноўная частка рэсурсаў будзе ўжыта для забеспячэння тых, хто дзяржаву ўвасабляе, як заўсёды. Вось у іх, дарэчы, баланс правоў і абавязкаў добра будзе пераважаць на іхную карысць. І вось толькі гэтых грамадзян, якія дарваліся да месцаў, дзе можна казаць «дзяржава гэта мы», будуць паўнавартасна абараняць. Паўнавартасна ці другавартасна – гэта ўжо дэталі. А наконт твайго енку магу заўважыць толькі адно. Кожны народ мае тое кіраўніцтва, што заслугоўвае. Калі ты з такім імпэтам даводзіш, што ў тваёй дзяржаве заўсёды будзе кепска, дык так яно і будзе. І баланс правоў і абавязкаў будзе не на тваю карысць. Аднак гэта лепей, чым быць апатрыдам. Ведаеш, што такое самавыканальнае прароцтва? Ведаю. Гэта калі ты сваёй верай у кепскае, гэтаму кепскаму спрыяеш і запускаеш цыклічны працэс, але параўнанне некарэктнае. Я кажу пра цяперашнюю сітуацыю, а не пра будучыню. А я кажу, што не будзе ніякай будучыні з такім стаўленнем да дзяржавы. Калі ты антаганіст, дык і руху да добрай будучыні не атрымаецца. Яшчэ пытанні ёсць? Так, ёсць. Хто такія апатрыды? Што? Ну, ты казаў, што такім, як я, быць усё адно лепей, чым апатрыдамі. Аскарыд? Са школьнай біялогіі ведаю, а апатрыдаў не. Таксама жывёла нейкая. Жывёла – гэта ты і я паводле біялагічнай класіфікацыі. А апатрыд – гэта чалавек, які не мае грамадзянства. Калі перакласці, гэта чалавек безрадзімы. Гучыць нават як праклён. Глобальная адзінота і ніякай дапамогі ў зносінах з дзяржаўнікамі розных дзяржаў. Затое падаткі плаціць не трэба. Закатай губу. Падаткі плацяцца той дзяржаве, на тэрыторыі якой ты жывеш або зарабляеш грошы. А грамадзянства з падатковым рэзідэнцтвам часцяком можа быць зусім не звязаным. Ну, войска не трэба ісці. Сумнеўны прыбытак. Звычайна адносіны ў апатрыдаў з войскам у тым, што войска не пускае іх на тэрыторыю нейкай дзяржавы. І замест таго, каб ісці ў войска, можа давядзецца ісці ў турму. Ну, добра. Грамадзянства лепей, чым яго адсутнасць. Але не нашае. А каму ты яшчэ патрэбны, такі грамадзянін? Адзіная дзяржава.
Калі б чалавецтва не марнавала час на тое, каб сварыцца між сабою, мы б ужо даўно маглі паляцець да нейкай іншай зоркі. Або жылі б у пячорах. Я не адмаўляю ролі дзяржавы ў прагрэсе чалавецтва. Але навошта цяпер некалькі сотняў дзяржаў? Хапіла бы адной. Мо дзве лепей. Не, дзве — гэта ўжо канфлікты. Дык у гэтым і сэнс. Або назовём гэта больш пазітыўным словам — спаборніцтва. Згадай усе вялікія дзяржавы старажытнасці: Рымскую імперыю, кітайскія ізаляваныя імперыі, ацтэкаў, інкаў. Усе яны сканалі, калі дасягнулі росквіту, бо спыняўся і прагрэс. Здаецца, гэта клішэ. А канкурэнтаў, напрыклад, у таго ж Рыма, ставала. І Кітай не сам ад сябе ізаляваўся. А вось што дакладна, дык тое, што ўдзел у спаборніцтве дзяржаў урэшце давёў СССР да самазнішчэння. І з гэтым можна паспрачацца, але добра, няхай. СССР знішчаны. Фукуяма піша канец гісторыі, дзе даводзіць, што няма цяпер у свеце іншай ідэалогіі апроч дэмакратыі. Так? Ну так, пра гэта мы ўжо размаўлялі, але можна зноў. Давай лічыць, што адна ідэалогія. І што? А тое, што калі ідэалогія адна, дык і адной дзяржавы стае, іншае нерацыянальна. Нерацыянальна, каб ты быў грамадзянінам сваёй краіны? Нерацыянальна не пазбаўляцца выдаткаў. Колькі прэзідэнтаў, дэпутатаў, іх ахоўнікаў, бюракратаў і гэтак далей. І колькі гэта ўсё патрабуе рэсурсаў. Калі б была адзіная дзяржава, то можна было б і арміі не трымаць, толькі паліцыю, і ад памежнікаў з мытнікамі пазбавіцца, і шмат яшчэ чаго. Ага. А калі б у бабкі была барада, то яна была б дзеткам. Прычым тут бабка? Бабкі б толькі ашчаджалі. Ну добра. Давай збудуем хуценька з табой адзіную дэмакратычную дзяржаву. Гатовы? Заўжды гатовы. Добра. Я так разумею, што змяншаем ролю бюракратаў. Дубляванне структур прэч, спрашчэнне працэдур, адзіныя стандарты, электронная дзяржава, электронныя выбары і ўсё такое, так? Так. Можаш жа, калі захочаш. Калі захачу, магу. А ты можаш? Напрыклад, ты гатовы, што прэзідэнтам будзе кітаец? А навошта ўвогуле прэзідэнт? Ну добра. Будуць нейкія міністры ці хто там абірацца. Напрыклад, 100 лідараў, якія будуць кіраваць планетай. Дык ты гатовы, што тыя, хто будуць прымаць рашэнні, будуць на 80% з кітайцаў, індусаў, афрыканцаў. А чаму абавязкова так здарыцца? Бо дэмакратыя. І кожная нацыя абярэ свайго. А для большасці людзей свой або індус, або кітаец. Ну, калі кітаец добры, дык я, вядома ж, не супраць. Калі добры прафесіянал маецца на ўвазе, чаму мы не можам наймаць лідараў, як мы наймаем топ-менеджераў карпарацый? Бо няма каму прымаць канчатковае рашэнне. Ці ты прапануеш карпарацыям аддаць кіраванне? Не прапанаваў. Але ідэя цікавая. Кіраванне на аутсорсінг. Тая карпарацыя будзе за асновы здароўя адказваць, гэтая за прамысловасць. Усё праз тэндэр і ніякіх персаналей. А рашэнні важныя як прымаць? А якія рашэнні? Пытанні вайны і міру зніклі. Рэформы нейкія праводзяцца профільна ў галіне. Прыватныя ўласнікі і без дзяржавы нейкія ініцыятывы зладзяць і змогуць дзяржаве на гэты конт добрых парад надаваць, бо знойдуць і фінансаванне, і выканаўцаў. Дзяржава забяспечвае толькі службовую функцыю, мінімум выдаткаў і максімум паслуг. Усё астатняе хай робіць хтосьці іншы. Нейкая анархія выходзіць.
І што будзе з сацыяльнай падтрымкай? Што будзе? Што будзе? Стандартныя ўмовы для ўсіх. Хочаш чагосьці большага, рабі дадатковае засцеражэнне, інвестуй у бяспеку. Кожны сам сабе выходзіць. І глобальны рынок? Дык я табе скажу, што выходзіць. Без мытных абмежаванняў прадукты з іншай мясцовасці заб'юць мясцовых фермераў, а таксама неэфектыўныя прадпрыемствы. З'явіцца вялікая колькасць беспрацоўных, якіх ніхто не забяспечыць дастатковай грашовай падтрымкай, таму праз пэўны час будзе паўстанне. Нейкія людзі збудуюць паркан, скажуць, што яны незалежная дзяржава і будуць жыць паасобку. І што тады рабіць? А нічога. Як нічога? А адзіная дзяржава? Умовы і ўзровень жыцця ў адзінай дзяржаве мусяць быць лепшыя, чым у цяперашніх дзяржавах. Інакш няма чаго і пачынаць, не пагодзяцца. Верыш у фізіку? У законы захавання энергіі і ў тое, што каэфіцыент карыснага дзеяння не можа быць большы за адзінку? Ну, Дык тады ты мусіш зразумець, што цяпер свет як лапікавая коўдра. На тых лапіках людзі працуюць за невялічкія грошы і не могуць набыць добрай мэблі, машын, камп'ютараў, а часцяком і ежы, хаця працуюць аддана. А на гэтым лапіку мо і працуюць меней, або за іх нібыта працуюць іхныя грошы, а набыць могуць, што захочуць. дык я і кажу, што адзіная дзяржава можа дапамагчы ўсім жыць лепей. Усім недакладнае слова. Большасць людзей, акурат тыя, хто цяпер жыве ў бедных краінах, стане жыць значна лепей, мо ў некалькі разоў лепей, мо ў 1000 разоў лепей, калі ім будуць дазваляць працаваць паводле нейкіх стандартных расцэнак. А вось меншасць, самыя заможныя людзі, стануць жыць горш. Мо не драматычна горш, але горш, бо створаныя ў сусветнай эканоміцы прадукты, а іх колькасць істотна не зменшыцца, будуць цяпер даходзіць і да тых, хто стане жыць лепей. І што тады? Фізіка. Закон захавання энергіі. Пірага больш не стала, а тых, хто яго есць, стала. І таму тая меншасць можа не адмовіцца ад магчымасці самастойна вызначаць, на якіх умовах яна будзе прымаць прадукцыю, мігрантаў і гэтак далей. Так што ўсё, што ты прапануеш, утопія. Але прыгожая. Мо калісьці хтось паспрабуе зрабіць. Уяві толькі, калі б чалавецтва рухалася разам у адным кірунку, калі б падаткі эфектыўна трансфармаваліся ў сусветныя праграмы і ўплывалі на прагрэс, нам усім было б чым ганарыцца. У адной краіне ўжо спрабавалі пабудаваць светлую будучыню і марылі пра сусветную рэвалюцыю і адзіную кіраўнічую сілу. Лепей ужо паасобку, чым так, як у іх атрымлівалася, асабліва спачатку, калі ўзровень фанатызму быў максімальны. Пачытай любога пісьменніка-фантаста. У першай лепшай кнізе на планеце ёсць толькі адна дзяржава. Варагаваць могуць 2 планеты ці які-небудзь галактычны саюз планет з нейкім іншагалактычным ворагам, а планета занадта маленькая пляцоўка для 2 дзяржаў. Вось у любога фантаста. На тое яны і фантасты. Каб прадбачыць тое, што адбудзецца ў будучыні, як Жюль Верн. Часам так. А часам пішуць усялякую лухту. Правы і абавязкі. А ты ведаеш, што права – гэта абавязак. Чымсьці нагадвае Оруэла. Мір – гэта вайна, праўда – гэта хлусня, свабода – гэта рабства і гэтак далей. Не, сапраўды. Права часцяком абавязкі. Гэтаму на юрфаку вучаць,
Ці вучылі калісьці, і да гэтага трэба ставіцца з павагай. І яшчэ маё права, мае абавязкі. Давай пачнём не з цябе і не з мяне, а з, міліцыянта, напрыклад. Гляджу я на гадзіннік і думаю, па ўсёй краіне пачалося. Згадаўся анекдот. Не ў тым сэнсе пачнём. Вось, напрыклад, ёсць у міліцыянта права заводзіць крымінальную справу. Так? На жаль, ёсць. Але ці права гэта? Калі ёсць падставы для адкрыцця справы, дык гэта ж становіцца ягоным абавязкам, так? І калі ён раптам адмовіць, гэта можна абскардзіць, і ягоныя дзеянні будуць неправамернымі, так? І што з таго? А тое, што такая ж самая сітуацыя ў кожнага, хто займае дзяржаўную пасаду. Быццам бы шмат правоў, але насамрэч шмат абавязкаў. Вось такая дыялектыка. Мне падаецца, яны той дыялектыкі не вывучалі, а калі вывучалі, дык забыліся. Ці нават наадварот. Вывучалі так, што абавязкі ператварыліся ў правы, якімі карыстацца не абавязкова. Дык ты навучы, як прадстаўнік найвышэйшага органу. Якога? Камітэту Антося і Андруся? Не. У нас хто галоўны, згодна з Канстытуцыяй? Сам ведаеш хто. Правільна. Народ. А ты яскравы прадстаўнік народа. Вось і можаш усё патлумачыць усім, хто забыўся пра дыялектыку. Ты такія думкі кінь. Да добра яны не давядуць. Але сапраўды трэба, каб усе гэта разумелі і так і ставіліся да сваёй працы, што права ёсць абавязкам. Было б добра, але штосьці тут не так. А хто сказаў, што мусіць быць лёгка? Не, я не пра тое. Я пра тваю канцэпцыю. Яна памылковая. Дзе? Вось, ёсць, напэўна, у нашай дзяржаве чалавек на нейкай пасадзе, які мае права падараваць мне $1 000 000. Ёсць такое права. Але ж хіба гэта ягоны абавязак? Не працуе твая канцэпцыя. Вядома, у яго няма абавязку дарыць табе грошы. Маеш рацыю. Мы мусім дадаць яшчэ адзін крытэрый. Калі рэалізацыя права вядзе да належнага выканання ўскладзеных функцый, лепшага, чым не рэалізацыя права, дык права ёсць абавязкам. Як табе такое? Блытаніна нейкая. Ну, добра. Калі штосьці зрабіць у інтарэсах дзяржавы, дык права ёсць абавязкам. А лянота скарыстацца сваім правам ёсць злонеўжываннем. Злонеўжываннем? Калі ёсць пакаранне за злоўжыванне, дык і злонеўжыванне мусіць быць, бо цярпіць ад яго значна большая колькасць грамадзян. То зажывём. Добрую канцэпцыю ты напрыдумляў, фантазёр. Чакай. Бо ў ёй ёсць і адваротны бок. Яна не спрацуе, пакуль не будзе датычыць нас усіх. І цябе, і мяне. Як зоймем адказныя пасады, адразу згадаем. Не, трэба цяпер. Бо калі ў іх права гэта абавязак, то і ў цябе таксама. Ёсць права-абавязак удзельнічаць у выбарах. Ёсць права-абавязак рабіць грамадскую працу. Ёсць права-абавязак кантраляваць дзейнасць тых, каго ты абраў і гэтак далей. Можаш? Рабі. Надта рана я цябе фантазёрам назваў. Вось цяпер будзе самы час. Ты сам хоць верыш у гэты ідэалізм? Ты здзівішся, але сям-там яно гэтак і працуе. Кажуць, што гэта завецца грамадзянскай супольнасцю. Грамадзянская лухта гэта. Нічога яны не вырашаюць.
Ёсць тайная супольнасць, якая кіруе ўсім на планеце. Ат, ізноў ты пра іх. Давай іншым разам. Калі яны, гэтыя сакрэтныя кіраўнікі, не супраць. Утопіі і антыутопіі. Дай мне пункт апоры, і я перакулю свет. Во-во, дай чалавеку нармальную ідэю, і ён усё сапсуе. Ну, законы Архімеда не сапсавалі ж? Гэта проста таму, што не было ніякай магчымасці. Ды і тое, з эўклідавай геаметрыяй Лабачэўскі папрацаваў, а з ньютанаўскай фізікай Эйнштэйн. Дык не сапсавалі ж, а ўдасканалілі. Мо і ўдасканалілі. А вось усе адкрыцці ў галіне гуманітарных навук, якія яшчэ ў антычнасці парабілі, мы ўжо паспелі сапсаваць, бо можам. Мы пра гэта ўжо размаўлялі. Усё працуе. Недасканала, але працуе, і ніякіх альтэрнатыў няма. Тады назаві узор дасканалай дзяржавы, хоць адной, якая цягам апошніх 3 тысячагоддзяў насамрэч існавала. Ніхто не дасканалы, ты ж ведаеш. Тым больш дзяржавы. Але вось грэцкія разумнікі не ведалі, і іхныя нашчадкі таксама. Платон напісаў першую утопію пра дасканалую дзяржаву і так і назваў свой твор «Дзяржава». А потым паперлі і Кампанела з ягоным горадам сонца, і Мор з утопіяй. Усе імкнуліся да дасканаласці, але нешта пайшло не так. Вядома, што пайшло не так. Ніхто з рэальных дзяржаўных дзеячаў не дасканалы, і ідэалістычныя канструкцыі не працуюць. Добрымі намерамі сам ведаеш, куды шлях брукаваны. І калі ўжо пра літаратуру, дык пасля 20-га стагоддзя ў моду ўвайшлі антыутопіі, каб людзі ведалі, да якога выніку іхныя мары могуць прывесці, і прыводзілі ў мінулым. Ага. Оруэлл 1984, Замятін, мы, Хакслі, цудоўны новы сусвет ды востраў і іншыя, але нашмат страшнейшыя, гістарычныя, пра архіпелаг ГУЛАГ і НСДАП. Такі вельмі дарагі доказ таго, што утопіі не атрымаецца. А вось антыутопія лёгка. Мы яшчэ спрачаемся? Ці ўжо скардзімся адзін аднаму на несправядлівасць гэтага сусвету? Ну, гэта ж ты са мной спярша не згаджаўся. А я і кажу, імкненне да дасканаласці нараджае пачвар яшчэ болей, чым сон розуму. Мы добра памятаем жахлівыя прыклады, але хуценька забываемся пра выпадкі, калі ўсё добра і дзяржава існуе стабільна і доўгі час. І што гэта за дзяржава? Рымская імперыя? Напрыклад, Злучаныя Штаты. Ну, ты знайшоў прыклад. Гэта ж дзікасць нейкая. Там такая сістэма, што і з пляшкай не разбярэшся. Адно абранне прэзідэнта чаго вартае. Скрозь нейкія непаразуменні і сітуацыі, калі большасць абірае аднаго чалавека, а прэзідэнтам становіцца хтосьці іншы. Гэта дэталі. А галоўны вынік — стабільнае існаванне дзяржавы больш чым 200 гадоў без ператварэння ў пачварнага левіяфана. Прынамсі, для сваіх грамадзян. Добрая заўвага, што толькі для сваіх. Я не казаў толькі. Я проста задаў абмежаванні, каб не марнаваць час на новую спрэчку. Мы цяпер не пра замежную палітыку ЗША, а пра тое, што сістэма стабільная, усё працуе. Проста пашанцавала ім, што ў войнах бралі ўдзел тады, калі можна было быць упэўненымі ў перамозе. І зноў жа мы не пра геаграфічныя перавагі, а пра тое, чаму ніводзін з прэзідэнтаў не распачаў нейкага крыжовага паходу. І чаму? Рашучасці не ставала. А таму,
што не ставала магчымасцяў. Сістэма мо і складаная, але ж супрацьвагі працуюць. І нават Напалеону не атрымалася б пераадолець Кангрэс, Сенат і суд. У Напалеона якраз усё выдатна атрымалася ў свой час. І Канстытуцыя з усімі супрацьвагамі ніяк гэтаму не перашкаджала. Не канстытуцыя, а стаўленне да яе насельніцтва і перш за ўсё арміі і дзяржаўных дзеячаў мае прынцыповае значэнне. Юго, пясняр французскай рэвалюцыі, так і не дараваў таго, што французскі народ не супрацьстаяў гвалту Луі Напалеона. Казаў, што гэта стала заўчаснай смерцю французскай нацыі. У амерыканцаў пакуль такога не адбылося. Яны могуць верыць у розныя палітычныя праграмы, але ў канстытуцыю і дзяржаўны лад верылі ўсе, прынамсі, да нядаўніх часоў. І зноў жа, мы цяпер не пра гэта. Проста не было вартага лідара. А калі быў бы, то мо яны былі б больш паспяховыя і не мелі б такіх праблем, што маюць цяпер. Вера ў тое, што адзін чалавек, нават звышразумны, здолее ўсё памяняць да лепшага, калі яму не будуць шкодзіць, даволі наіўная. Можа, спачатку і атрымаецца, але чым болей рашэнняў аднаасобна будзе прымацца, тым большая імавернасць, што нейкае прывядзе да катастрофы. Ведаеш, я люблю валадара пярсцёнкаў. Дык там такі дзед Гэндальф казаў, што барані яго Бог узяць пярсцёнак абсалютнай улады, бо абсалютная ўлада абсалютна разбэшчвае. І добры чараўнік Гэндальф будзе так прагнуць зрабіць усіх шчаслівымі, што ні перад чым не спыніцца і прынясе ў выніку адное зло. Як той казаў, казку вывучай, ды на вус сабе матай. У Толкіна, калі што, каралі ўладарылі і ніякіх парламентаў з пустабрэхамі. Няўжо ты будзеш спрачацца, што кіраўнік без усёй гэтай мішуры можа быць больш эфектыўным? Уяві, калі б прафесіяналам можна было б працаваць без аглядкі на ўражанні людзей і без марнавання часу на тлумачэнні і рытуальныя танцы. Больш эфектыўным – так. Але паволі едзеш, далёка станеш. Стабільнасць за стагоддзі дае добры прыбытак. Значна лепшы за тыя выдаткі, што выходзяць, калі з адной крайнасці ў іншую шарахацца. Дык ты кажаш, што ЗША – гэта утопія. Не, наадварот. Я кажу, што нават блізка не утопія, бо недасканаласцяў не пералічыць. Аднак ад антыутопіі яны мо яшчэ далейшыя. Ну, тут я з табой дакладна не пагаджуся. Мяне ванітуе і ад палітыкі, і ад палітыкаў. То тваё права. Ніхто не дасканалы. А палітыкі, дык з вызначэння, мусяць быць пачварамі, каб выжыць у сваім серпентарыі. Бач, як ты пачаў размаўляць? А спачатку казаў, што ўсё нармальна з дасягненнямі грэкаў у галіне дзяржаўнага будавання. Яно і нармальна. Я ж не адмаўляюся ад сваіх слоў. Калісьці для ўсіх патрэб было дастаткова эўклідавай геаметрыі, але цяпер, каб паляцець у космас, патрэбная геаметрыя Лабачэўскага. Так вось і дэмакратыя сённяшняя ідзе ў камплекце з незразумелымі часам дадаткамі, бо так гістарычна склалася. І, хутчэй за ўсё, за кожны з гэтых дадаткаў лілася кроў. Калісьці гэта зразумела. Але чаму б не правесці рэвізію рэформу, не ўдасканаліць сучаснасць і не забыцца на архаіку? Бо калі ты апынешся ў кабіне зоркалёта і пабачыш мноства незразумелых і незнаёмых табе механізмаў, галоўнае правіла, якое ты мусіш ведаць, калі ўсё працуе,
нічога не чапай. Не чапай, бо лясне. Калі драндулет развальваецца, дык лясне якраз тады, калі чапаць нічога не будзеш. Зрэшты, ты мяне пераканаў. Чаму б чалавецтву не паспрабаваць усё ж пабудаваць утопію з улікам папярэдняга ўсяго гістарычнага вопыту? Здаецца, з нашай размовы ты якраз нічога і не зразумеў. Калі спрабуеш пабудаваць утопію, заўсёды атрымліваецца антыутопія. А потым ужо нічога ні ў кога не атрымліваецца.